Раздел 9. Карнавал пятого кола. Калісьці Данте прыдумаў свой план пекла. У пятым коле, дзе астыгійскія балоты, Данте змясціў душы ўгневаных. Іхнія глоткі забітыя тванню, каб яны не маглі болей лаяцца. Зразумела, пакрыўджаны жыццём фларэнтыец не мог не змясціць туды душы сваіх палітычных праціўнікаў, а няхай ведаюць, як лаяцца ды выганяць з радзімы паэтаў. Але Свяжевіч быў пэўны, што ў гэтым сырым, як парыжскія катакомбы катуху, любыя палітычныя спрэчкі таксама скончыліся б тванню ў горле, як у пятым коле дантавага пекла. Тваню тут хапала. Халодная смярдзючая жыжа амаль пашчыкалаць. На сценах жывапісныя рагі цвілі. Леонардо да Вінчы быў бы ў захапленні. Якія хочаш сюжэты можна ў вычварных пацёках уявіць. А ён, Алесь, сваю ранейшую камеру, набітую вязнямі так, што на адных нарах даводзілася спаць утрох, лічыў пеклам. Што значыць усяго 2 тыдні турэмнага стажу. Усё пазнаецца ў параўнанні. Там хоць нары былі, а тут толькі 3 драўляныя цурбаны, ды яшчэ абсечаныя наўскос, каб зняволены не мог прыдрамаць надзейна седзячы. Ну а што хацець? Карцер? Але тут жа Вяжевіч успомніў, як яму расказвалі і пра іншыя карцеры, якія тут ёсць. Напрыклад, пра каменны мяшок, нішу ў сцяне, куды ставілі чалавека. Не павярнуцца, ні рукі прыўзняць, ні выпрастацца. І замыкалі. На суткі, на 2, на 3. Часам у поўнай цемры, часам проста ў твар свяціла зыркая лямпачка. У параўнанні з падобным гэты карцер што? Курорт? Праўда, Алесь думаў, што апынецца адзін і ніяк не чакаў суседа. Ды яшчэ якога? Сам Леонід Калантай. Былы супрацоўнік наркамата знешніх зносінаў, такі заўсёды элеганскі, такі ўсюды існы, у прэзідыумах ззяў як новы медаль. І на табе, разам з маладым выкладчыкам педтэхнікума ў карцары. Праўда, у адрозненне ад Алеся, у якога ўжо пачалі ад холаду нямець босыя ногі, Калантай быў у ботах, ды і Фрэнч, хаця брудны і смярдзючы, ўсё-ткі цяплейшы, чым Алесева кашуля, ды яшчэ ўся парваная падчас апошняга допыту. Алесь мімаволі завёў рукі за спіну, памацаць шнары, ці ўсё яшчэ сочыцца крывёй. Аднакамернік зараз жа пачаў выказваць спачуванні і абурэнні на адрас недазволеных метадаў следства. Алесь абмежаваўся кароткім: «Нічога, разбяруцца». У пятым коле гняўлівым словам няма месца. Усё-ткі 2 тыдні, таксама тэрмін для не зусім дурнога чалавека, каб засвоіць такія-сякія правілы выжывання. У тым ліку, як паводзіцца з такім занадта балбатлівым і вальнадумным суседам, якому дужа карціць дамагчыся тваёй шчырасці. Так, нагледзеўся за 2 тыдні. Алеся і цяпер перасмыкае, калі ўспамінае спухлы ад пабояў зарослы шчэцю твар Міхася Зарэцкага, ці падбітыя вочы і сутуленую пастарэчы постаць свайго былога дэкана. Таму адбілі ныркі і ўвогуле ўсё адбілі так, што той па-сабачы скавытаў ад болю, калі трэба было справіць малую патрэбу. А ў першы дзень Алесевага зняволення ў іхнюю камеру шпурнулі чалавека толькі што з допыту. Увесь збіты, скрываўлены, няшчасны мог толькі мыкаць і хапацца за вушы рукамі з садранымі пазногцямі. Пасля Алесь даведаўся, што следчы любілі гэтым завяршаць допыты. У вушы паддоследнага ўстаўлялі зробленыя з аркушаў паперы рупары і што моцы крычалі, змяняючы адзін аднаго, гадзінамі. Алесь толькі са словаў іншых з жахам усвядоміў, што гэты напалову сівы небарака паэт Міхась Чарот, чыя партрэты школьніцы па ўсёй Беларусі мройна ўклейвалі ў свае альбомы. Якім ён сам стане праз яшчэ пару тыдняў, месяц, а мо і год пасля такога пекла. І бацька не вылечыць. Але няхай з ім зробіць што заўгодна, абы сюды не патрапіла Вераніка, абы не зачапіла яе гэтая крывавая віхура. Як яна там з дачушкай? Ірынка, маленечкая, бялявенькая, а як хораша танчыць. Самае страшнае для Алеся было сустракацца на допытах са сваімі сябрукамі і чуць з іх разбітых вуснаў, што ён, Алесь, нацыянал-фашыст, і вербаваў іх у антысавецкае падполле, якое ачольвалі Гікала, Галадзет, Чарвякоў і Жылуновіч. Алесь зрываўся, пярэчыў, абураўся, не абламаны яшчэ. Таму і апынуўся тут, у карцары. А цяпер, успомніўшы пра Вераніку і дачку, уявіў, калі б іх сюды прывялі пад рулі наганаў, пад бізуны, а такое было цалкам магчыма, ці ўстаяў бы ён,
ці адмовіўся б даваць паказанні на сяброў. Засталося спадзявацца, што Вераніка праявіла мудрасць і зрабіла, як ён наказваў, жыве на кватэры ў Кунцаўшчыне пры школцы, дзе выкладае, сюды нават не суецца і як мага хутчэй падала на развод. Вяжэвіч успомніў іхняе неверагоднае вяселле 7 гадоў таму і сумна засмяяўся. Ён тады шчыра верыў, што іхні шлюб уберажэ яе ад цікавасці органаў. Наіўны. Калантай адразу ж пачаў распытваць, што развесяліла суседа, што ён такое прыпомніў. Можа, нешта з банкету з нагоды 30-годдзя творчай дзейнасці Якуба Коласа? Вяжэвіч жа там быў? Не памятаю, прабурчаў Алесь і паспрабаваў паціснуць пад сябе змерзлыя ногі, уладкаваўшыся на хісткім цурбанчыку. І як тут спаць? А ўжо 2 сутак сну і ў адным воку не было. Раптам да дзвярэй карцара падышлі, нехта зазірнуў за кратаванае акенца, забразгалі засовы. «Устаць, падлы!» Вяжэвіч не паверыў бы сваім вачам, каб за гэтыя дні не ўпэўніўся, што тут магчыма ўсё. У камеру штурхнулі высокага плячыстага дзядзьку з упартым ілбом і фанабэрыстым поглядам шэрых вачэй. Апанас Іванович Корб Варанович. Былога дацэнта добра патрапала турэмная машына. Ён таксама быў босы, у адной парванай кашулі невызначальнага колеру, уся ў закарэлай крыві і брудзе. Нагавіцы таксама ператварыліся ў вартыя жалю ашмёткі. Што Алеся ўразіла ў знешнасці былога выкладчыка. Калісьці цёмныя валасы, як прысыпаныя снегам, і адраслі да плеч. Няхайная барада ледзь не як у Робінзона Круза, толькі трымаецца па-ранейшаму ганарыста, хаця фанабэры змяшаныя з панурасцю. На Вяжэвіча ледзь зірнуў, падобна ўсё яшчэ ненавідзець. 5-е кола пекла якраз для гніўлівых. Леонід Калантай радасна падскочыў да новага суседа. «Апанас, вось не чакаў цябе тут пабачыць. Ты ж нібыта на пасяленні ў Ханты-Мансійску. Якім чынам? І адразу ў карцар? Ну, характар у цябе не змяніўся. Зараз усё раскажаш. Чакай, мэблю табе пастаўлю. Якраз і былы вучань твой тут, пазнаеш?» Пакуль Калантай мітусіўся з так званай мэбляй, Корб Варанович, які дагэтуль не зрабіў і спробы прывітацца з Алесем, сустрэўся з тым позіркам і запытальна кіўнуў у бок былога сябра і дарадчыка. Алесь, зразумеўшы, крануў пальцам вусны. Дзяцел побач, заторкнеся салоўка. Нечакана Корб Варанович слізнуў бок Калантая і, пакуль той быў павернуты да яго спінай, націснуў яму некуды на шыю. Былы супрацоўнік наркамата знешных зносінаў змок на паўслове, як выключанае радыё, і ціха споўз на мокрую цэментавую падлогу. Корб Варанович акуратна прыўзняў яго, пасадзіў проста ў лужыну, прыхінуўшы да сцяны. «Ну вось, з гадзінку часу ў нас ёсць». І працягнуў Вяжэвічу руку. «Вітаю». Алесь агаломшана паціснуў руку былому апаненту. Першы і апошні раз у жыцці. «А што вы з гэтым Калантаем зрабілі?» Корб Варанович усміхнуўся ў бараду і усеўся на вызвалены цурбан, нібыта на каралеўскі пуфік. Крымінальнікі навучылі, ачуняе і нічога не ўспомніць. Алесь не стаў распытвацца, дзе гэта выхаванец акадэміка Карскага змог пераняць крымінальны досвед. Абодва нейкі час памаўчалі, і столькі змясцілася ў гэтых некалькіх хвілях маўчання, што яны здаваліся нязносна цяжкімі, бы кроплі лавы. «Як ваша жонка?» – парушыў маўчанне Корб Варанович. «У Кунцаўшчыне. Дачцы 5 гадоў», – лаканічна адказаў Алесь. «А вашыя як?» «Марына да мяне ў Саратаў прыехала, хоць я і быў супраць. Калі мяне ў Ханты-Мансійскую вобласць саслалі, у Югру таксама рвалася за мною. Але туды сваякам дарогі няма, на шчасце. Хаця Марына ледзь не прабілася. Уяўляеце, да самага лагера дайшла, 10 вёрст па тайзе, нават пасылку з сухарамі і цыбуля нейкім цудам мне перадала. Яна ў мяне адчайная. Зараз, напэўна, у Ленінград вярнулася з Паўлікам. Я 2 гады быў у лагеры. Лес валілі». Корб Варанович глядзеў на свае рукі. Алесь таксама зірнуў і жахнуўся. У былога дацэнта не хапала 2 пальцаў, а тыя, што засталіся, належалі ніяк не чалавеку разумовай працы. Пазногці абламаныя, чорныя, скура парэпаная. «Пальцы я адмарозіў», – проста патлумачыў Корб Варанович, не ўдаючыся ў падрабязнасці. «Але да лагераў вы ўсё-ткі сталі прафесарам?» «Так, і нават загадчыкам кафедры пабыў у Саратаўскім універсітэце. А вы?» «Я 3 гады як выкладаю ў педтэхнікуме», – ціха прамовіў Алесь, і няжытая туга па тым іншасветным жыцці сціснула сэрца. «Ведаеце, некаторы час маім падначаленым быў Ластоўскі, яго таксама саслалі.
Корб Варановіч сумна усміхнуўся. Я тады яшчэ не перагарэў, напісаў заяву на звальненне, не хацеў працаваць з ім побач. Разумею, апусціў галаву Алесь. Дзіўна, да Корба Варановіча вярнуўся з'едлівы тон. І вам болей не хочацца адправіць мяне ў накаут? Гэта і без мяне ёсць каму тут рабіць, адказаў Алесь, і абодва горка засмяяліся. Чым гэта скончыцца? Раптам вырвалася ў Алеся. Чаму так усё? Тсс, прышыпеў Корб Варановіч. Ад такіх пытанняў адразу намагайцеся пазбавіцца. І ў думках, і ў размовах. Табу. Пасля тыя, хто выжывуць, пачнуць шукаць адказы. Я спадзяюся, што пачнуць. Магчыма, вы будзеце сярод іх, Алесь. А для мяне ўсё скончана. Я адсюль не выйду. Вяжевіч зразумеў, што пярэчыць і суцяшаць не выпадае. Суразмоўца проста ўпэўнены ў тым, што гаворыць. Я, як вы з сябрамі і прадказвалі, іду ў іх як великадзяржаўны шавініст, а заадно агент японскай разведкі. А вы? Нацыянал-фашыст? Агент дэфензівы? Што ж, у мяне ў бараку быў выкладчык лаціны, які прызнаўся на допыце, што ён агент Карфагена і Вавілонскага царства. Каму справа? Трэба ўсвядоміць, што адпаведнасць нашых прызнанняў ісціне і шчырасць нашых раскайванняў насамрэч не маюць ніякага значэння. Мае значэнне толькі колькасць выкрытых ворагаў і расколатых вязняў. Вы чулі, Вяжевіч, што новы кіраўнік беларускага НКУС, Берман, загадаў, каб тут кожны дзень вымагалі прызнання ад 1-2 арыштаваных, любымі сродкамі. Так што адзінае, што магчыма ў такой сітуацыі, пацягнуць за сабой паменей людзей. Корб Варановіч раптам зайшоўся ў прыступе пакутлівага кашлю, і Алесь зразумеў, які суразмоўца насамрэч выснажаны і змучаны, на адной фанаберы трымаецца. Вось жа у карцер загрымеў. А можа, гэта называецца пачуццё годнасці? Тут такога панятку няма. Былы дацэнт перастаў перхаць, дыханне вырывалася з ягоных грудзей з нядобрым свістам. Але Варановіч не рабіў нават спробы прыўзняць з халоднай вады пасінелыя ногі. Слухайце, Алесь, у нас мала часу, і калі ўжо ўдалося хоць крышачку выйграць яго ў гэтых, я павінен распавесці. Тым болей шанец у вас сапраўды ёсць. Ваш бацька на добрым рахунку ў наркамаце, я ведаю. Бо тое, што я мушу расказаць, закранае і вас. Вы, Вяжевіч, вы з Ройна. Да я 100 гадоў у тым Ройне не быў, запярэчыў Алесь. Неважна. У вашай сям'і захоўваецца палова старажытнага срэбнага кубка. Адкуль вы ведаеце? Падазрона спытаў Вяжевіч. У маім родзе таксама захоўваецца такая палова. Пацір рассечаны мячом і аддадзены нашым продкам на захаванне. Насамрэч гэта ключ. Ключ ад той самай таемнай царквы, пра якую ўсе пыталіся. І дзе яна? Схаладнеў Алесь. Раптам стукач, не толькі калантай, але і дацэнт, дакладней прафесар. З чаго б такая шчырасць? Але Корб Варановіч цвёрда адказаў. Прабач, я не скажу табе, як туды патрапіць. Не ў тым мы месцы, каб грузіць адно аднаго небяспечнымі звесткамі. Усё роўна, што валіць свае куфры з уласнага прабітага чоўна на іншы, у якім не меншая прабоіна. Але нехта яшчэ павінен ведаць маю гісторыю. Я не хачу зносіць яе з сабою ў магілу. Сябру было б распавесці цяжэй, а вы і так пра мяне немаведама што думалі, якія ўчынкі прыпісвалі. Вас не ўразіць ніякае маё злачынства. Чакай, праверу, як наш сябр пачуваецца. Дацэнт прайшоўся, хлюпаючы босымі нагамі па вадзе да калантая, што мірна прытуліўся да сцяны, памацаў. Дрыхне. Забраўся на свой цурбанчык, правёў рукамі па твары. Проста слухай і нічога не пытайся. Я зараз скажу, пакуль магу. І болей да гэтай тэмы мы ніколі не вернемся, нават калі і будзе магчымасць. Гэта было ў 1919 годзе. Клецк пераходзіў з рук у рукі. Я быў то чырвонаармейскім упаўнаважаным, то настаўнікам мясцовай гімназіі, то старэйшым ваўкалакам у атрадзе Карыбутовіча. Што вы так на мяне глядзіце? Апрануў мундзір месяцы на 3. Лаўрын Карыбутовіч мог завабіць. Распавядаў пра ВКЛ, пра дух беларускай вольнасці, пра аднаўленне Беларусі ад мора да мора. Марку трымаў, маўляў, ваўкалакі гэта вам не савенкаўцы і не балаховічаўцы, а высакародныя беларускія ваяры, абаронцы простага люду. Але аднойчы я даведаўся, што некалькі чалавек з нашага атрада, а там жа шваль усялякая прыбівалася, самавольна спрычыніліся да пагрому, што ўтварыла іншая банда. А я гэтую жывёльную нянавісць да іншаверцаў проста не зношу.
І на месцы Карабутовіча расстраляў бы паганцаў на месцы, як толькі даведаўся. А ён проста адчытаў іх. Нешта тлумачыў пра талерантнасць у новым вялікім княстве, якое абавязкова будзе створанае. Вядома, не хацеў саслабляць атрад, але ягоныя высокія словы назаўсёды страцілі для мяне прывабнасць. Я сышоў ад тых ваўкалакаў. Пасля на нейкі час паверылася, што пры бальшавіках магчыма нацыянальнае адраджэнне. Марына нарадзіла. А ў атрадзе Карабутовіча мяне лічылі дэзерцірам. Асабліва пагарджаў мною Марынін брат Сяргей Паўлючыц. Яму было 17, усе рэвалюцыі свету трымаліся менавіта на такіх юнаках. Ён шчыра верыў ва ўсё, што прамаўляў Лаўрын, і не даваў веры таму, што магло збіць з яго атамана німб. Сяргей з Марынай разам гадаваліся, і жонка вельмі ім даражыла, апекавалася амаль па-мацярынску. І вось, калі ўжо ўсталявалася савецкая ўлада, і я на нейкі час пераехаў з жонкай і дзіцем у Ройна, вядома, каб быць падалі ад сведкаў, якія маглі здаць мяне ЧК, да мяне ўночы крадма прыйшоў Сяргей. Каб не безвыходнае становішча, нізавошта не наведаў бы здрадніка. Але іх засталося 6 з атрада, яны аказаліся якраз у маіх ваколіцах і іх абклалі як ваўчыную зграю, а ў іх меліся параненыя. Сяргей неяк чуў мае разважанні пра родавыя таямніцы, пра старажытныя дакументы, якія я знайшоў, звесткі пра таемны храм, у якім хаваліся інсургенты, Варановічы. Чуў, як я зачытваў легенду, якую меркаваў ключыць у будучы зборнік. Карацей, ён запатрабаваў, каб я адкрыў ім шлях у падземнае сховішча. Дарэмна я папярэджваў, што гэта небяспечна, што ў тым сутарэнні гадоў 50 ніхто не быў ад часоў апошняга паўстання, і механізм, які адкрывае дзверы, можа быць папсаваны. Ён абазваў мяне баязліўцам. Пагражаў, што прывядзе ўсіх сюды, яго сястра абавязкова іх схавае. І я навучыў яго. Я хацеў, каб ён сышоў, каб усе яны пакінулі нас у спакоі, раз і назаўсёды. Ён паабяцаў гэта, нават у выпадку няўдачы са сховішчам. І я даў яму ключ. Разумееце, каб адкрыць дзверы, патрэбны цэлы кубак. Тады яшчэ я не ведаў, дзе можа захоўвацца другая палова. Ды, каб ведаў, застрэліўся б, не пайшоў да Вяжевічаў. Але нашы продкі дарэмна былі ўпэўненыя ў непаўторнасці кожнага свайго вырабу. Не так цяжка было сагнуць з Мосінжу нешта падобнае да падстаўкі таго паціра, дакладна тых самых памераў. Сам я дзверы не адмыкаў, не да таго было, толькі месца знайшоў. І ніхто ў цэлым свеце болей пра гэтае месца не ведае. Я ўручыў яшчэ Сяргею трохі прыпасаў і пастараўся выкінуць гэты візіт з галавы. Я быў пэўны, што дзверы яны не адчыняць. Я мог пайсці праверыць іх сховішча назаўтра, праз дзень, праз тыдзень, але я не пайшоў. Марына ляжала з бранхітам, маленькі Паўлік патрабаваў догляду. Новая ўлада апантана шукала ворагаў, а мы ж былі быўшыя, нашчадкі графёў. Адсочваўся кожны крок. Я меў некалькі непрыемных візітаў да чэкістаў, хаця ніякія апраўданні тут недарэчы. Праз месяц Марына папыталася, ці не чуе штосьці пра Сярожачку. І я сказаў не. Узяў кошык для грыбоў дзеля апраўдання вандроўкі і адправіўся туды, дзе сховішча. Яны ўсё-ткі адчынілі дзверы. Замураваны князь адгукнуўся на іх просьбу, але выйсці назад не змаглі. Яны дасюль ляжаць там разам з таямніцай нашага роду. І ляжаць будуць павек. Так, я ведаю, што мусіў іх выцягнуць, пахаваць па-хрысціянску, хаця б забраць іхнія дакументы, але я не змог. Учыніў, як апошні баязлівец, замкнуў сутарэнні і сышоў. Я нікому нічога не сказаў, тым болей жонцы. Ці мала чалавек гінула ў тых віхурах. Але мне цяпер паміраць з гэтым. Святара тут не прадугледжваецца, калі што. Вось мая споведь. Калі выйдзеш адсюль, раскажы ўсё Марыне. Так, гэта жорстка. Але хай яна ведае, што жыла ўвесь гэты час з нявартым чалавекам. Ёй будзе лягчэй перажыць маю смерць і знайсці сваё шчасце з іншым. Будзе каму па-хрысціянску спамянуць загінулых. А калі яна мяне прабачыць, маёй душы будзе так лёгка, як не было тут, на зямлі. Бо я ўжо амаль 20 гадоў уяўляю сабе ледзь не штоночы, як яны там паміраюць. Корп Варановіч зноў закашляўся, і Калантай заварушыўся, неўразумела азірнуўся, стаў на ногі. Ён быў малы, лысы, мокры і разгублены. «Ну ты, браце, спіш!» – удавана весела прамовіў дацэнт, здушыўшы кашаль. «Сеў проста ў лужыну і захроп.
Тут такія парушэнні дысцыпліны праходзяць. Калантай злосна азірнуўся на Вяжевіча, на былога сябрука, на ўласныя мокрыя штаны, пацёр шыю і адчайна закалаціў дзверы, увесь час накідаючы позіркі на корб Варановіча, нібыта чакаючы, што той зноў яго ўкладзе спаць. У камеру вырваліся трое. «Ты і ты!» – чарнявы вартаўнік тыцнуў пальцам на Калантая і Вяжевіча. «На выхад! А ты, контра, сядзець!» – раўнуў бок корб Варановіча. Былы дацэнт і ягоны былы вучань не развіталіся нават позіркамі. Няхай каты застаюцца ва ўпэўненасці, што шавініст і нацыяналіст па-ранейшаму варагуюць. Турма жыла сваім нялюдскім жыццём, напоўненым болем, нянавісцю і крыкамі. Калантая павялі далей па калідоры, а Вяжевіча ўпіхнулі ў маленечкі пакой справа. Кінулі чаравікі, чыстую кашулю, пінжак, нават кальсоны. Прынамсі, падлога тут была сухая і замест цурбанаў нары, але з задавальненнем расцёр знямелыя ногі. Пераапрануўся, абуў чаравікі, якраз па памеры. Прайшла гадзіна, дзве. На якое кола дантавага пекла яго кінуць далей? Дзверы расчыніліся, вязня зноў некуды павялі, цяпер ужо на другі паверх. Тут былі не камеры, а кабінеты. Зноў допыт? У пакоі, утульным, цёплым, нават з партьерамі на закратаваных вокнах, з паркетнай падлогай і ляпнінай на столе насустрач падняўся з крэсла турэмны лекар. «Тата!» Старэйшы Вяжевіч змрочна глядзеў на сына. «Падпісвай пратакол і пайшлі». «Які пратакол? Куды пайшлі?» Справа, за пісьмовым сталом сядзеў малады нкусавец, сыты, як млынарова карова, і з засяроджаным выглядам чытаў нейкія паперы. Ён і падазваў Алеся. «Вось тут распішыцеся». Вяжевіч недаўменна наблізіўся, схіліўся над аркушамі. Гэта была распісаная па рэпліках ягоная нядаўняя размова з корб Варановічам. «Давай, Алесь, падпісвай, цябе вызваляюць», – адрывіста прагаварыў старэйшы Вяжевіч. Увушшу выкладчыка педтэхнікума зашумела, нібыта зноў нехтароў яму ў вушы праз папяровыя варонкі. Вось чаго ён чакаў 2 гадзіны, пераздымалі стэнаграму. «Я не хачу!» «Заторкнися!» – скрозь зубы прашыпеў лекар і сілай уклаў у рукі сына пяро. «Удалося паўдзельнічаць у раскрыцці ворага, радуйся!» І дадаў яму на вуха амаль бязгучным шэптам. «Калі табе на нас з маці напляваць, падумай пра жонку з дзіцем, ну!» Алесю падалося, што зямля сыходзіць з-пад ног. Так і бачылася, як корб Варановіч, прачытаўшы імя пад пратаколам, крывіць вусны і шыпіць з пагардай. Вяжевічы. І цяпер ён цалкам будзе мець падставу адносіцца да іх з пагардай. Але як жа гэта? Няўжо сусед па карцары іх з прафесарам падмануў? А гэта выйсце? Няхай Калантай падпісвае. Прычым тут ён? Калантай абмішурыўся, як дурань, патлумачыў з брыдкай усмешкай нкусавец. Даў сябе адключыць гэтаму белагвардзейцу. Так што ваша дапамога неацэнная, Вяжевіч. У тым карцары акустыка добрая, але мы не ведалі дакладна, хто праб'е гэтага хітравана на шчырасць. Былы сябар ці былы вораг. Колькі гадоў не маглі раскалоць яго наконт бандыцкага логвішча. Трымаўся як сталёвы, некаторыя следчыя нават паверылі ў версію наконт проста легенды. І вось, калі ласка, за паўгадзіны вам удалося, ункусавец пакруціў светлавалосай галавой, як быццам яму далі пакаштаваць нешта смачнае. Вядома, шкада, падрабязнасцяў не выцягнулі, але гэта ўжо справа тэхнікі. Цяпер расколем суку, як гнілы арэх. Але ж трэба, як гэты ваш контрык, сваіх жа, ажно 6 штук умарыў. Службовец шчыра зарагатаў. Алесь зразумеў, што з ім ужо гавораць як са сваім. «Дык навошта вам тое сховішча?» «На то!» – важка атрэзаў следчы. «Вораг, нават мёртвы, застаецца ворагам. Дакументы пра іх нейкія будуць. Асобы ідэнтыфікуем. У кожнага ж сваякі, злачынныя сувязі. Это, таварышы, раскрыццё цэлай банды!» Тлусты твар нкусаўца свяціўся ад шчасця. «Трэба толькі тыя паловы кубка сканфіскаваць. Вы ўжо пашукаеце ў сваіх сямейных хованках». Лекар схапіў сына за бязвольную руку з заціснутым пяром і гвалтам змусіў паставіць нейкую закаручку. «Пайшлі!» Алесь ачомаўся і кінуў пяро, як гадзюку. «Сволачы! Я ніколі!» І сагнуўся напалам, бо бацька моцна ўдарыў пад рэбры. Лекар трымаў сына ў абдоймах і цягнуў да выхаду. «Усё нармальна, таварыш лейтэнант, у яго шок!» «Ну, шок дык шок», – абыякава пагадзіўся нкусавец. «Падлячыце і будьце гатовыя.
Калі што, мы яшчэ звернемся да паслугаў вашага сына. У яго добра атрымліваецца». Ужо ў калідоры Алесь упаў на калені і захлынуўся плачам. Гэта было 9-е кола пекла. У ім умярзалі ў лёд здраднікі. Маладая прыгожая жанчына гадоў пад 30 стаяла ў чарзе, прыціскаючы да грудзей невялікі клунак. Залатая каса жанчыны была ўкладзеная каронай вакол галавы, зялёная сацінавая кофтачка з белым каўнерыкам, строгая спадніца і туфлі-лодачкі вельмі пасавалі б настаўніцы. Магчыма, жанчына і была настаўніцай. Разумны строгі выраз гожага твару, горка падціснутыя вусны, стомленыя вочы і ганарыстая пастава. Нягледзячы на тое, што ў чарзе жанчына прастаяла ўжо 5 гадзінаў, а перад гэтым прайшла пешкі кіламетраў 10, ажно з Кунцаўшчыны, для чаго давялося падымацца зацемна. У гэтым натоўпе ніхто не спяшаўся, не абураўся, не спрабаваў пралезці наперад, і складалі яго адны жанчыны, старыя, маладыя, былі і дзеці, усе з клуначкамі, усе маўклівыя і спалоханыя. У прынцыпе, да чэрга ў гэтым горадзе даўно ўжо прывыклі. Пасляцы, па хлеб, па запалкі, па паркаль. 10 гадоў таму ў паэтычным зборніку «Угрунь» цяперашняга намесніка старшыні Саюза пісьменнікаў БССР Алеся Александровіча быў надрукаваны нават верш пра гэтую з'яву. Холадна, застыў шумлівых вуліц гул, бягу кааператыву, раней заняць чаргу. Поўна галава радасці, надзей, будуць выдаваць воблу і алей. Вогнішча расклалі, холадна, мароз, рана паўставалі, выцягнуўся хвост. Дзе там пералічыш, абіраюць голь, выдаюць сярнічкі, а хаваюць соль. Пішуць для парадку крэйдай, як па норме, на грудзях, на латках кожнаму свой номер. І ў мяне 10, а прыйшоў другім. Хочацца да хаты, сцеражэш чаргі. Сонца разбудзіла прозаладзь зара, і мяне змяніла замярзаць сястра. А пару дзён таму паставілі пытанне аб вывадзе Александровіча са складу праўлення Саюза пісьменнікаў. А яшчэ перад гэтым перарэзаў сабе горла, праўда, не да смерці, старшыня праўлення Саюза пісьменнікаў Міхась Клімковіч. Кажуць, не вытрымаў, як намеснік яго выкрываў на сходах. Але гэтая чарга была не па селяцы і не па алей. Яе хвост пачынаўся дзесьці на Камсамольскай, а галава заканчвалася ля жоўтага дома, наркамата ўнутраных спраў, ля акенца, праз якое прымалі перадачы для арыштаваных. Акенца часта зачынялася, і тады па чарзе праносіўся як бы агульны ўздых расчаравання і трывогі. Часам у кагосьці перадачу не прымалі. Тады мог пачуцца альбо лямант роспачы, альбо плач палёгкі, гледзячы па якой прычыне адмовілі. Але зараз жа ізноў запаноўваў парадак і цішыня. Жанчына з залатою касой стомлена пераступіла з нагі на нагу. Дома засталася маленькая дачушка на міласэрную суседку. Таму трэба абавязкова паспець закупіць гасцінцы, у тым ліку і для дабрадзейкі. Радыё на слупе азвалася бадзёрым маршам. «Менск сустракае савецкіх герояў. Заўтра на святочных вуліцах сталіцы Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі можна будзе пабачыць гераічных лётчыкаў Чкалава, Байдукова, Белякова, якія едуць у Маскву, здзейсніўшы свой беспрыкладны палёт. Лепшыя прадстаўнікі беларускага народа будуць удастоеныя гонару сустрэцца з экіпажам самалёта Валерыя Чкалава». Голас дыктара, глыбокі прыгожы барытон, гучэў так аптымістычна, што хацелася зараз жа бегчы на вакзал і займаць чаргу, каб сустракаць герояў. Але з гэтай чаргі ніхто не скрануўся. «Значыць, заўтра перадачы не будуць прымаць», – прашалясцела наперадзе. Жанчына ў белай хустцы ледзь варушыла з бялелымі вуснамі. «Чаму?» – перапытала яе суседка, заплаканая маладзенькая дзяўчына ў моднай сіняй сукенцы і берэціку. «Ну як жа ж? Прыедуць героі, а тут мы стаім праз увесь праспект. Разгоняць, як відаць». Яшчэ адна кабета, немаладая, шыракакосная і змрочная, прамовіла нават з нейкім выклікам. «А чулі, 2 дні таму галадзец застрэліўся». «Што, ён?» – здзівілася жанчына ў белай хустцы. «Чарвякоў жа таксама застрэліўся ва ўласным кабінеце. І гамарнік, і былы старшыня саўнаркома Адамовіч», – пацвердзіла змрочная кабета. «Сціхніце! Пасароміліся б антысавецкія размовы весці!» Гэта заверашчала пані ззаду, якая абчапіла сваю белую блузку значкамі Мопра і Асавіахіма, нібыта западозраным блюзнерстве абчапляўся крыжамі да іконкамі. «Правільна вашых сямейнікаў пасадзілі! Усе вы антысаветчыкі!»
«А ты сама чаго тут стаіш? Тваіх не пасадзілі?» – злосна спытала змрочная. «У нас памылка, хутка разбяруцца». «Чакай, чакай, дурніца, дачакаешся, не нашым носам маліну кляваць». Але з усіх бакоў на дыскусійніц спалохана зашыкалі. Жанчына з залатой каронай кос цішана ўздыхнула і прыціснула крапчэй клунак. Хоць бы ўдалося дастаяцца да вечара. «Вераніка?» Невысокі, ніжэйшы за жанчыну на паўгалавы, шчуплы мужчына ў вайсковай новенькай форме пазіраў запытальна-паблажліва хуткімі шэра-зялёнымі вачыма, як пакрытымі плёнкай алею. Яго боты блішчэлі, як медзь духавога аркестру. «Прывітанне, Хведар», – стрымана адказала жанчына. «Ты што, працуеш там?» – кіўнула наперад, у бок жоўтага дома. «Ну, чаму абавязкова там?» – усміхнуўся мужчына, энергічна махнуўшы рукой, і Вераніка згадала ягонае студэнцкае прозвішча Вятрак. «Я ў міністэрстве знешніх зносінаў». «Пад началам таварыша Калантая?» – з ледзь заўважнай непрыхільнасцю прамовіла жанчына. «Ён жа так табой апекаваўся». «Я не маю нічога агульнага з грамадзянінам Калантаем», – халодна прамовіў мужчына. «Ён аказаўся добра замаскаваным ворагам, траскістам і зараз знаходзіцца пад следствам». «І ты, Хведар, вядома, дапамагаў выкрываць ворага?» – вельмі спакойна спытала, сцвердзіла Вераніка. «Вядома, я праявіў пільнасць», – адвёўшы вочы, згадзіўся Хведар і зараз жа ажывіўся. «А хочаш, дапамагу табе? Ты ж алесь у перадачу прынесла. Вось і перадамо без чаргі, у мяне там добрыя знаёмыя, пашлі». Вераніка з няёмкасцю азірнулася. Кабеты побач пазіралі з зайздрасцю, а некаторыя з непрахаванай злосцю. Веры гэтаму ветраку няма ніякай, але дзеля Алеся. «Добра, пайшлі». Радыё працягвала трансляваць маршы. Па праспекце Сталіна ішлі вясёлыя людзі, моладзь у талстоўках і футболках са значкамі, з марозівам, служачыя з парусінавымі і скуранымі партфелямі, шнырылі піянеры з плакатамі «Купляйце білеты 4-й рэчавай латарэі дзедкамісіі пры УЦВК». Ва ўсіх было цікавае, скіраванае ў непазбежную светлую будучыню жыццё. Ніхто не звяртаў увагі на ланцуг панылых жанчын на ўзбочыне праспекта. «А я цябе папярэджваў, Веранічка», – спачувальна прамовіў Хведар. «Папярэджваў. Вось і дачакалася». Вераніка збіралася нешта адказаць, і, магчыма, непатрэбна рэзкае, але яны ўжо апынуліся перад уваходам у дом, якім месцічы лічылі за лепшае нават не згадаваць, як смяротную пошасць. Хведар паказаў пропуск вартавому чырвонаармейцу. Той узяў пад казырок, і Вераніка апынулася ў вестыбюлі, прыкрашаным белымі калонамі, чырвонымі сцягамі і партрэтамі Сталіна, Леніна і Дзяржынскага. Нічым не адметная зала ўрадавай установы. Толькі больш нідзе не было б гэтак страшна і прыкра. Дзесьці ў нетрах гэтага будынка зараз знаходзіўся Алесь Вяжэвіч. «Давай сюды свой клунак. Пачакай мяне трохі», – уладна распарадзіўся Хведар і знік за прахадной з жалезнай вяртушкай, якую таксама ахоўвалі пільныя таварышы. Вераніка глядзела на чырвоны сцяг, устаўлены ў адмысловую падстаўку з вышытымі на ім залатымі літарамі, і паўтарала ў галаве ціхія вершы. «Пра чырвоную хустку на косах тваіх залатых я хацеў расказаць табе казку, ды словы забыўся. Іх забраў у мяне сумны вецер, як я малады, і да зоркі каханай аднёс, з зоркай ён ажаніўся». Як гэтыя вершы лаяў Аўтух Папара, пачуўшы за сяброўскім сталом. Дэкадэнцтва, буржуазны сентыменталізм. У часопісы Алесь над не думаў несці, ведаў, што таксама толькі аблаюць. А Вераніцы падабаліся ягоныя такія радкі. Вось толькі ці не яны паспрыялі таму, што яна гэтыя дні правяла ў страшнай чарзе. Праўда, і Аўтух арыштаваны, не ўратавалі паэмы пра станкі. «Вераніка, хадзі сюды!» Хведар махаў рукою з-за прахадной. У невялічкім пакоі з закратаваным акном на другім паверсе жоўтага дома было зусім не страшна. Звычайны кабінет, якіх шмат, партьеры на вокнах і ляпніна на столе. Мажны службовец прыўстаў з-за пісьмовага стала і расплыўся ва ўсмешцы. «Вось якая вы чароўная Вераніка! Вераніка Змітраўна Вяжэвіч у дзявоцтве Манцэвіч. Не хвалюйцеся, дапытваць вас ніхто не будзе. Зараз вызвалю кабінет, каб вы маглі вольна пагутарыць са старым сябрам. Настойліва раю прыслухацца да слоў таварыша П'янкова. Ён жадае вам толькі добра, Вераніка Змітраўна». Падміргнуў Хведару і выйшаў. Хведар адразу замітусіўся, падсунуў да стала крэсла. «Садзіся, Веранічка, гарбаты хочаш?»
Хведыр, навошта ты мяне сюды прывёў? Холадна, стараючыся, каб голас не дрыжэў, папыталася жанчына. Ты ж чула, пагаварыць, раз ужо надарыўся выпадак. Ты ж мяне ў госці не пускаеш. Мы даўно ўсё між сабой перагаварылі, Хведыр. Я замужам, у мяне дзіця, і ты нібыта ажаніўся. П'янкоў усеўся за пісьмовы стол, паклаў перад сабой шчэпленыя рукі, якія так і намагаліся зноў разганяць паветра. Абставіны мяняюцца. Ты сама выдатна разумееш. Ну, што цябе чакае? Але сам сябе пахаваў. Нават калі зараз абыдзецца, усё роўна яго не пераробіш, зноў патропіць сюды. І цябе пацягне. Хто будзе гадаваць вашае дзіця? Аддадуць у спецыяльны прытулак для дзяцей ворагаў народа. А ты думаеш, што са сваёй знешнасцю вось так і захаваеш вернасць у лагерах? Не будь дурнішкай. Ды падчас следства, думаеш, на гэтым стале мала ганарлівак такіх ляжала з задранымі спадніцамі? Жанчына сціснула рукі, каб не дрыжэлі. Не трэба мяне палохаць, Алесь ні ў чым не вінаваты. А я і не палохаю, Хведыр гаварыў вельмі спакойна. Цяпер ветрак выклікаў у былой аднакурсніцы сапраўдны жах. Проста так і будзе. А я табе прапаноўваю надзейную абарону, новае жыццё. Я ж кахаю цябе, колькі гадоў кахаю. Пасялю цябе з дачкой у выдатнай кватэры ў раманаўскай слабадзе. Табе не спатрэбіцца працаваць, забяспечу пайком. Жонка ў мяне вось дзе, дзяроўня няшчасная, Хведыр сціснуў кулак. Так што нічога не бойся, усё будзе і для цябе, і для малой. Хоч какава, хоч аксамітныя сукенкі. Як у Бога за плячыма жыць станеш. Летам у Піцунду, у Сочы, валюты для Тарксіну буду даваць. У мяне замежныя камандзіроўкі. Хведыр патроху расхваляваўся, рукі ягоныя зноў пачалі рассякаць паветра, падкрэсліваючы жэстамі кожную заваблівую прапанову. Вераніка ўскочыла. Замаўчы! Слухаць не хачу! Я буду чакаць Алеся, я веру, што яго вызваляць. Ён чысты, сумленны, ён не стане сябе агаворваць, усё вытрымае. Хведыр з'едліва рассмяяўся. Твой чысты Алесь пяе як салоўка на следстве. 2 тыдні ўсяго праседзеў, а ўжо дапамог вельмі буйную рыбіну раскалоць. Так што нават калі яго і выпусцяць, часова, падкрэсліваю, героя ты ў ім болей не пазнаеш, а то строю з сябе, прынцыповы такі. Вераніка непаслухмянымі вуснамі прамовіла. Я табе не веру. Вер, не вер, кажу, як ёсць. Сама спытаеш у мужанька, як надарыцца. Чакай, дык яго ўсё-ткі выпусцяць? Вочы Веранікі загарэліся надзеяй. Хведыр скрывіўся. Можа, і выпусцяць. Дарэчы, каб гэта хутчэй адбылося, ты б таксама дапамагла следству. У вас захоўваецца срэбны кубак, дакладней, ягоная палова. Вераніка падазрона паглядзела ў лісняныя вочы суразмоўцы. Не памятаю. А ты ўспомні. Гэты кубак тэрмінова трэба здаць у асобы аддзел. Ад гэтага залежыць лёс твайго мужа. Жанчына закрыла твар рукамі, нібыта жадала падумаць, адасобіўшыся ад навакольнага свету. А што гаворыць пра гэты кубак Алесь? Хведыр нецярпліва ўстаў з-за стала і падышоў да жанчыны. Якая розніца? Дык ёсць кубак? Алеся ў бацька сцвярджае, што сын з сабой забраў, значыць, у вас дзесьці. Вераніка цвёрда глядзела ў вочы П'янкову. Я не ведаю, дзе той кубак. Няхай Алесь прыгадае сам. Мы пераязджалі, ты ж чуў, напэўна, з ягоным бацькам не надта ўжыліся. Ламачча поўна пакідалі на кожнай кватэры. Можа, заваліўся куды. А можа, Алесь яго ўжо здаў на срэбны лом, калі грошы трэба былі. П'янкоў прыкметна захваляваўся. Як гэта здаў? Такую старажытную рэч? Ты, гэта, пашукай. Можа, давай разам да цябе паедзем пашукаем? Зараз машыну выключу. Дзякую, не трэба. У маім пакойчыку ў Кунцаўшчыне срэбра дакладна няма. Хведыр злосна скрывіўся. Ну, глядзі, Вераніка, не памыліся. На жыццё іграеш. Не забывай, дзе знаходзішся. Сюды прыйсці лёгка, а вось выйсці. Жанчына зноў сціснула рукі, нібыта ад холаду. Зараз падалося, што самае галоўнае пакінуць гэты кабінет і гэты будынак, а тады нешта з'ясуецца. На волю можна ўцячы, схавацца, засіліцца. А цяпер што заўгодна, толькі б выбрацца з гэтай твані. Я ўсё зразумела, Хведыр. Дзякую табе за ўсё, за прапанову. Я падумаю і кубак пашукаю, не забудуся. Голас госці падступна дрыжэў і П'янкоў падабрэў. І праўда, што гэта я на цябе так націсну. Падумай, пашукай. Праз пару дзён я цябе знайду. Добра. Ну, тады пайшлі праводжу. А хочаш, заедзем у краму, цукерак купім для дачкі?
Ля дзвярэй кабінета Хведар нібыта выпадкова правёў рукой па спіне жанчыны, тая ледзь трымала дрыготку агіды. Гэтак купец агладжвае аблюбаваную на рынку кабылу, пра цану за якую амаль дамовіўся. Раней бы развярнулася ды адвесіла яму поўху, па-баксёрску, каб па сценцы размазаўся смоўж. Толькі б выйсці адсюль, вярнуцца да дачкі і гэты пракляты кубак схаваць як мага падалей. Хаця ён і так у надзейным месцы. Калі палезь хацеў, каб ён патрапіў у іхнія рукі, сказаў бы ім, дзе шукаць, а яна ні завошта гэтым не аддасць. Алесь заўсёды паўтараў, галоўнае захоўваць годнасць. Таму яна і не верыць нагаворам на яго. Выклікаць на сябе злосць гэта Вяжевіч можа, а кагось здаць, дапамагаць следству? Не, гэта на яго не падобна. Праўда, калісьці яны ж ездзілі ў Ленінград, збіралі кампрамат на корп Варановіча ў кампаніі П'янкова. Алеся ж так лёгка завесці, падбіць на шалёныя ўчынкі. Ну а што, калі яго і праўда ўблыталі ў нешта ганебнае? Калі зламалі? Што, муж ёй патрэбны толькі з гераічным бляскам у вачах? Не дачакайцеся. Яна прыме яго ўсякім, зразумее і даруе, абы застаўся жывы. Дарэчы, Гукайлу таксама шукаюць, каб арыштаваць. Збег з Піцера цяпер невядома дзе. На вуліцы па-ранейшаму свяціла сонца, мітусіўся натоўп, радыё перадавала беларускую народную песню «Ой, пасеяла ў ляніцы лянок», а жанчына з залатымі косамі, укладзенымі каронай на галаве, ішла пасярод вуліцы, трохі пахістваючыся, як пасля цяжкой хваробы, і ў яе вачах патроху памірала неба. Гэта было 8-е кола дантавага пекла. У ягоным цэнтры знаходзіцца бяздонны калодзеж, а ў ірвах, запоўненых агнём і распаленым пяском, сядзяць ілжывыя дарацы, падлюкі, крывадушнікі і зводнікі. Толькі ніхто з мінакоў, акрым жанчыны, пра гэта не здагадваўся. Раздзел 10. У гасцях у замураванага князя. Чалавек істота цікаўная. Ён сілкуецца ўражаннямі. Напрыклад, прагне выйсці з таго ўзроўню, на якім яму адведзена жыць прыродай. Цікаўнасць падлягае пакаранню. Пасля 8-га паверха страчваецца сувязь з зямлёй. На 25-м немагчыма адчыніць фортку. Мы не павінны спаць вышэй за дрэвы, а самымі высокімі будынкамі ў горадзе мусяць быць храмы. Але мы будуем хмарачосы, уздымаемся ў горы і лезем у пячоры. Людзі заўсёды лічылі, што пад зямлёй існуе цэлы сусвет. У гады з старажытных грэкаў можна было прыплысці толькі па хвалях горнай ракі Ахерон, ракі ўздыхаў. Нічога добрага вандроўніка там, аднак, не чакала. Ну да, вечны прыцемак. І старажыл таго месца Ахіл недарэмна скардзіўся Адысею, што хацеў бы лепей быць няшчасным наймітам на полі сярод жывых, чымся цараваць мёртвым над мерцвякамі. Духі зляталіся, нібыта пякельныя мухі, каб адчуць водар, дакладней смурод ахвяры, якую спальвалі дзеля іх на вогнішчы. Калі нейкі таемна ведца хацеў перамовіцца з канкрэтным духам, мусіў адганяць іншых ад вогнішча, як надакучлівую жамяру. Пад Мідгардам, светам скандынаваў, існаваў Нідавілер, цёмныя палі гномаў, натуральна, з незлічонымі скарбамі. А вось падземны свет кельтаў Анвін быў зусім не такі страшны. Гэта ўвогуле падземны рай, туды можна патрапіць нават жывому, калі адчыніць дзверы. Там сваё сонца, у промнях якога песцяцца жывёлы з белай поўсцю і чырвонымі вушамі. Ася зусім не імкнулася ні ў Гадес, ні ў гномскія цёмныя палі, ні нават у прыемны Анвін пагладзіць белых пухнацікаў. Яна, вядома, прыхільна ставілася да андэграунду і нават лічыла сябе трохі ў яго пасвечанай, але апынуцца ў андэграундзе ў прамым сэнсе гэтага слова, ды яшчэ вось так раптоўна, марыў заяц пра піва, і яго прынеслі на стол пад піўной падліваю. Аднекуль даносіліся ледзь чутныя галасы, якія клікалі дзяўчыну. А вакол была цемра. Халодная, вільготная, смярдзючая цемра сутарэння, смак зямлі ў роце. Магіла? Ася, ты тут? Ты жывая? Але з горла Арсеній змог выціснуцца толькі нейкі здушаны, нават не крык, віск, як у сціснутай у кулаку птушкі. Ад панікі не магла нават уцяміць, ці жывая, ці не зламала што, як настойліва пыталіся галасы зверху. Нарэшце крык прарваўся дзікімі ўсхліпамі, і зараз жа адчуўся боль у левай галёнцы. Але, дзякуй Богу, не рэзкая.
Рукі намацвалі рыхлую халодную зямлю. Падобна, Ася і павалілася на кучу зямлі, што яе і выратавала. Патроху свядомасць разамглялася, і варыянт з магілай і жыццём пасля смерці аддаляўся. У такім выпадку, куды ж яе занесла? Закінутая студня? Бамбасховішча? «Вяжэвіч, адыдзіцеся, я зараз да вас саскочу!» «Стой! Куды?» Ася ледзь паспела адсунуцца, як побач зваліўся яшчэ нехта. Нос і рот зноў забіла земляным пылам, так што пачаўся кашаль і чханне. Потым непадалёк заврушылася жывое, вялікае, надзейнае. «Ася, вы тут? Нічога не зламалі? Асцярожна, лягчэй». Але дзяўчына ўжо з усёй моцай панікі ўчапілася ў чалавека побач з сабою, ледзь не павісла, шукаючы абароны. Чалавек гладзіў яе па спіне, па галаве, заадно асцярожна абмацваючы, правяраючы на траўмы. «Ціха, ціха, усё добра, не баліць? Ну вы напалохалі нас». А зверху даносіліся злосныя крыкі. «Здураю, гісторык сраный! Ты хоць калі думаеш, перш чым ж зрабіць? Узяць і сігануць уніз, крытын, прыдурак! Як мне вас цяпер двух выцягваць? Ды вы хоць жывыя там, эй!» Корб Варановіч, да Асі паступова даходзіла, што гэта менавіта ён, падняў галаву і гукнуў уверх. «Здаецца, без пераломаў. Толькі не шуміце, спадар Скрыніч. Пастарайцеся, каб пра гэтае месца не даведаліся пабочныя». «Ды што ж, я вас адзін выцягну?» «І не палохайце Аляўціну Пятроўну. У яе брата машына ёсць, папрасіце, каб яна вам арганізавала. Прыдумайце якую прыстойную падставу. Ну і вяроўкі знайдзіце, галоўнае, без розгаласу». Запанавала маўчанне. Ася зразумела, што вячка сышоў, і нястрымны жах зноў змусіў яе сэрца закалаціцца быццам град у бляху. А калі Скрыніч не вернецца? Калі ў ягоную геніяльную галаву збрыло прыкончыць галоўных герояў рамана гэткім эфектным спосабам? Быў жа такі старажытнагрэчаскі мастак Парасій Эфескі, які, каб дасканала выявіць пакуты Праметэя на карціне, загадаў укрыжаваць проста ў майстэрні старога раба, адмыслова для гэтага купленага, і пры гэтым яшчэ прыпальваць няшчаснага распаленымі абцугамі для жывасці мімікі. Замучыў старога да смерці, і Асю больш за ўсё абурала, што гэткія садысцкія схільнасці не заміналі шаноўнаму Сакрату весці з Парасіем разважныя філасофскія гутаркі пра сутнасць мастацтва. Дзе мы? Думаю, менавіта там, куды так зацята хацелі патрапіць. Корб Варановіч акуратна ададраў Асіны рукі ад сябе, устаў, пры гэтым сцішана застагнаўшы, пабіўся ці што, і па вачах разанула святло. Гісторык уключыў мабільнік у функцыю ліхтарыка. Вузкі прамень нахабна слізгануў вакол. Напэўна, белабандытка Рыбутовіч не супраць быў бы ўзяць Асю штурмавую групу ў якасці гукавой зброі. Таму што нават конь, які насіў камандарма Будзёнага, ашалеў бы і панёс вусатага гаспадара прэч ад ейнага дзікага віску. Даніла Рамановіч ледзь не выпусціў з рукі ліхтарык, прынамсі ягоны прамень пераскочыў некуды пад каменныя зводы. Але ў вачах Асі стаяла пабачанае відовішча ў найлепшых традыцыях готыкі. Трупы, шкілеты ў гнілых ашмётках, чарапы, чорныя прагалы вачэй, там-сям наліплыя на брунатную костку пасмы валасоў, іржавыя стрэльбы, біклагі. З падсвядомасцю ўсплыло вычытанае ў адрэдагаваным падручніку па судовай медыцыне, што пару гадоў таму немаведама як апынуўся ў выдавецкім партфелі. Згодна з правілам Каспера, 1 тыдзень гніення трупа на паветры роўны 2 тыдням гніення ў вадзе і 8 тыдням гніення ў зямлі. А для даследавання неабходна ўзяць 500 грамаў цягліцаў з месціва мачавога пухіра і страўніка. Ды сціхніце, далі Бог, і не зламіце мне руку. Яны вам нічога не зробяць. Мне што, па шчоках вас лупіць? Ася дрыжэла, як у ліхаманцы, але патроху рабілася сорамна. Вось ужо не чакала ад сябе, што ў экстрэмальных абставінах так запанікуе. Колькі разоў глядзела фільмы жахаў і заўсёды пацяшалася з дзяўчатак, якія вось так па-вар'яцку верашчалі, забачыўшы шкілеты. І, вядома, думалася, дурніцы, сама ніколі не заверашчу. Прамень ліхтарыка абшарыў сутарэнне, спусціўся пад ногі. Дзесьці тут шапка мая павінна быць. Гісторык неяк з цяжкасцю нахіліўся, памацаў рукой унізе, падняў і ўздзеў абтросшы на галаву свой стылёвы скураны шлем. Потым задраў галаву, пасвяціў вверх. Відаць, піратэхнікі калантаеўскія запалы побач ставілі, з задавальненнем зазначыў гісторык. Кладка зусім нядаўна абвалілася. 500 гадоў праіснавала і гамон. Не ад сапраўднай бамбёжкі нават, а ад бутафорыі. Пасвяціў на Арсенію. Але ж трэба, спадарня, які ў вас талент увальвацца ў непрыемнасці.
У цэлым полі наступіць менавіта туды, дзе яміна. Мы на хвілю нават у містыку паверылі. Вось ваша жвавая постаць наперадзе мільгае, як лісіны хвост, вось знікла, як скрозь зямлю правалілася, і наце вам ключы ад Магілёва, правалілася ў запраўду. Да Корб Варановіча вярнуўся фанабэрыста з'едлівы тон, і гэта дапамагло Асе супакоіцца і нават пачаць злавацца. Між іншым, вы таксама сюды для чагосьці скочылі, замест таго, каб мяне падымаць, а я б вашу прысутнасць з ахвотай прамяняла на магчымасць апынуцца наверсе. Удвох вы б мяне ўжо дасталі. А што б вы адна рабілі, пакуль бы мы вяроўку знайшлі? Ад жаху звар'яцелі б ужо, з некаторай няёмкасцю прабурчэў гісторык і пачаў вадзіць промнем ліхтарыка па сценах. А калі б вы сама не маглі варушыцца, крывёй сцякалі, дастануць вас усё роўна, не хвалюйцеся. А раз ужо мы тут, дык давайце даследаваць. Асе цяпер было шчыра напляваць на ўсе таямніцы свету, нават калі б тут захоўваўся святы Грааль. Корб Варановіч, відаць, баючыся новага прыступу крыку, не асвятляў тое месца, дзе ляжалі чалавечыя парэшткі, вывучаў зводы скляпення, і Асе здавалася, што ўся неасветленая прастора забітая шкілетамі. «Ну, вось і разгадка наконт праваленай царквы», – спакойна прамовіў гісторык. «Яе проста не дабудавалі. Гэта ўсяго толькі лёхі. Унь там мусілі быць сходы наверх, і там таксама, і знарок завалена камянямі. Засыпалі зверху зямлёй, накідалі дзірвану, і ўсё. З іншага боку, калі ў тастаменце гэта называецца царквою, яе мусілі асвяціць. Можа, як капліцу?» У промні ліхтарыка вычарніўся на сцяне вялізны каваны крыж, прымацаваны пад самай столлю. Гісторык да здзіўлення Асі некалькі разоў перахрысціўся і пакланіўся, і нават малітву прамовіў. «Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер і назаўсёды і ад веку. Амін». Вы ведаеце малітвы Арсенія? Па-мойму, самы час паўспамінаць іх. Тут дакладна адпраўлялі набажэнствы. Вось алтар. Чатырохвугольны камень быў зусім не падобны да алтара, якім яго ўяўляла Арсенія, багата аздобленым, прыгожым, проста крыж з груба насечанай палоскай арнаменту з крыжыкаў. Такія алтары рабілі ў першых хрысціянскіх цэрквах. Магчыма, тут нават жыў нехта з пустэльнікаў, разважаў гісторык, ніколькі не клапоцячыся пра тоны зямлі над галавой. Чым бліжэй чалавек да Бога, тым болей яму патрэбная ціша. Свяцитель Мікалай Сербскі невек сказал: «Вялікае кола коціцца павольна, ціха, маленькае круціцца куды хутчэй, і ад яго болей шуму, але вялікае кола лёгка абганяе малое. Так і з людзьмі, а самае вялікае кола душы чалавечай – Бог. Яго хаду можна асэнсаваць толькі тады, калі маленькія колцы нашыя перастануць мітусіцца і рыпець. Тады асэнсуеш сябе часткай боскага кола, якое ахоплівае неба і зямлю. Пачуеш яго хаду, але камусьці дадзена пачуць яго і ў зямным жыцці, можа быць, у такім месцы». Мужчына рушыў наперад, і дзяўчына, учапіўшыся за яго рукаў, рушыла ўслед, і баючыся застацца адна, і баючыся наступіць на яшчэ адзін шкілет, тым болей пад нагамі нешта агідна пахрумствала. Трымацца за ворага, гэта, трэба сказаць, хвалюе нават у такіх абставінах. «Тут сапраўды хаваліся стагоддзямі», задумліва прамовіў спадар Даніла, знайшоўшы нешта падобнае да місы. «Гэтай пасудзіне гадоў 150», пасвяціў ніз. «Калісьці ложак быў, згніў. О, цэлы набор», падняў 3 доўгія нажы. «Афіцэрскія царскай арміі, не іначай трафей продкаў. Мусіць, пад падушкай трымаў нейкі інсургент. А дзе, уласна кажучы, таемныя дзверы? І як іх адчынялі, калі для гэтага патрэбны быў цэлы кубак? Хіба хтосьці з Вяжевічаў, Корб Варановічаў аб'ядноўваліся, як вось мы з вамі? Нешта не верыцца». Пасярод памяшкання, не такога ўжо вялізнага, як адразу падалося, але ўсё-ткі метраў 20 у даўжыню, стаялі ў 2 рады калоны з цэглы, якія пераходзілі ўзводы. Над тым месцам, куды ўпала Ася, столь уздымалася вышэй, утварала купал, вось ён пасярэдзіне і абваліўся. «Вентыляцыя павінна быць, іначай нельга», мармытаў Корб Варановіч. «З адной дзіркі тут не было б такога свежага паветра, тым болей нябожчыкі. Мы б адразу задыхнуліся, і свечкі тут калісьці гарэлі». Даніла Романович зноў са сцішаным стогнам нахіліўся, асвятліў нешта пад нагамі, крануў пальцам. «Воск. Шкада, не палю, зараз бы вызначыліся са скразняком з дапамогай агеньчыка». Ася здушыла віск. Ліхтарык высветліў яшчэ адзін шкілет у рэштках вайсковай формы. Чалавек памёр, лежачы тварам уніз. Ён нібыта хацеў некуды дапаўсці, у яго выцягнутай руцэ было заціснута нешта падобнае да гранаты.
Арсенія нават занепакоілася, а раптам і рване. Корб Варановіч скасавурыўся на дзяўчыну. «Вы адвярніцеся, калі вам блага». І схіліўся над нябожчыкам. Падняў крыж з жоўтага металу, памацаў рэшткі папругі. Гэта форма атрада Карыбутовіча. Ён адмыслова 100 такіх спражак замовіў з ваўчынымі галовамі. Голас гісторыка прагучаў зусім ціха, з нейкай горыччу. Ася захлынулася ад здагадкі. «Выходзіць, Вячка праўду апісаў у рамане? Гэта ваш прадзед іх сюды паслаў?» Гісторык адказаў са злосцю. «Вячка выкарыстоўваў пратакол следства. Мне што, трэба тлумачыць, як пісаліся такія пратаколы ў разгар рэпрэсій? Тым болей да складання быў датычны Алесь Вяжевіч». «Але ж ён не назнарок. Яго падставілі нкусаўцы». «Назнарок, не назнарок, гэта аўтарская фантазія», адрэзаў Даніла Раманович. «Ёсць дакумент, пад ім подпісы. Усё. Прынамсі, мой прадзед, як вы можаце пераканацца, месца сховішча не адкрыў нават пад катаваннем». «Мог бы і адкрыць. Ім жа ўсё роўна ўжо было», заўважыла Ася, думаючы пра нябожчыкаў, і Корб Варановіч зазлаваў яшчэ больш. «Ён гэтых людзей абараніў хоць і мёртвых, іх сваякоў, іх сяброў. Вось хаця б». Корб Варановіч паднёс да промня ліхтарыка нешта круглае. «Бачце, на гадзінніку дарчы надпіс. С. Павлючыц. Город Клецк. На памяць аб аканчанні гімназіі 1917 год. Вось і вылечылі барганісты ворагаў лёгка, як перыну асмаліць. Хто з белабандытам вучыўся, хто сябраваў, хто мог ведаць пра ягонае сховішча. У 37-м кусаўцы за ўсё хапаліся, абы крывавы план выканаць. Страшна уявіць, колькі б людзей перасаджалі, калі б Апанас Іванович не змаўчаў. А вось і ключ». Гісторык прысеў ля выцягнутай наперад рукі шкілета, у якім была граната. Ася адвярнулася, не ў змозе назіраць, як Корб Варановіч лёгка расціскае мёртвыя пальцы, і яны падаюць асобнымі брунатнымі костачкамі. «І куды гэта павінна было ўстаўляцца?» мармытаў гісторык, круцячы ў руках нешта. Ася з цікавасці наблізілася. Скручаны ліст мосінжу ў разрэзе ўтвараў 8-канцовы шматкутнік. Даніла Раманович кінуўся абмацваць сцену ў тым накірунку, куды паказваў рукой няшчасны Паўлючыц, сваяк ягонай прабабкі. А цемра навокал усё згушчалася, і скурай адчуваўся цяжар зямлі над галавой. «Стойце! А калі тут усё абваліцца?» устрывожылася Арсенія. Але гісторык ужо заглыбіўся ў нейкую нішу. «Ага, вось яны дзверы. Дакладней камень. Значыць, за ім павінен быў пачынацца падземны ход. Цікава, куды ён мог весці. Вось адтуліна. Зараз паспрабую». Арсенія нават трохі забылася на нябожчыка, уцікуючы за Корб Варановічам, ды той ужо ссунуўся назад, заклапочаны разглядаючы масянжовы ключ, як бедны пляменнік запавет багатай цётухны. «Бескарысна. Я думаю, справа ў тым, што гэтая штуковіна зроблена з мяккага металу і дэфармавалася, калі няшчасныя адмыкалі дзверы сюды». «Яны загінулі ад голаду?» прашаптала Арсенія. «Прынамсі, не падобна, каб задыхнуліся. Іх позы. Але не будзем пра гэта», перарваў сябе Корб Варановіч, відаць, не жадаючы жаночай істэрыкі, і дадаў падазроным мяккім тонам: «У мяне кепская навіна для вас, Арсенія. У маёй мабілцы хутка сядзе батарэйка. Я мушу выключыць ліхтар. А у вас мабільнік з сабою?» Ася пачала ліхаманкава абмацваць кішэні курткі, джинсаў, а, уласна кажучы, дзе яе сумка, джинсавая, з кішэнькамі, гоцкімі нашыўкамі і заклёпачкамі. Яна забрала яе з хаты Аляўціны Петроўны, калі ўчыніла свае вар'яцкія ўцёкі? Сюды сумка дакладна не падала. Значыць, або засталася наверсе на полі, або ў хаце, разам з мабільнікам і фотоапаратам. «Ясна», зразумеў Даніла Раманович намаганне дзяўчыны. «Значыць, прыйдзецца пацярпець. Зараз мы з вамі выберам самы прывабны сухі куток, падалей ад таго, што вас палохае. Ну вось тут хаця б, дзе ложак быў. З ягоных дошак можна зрабіць падабенства лаўкі. Так, мы сядзем сюды, і я выключу ліхтарык. Гэта ненадоўга. Хутка прыедзе скрыніч, дастане нас, а потым мы сюды вернемся з усім належным абсталяваннем. Зробім тое, што не змог мой прадзед. Пахаваем гэтых людзей па-хрысціянску. Усё агледзім, можна ўжо без вас. Вы і так здзейснілі подзвіг. Без вас мы б ніколі гэтае сховішча не знайшлі». Ася, адчуваючы сябе як журавель на хвойцы, паслухмяна уселася каля гісторыка, пастараўшыся сесці максімальна блізка, але не датыкаючыся. Калі ён чакае, што яна будзе яму ўдзячная, памыляецца. Ён таксама зрабіў свой унёсак у тое, што ёй закарцела ўцячы на злом галавы, арыстакрат няшчасны. І тут святло згасла. Дзяўчына зараз жа прытулілася да ненавіснага дзядзькі. Як кажуць, у поцемку і гніляк свеціць.
Ад дужага цела Кораб Варановіча, здавалася, сыходзілі ў перамешку хвалі то нянавісці, то нейкага хвалюючага прыцягнення, трывожны кактэйль, ад якога сэрца абрыналася ў прорву. Слуп цьмянага святла з дзіркі ў купале зусім знік у цемры, як прывід. «А нас знойдуць?» – спалохана прагаварыла Ася. «Можа, Вячаслаў блукае, не можа адшукаць уваход?» «Глупства», – строга прагаварыў гісторык. «Пакрычыць мы пачуем, адкажам. Урэшце тут не так ужо глыбока. Вунь, нацягаю камянёў пад адтуліну, залезеце мне на плечы, якраз дастанеце да паверхні. Калі праз гадзіну нічога не зменіцца, так і зробім». «Добра», – прамовіла Ася і страпянулася ад падазронага шолаху. «Зараз мерцвякі падымуцца». «А чаму вы ўсё-ткі кінулі пісаць?» «Можна падумаць, яму не ўсё роўна. Як усё-ткі нервуе дотык да яго». Рэдактарка рашуча адсунулася, але адчуць вакол сябе адну цемру было занадта страшна, і Ася зараз жа зноў прыціснулася плячом да нягодніка. Сядзіць, напэўна, здзекуецца ў думках. Добра хоць што грэбліва не адсоўваецца. Часу няма, натхнення няма. Вы вунь таксама музыку сваю кінулі. «Хочаце, раскажу, чаму я музыку кінуў?» – падтрымаў светскую беседу граф, які старанна здзяйсняў праграму па адцягненні ўвагі гістарычнай дзявулі ад праблемнай рэчаіснасці. Ася моўчкі хітнула галавой, забыўшыся, што ў цемры яе жэст усё роўна не бачны. Цяпер ёй было фіялетава, прапанавалі б паслухаць пра шаманаў Чукоткі, гісторыю стварэння Рамаяны ці сюжэт невядомага рамана ракаўскага кантрабандыста Сергея Пясацкага. «Мой бацька хацеў выхаваць з мяне Моцарта», з горачу і нават агідай прагаварыў гісторык. Дакладней, Паганіні. Аляўціна Петровна думала, ён беларускай гісторыяй апантана цікавіцца, а яго цікавіла пацвердзіць маю радавітасць для гучнасці імя, для будучых артыкулаў і тэлеперадач. Мы ж колькі гадоў былі проста Варановічы, не ведаю, ці нашчадкі рэпрэсаваных не жадалі цвеліць уладу арыстакратычным прыдомкам, ці ў пашпартным стале адмовіліся аднойчы запісваць нестандартнае прозвішча. Бацька дамогся, каб у нашых дакументах значылася радавое імя. Юны геній Даніла Кораб Варановіч мусіў стаць сусветнай знакамітасцю. «А што ў гэтым дрэннага?» – нервова пракаментавала Ася, якой усё мроіліся ў цемры то крапанне, то шолахі. «Дрэнны не энтузіазм, дрэнны фанатызм. Самая лепшая ідэя праз яго пераўтвараецца ў пачваранасць. Маці памерла, калі мне было 3 гады. Год бацька піў. Яшчэ праз год знайшоў адхланне. Уладкаваўся настаўнікам музыкі на паўстаўкі, так, абы на ежу заробку хапала, і пачаў рабіць з мяне Паганіні. З 5 гадоў я прачынаўся а 6, тады прабежка ў парку, потым скрыпачка. Сняданак, гімнастыка амаль армейская, зноў скрыпачка. Абед. Гадзіна на сон, скрыпачка. Прабежка, скрыпачка. Гадзіна на чытанне ці падрыхтоўку да урокаў, зноў скрыпачка. І ў 11 у ложак. Разнастайнасць уносілі наведванні канцэртаў і ўдзел у конкурсах юных талентаў, ды рэдкія візіты да бабы з дзедам. Яны мяне шкадавалі, але ж не вельмі уяўлялі, як я жыву. Дагледжаны, крэпенькі, на скрыпчцы так добра грае. А скардзіцца я і ў маленстве не ўмеў. У ліцэі пры кансерваторыі мяне да бацькавага шаленства не ўзялі, прапанавалі аддаць у музычную школу. Тут ужо бацька заўпарціўся і не аддаў, раз выкладчыкі не могуць распазнаць будучага генія, дык няхай лаўра яго выхавацеля належаць толькі Корб Варановічу старэйшаму. І я пайшоў у звычайную школу. Але расклад мой змяніўся мала. Сяброў у мяне не мелася, гуляць сам па сабе я не мог. Я дужа любіў чытаць, дык даводзілася рабіць гэта пад коўдрай з ліхтарыкам. Вядома, калі толькі ўдавалася, уцякаў з дому, хаваўся, пракуднічаў з дваровымі хлопцамі і так да 16 гадоў. «А што здарылася ў 16 гадоў?» – шэптам папыталася Ася. Да гэтага часу нават самы зацяты ментар мусіў зразумець, што вучань, які пры такой сістэме навучання не можа заняць і 7-га месца на конкурсе сярод равеснікаў, проста не мае адпаведных здольнасцяў. Бацька не разумеў. А ў 16 я стаў ужо настолькі дужы, што выхапіў у яго з рук дзягу ў галоўны інструмент навучання, а потым разламаў на ягоных вачах на трэскі скрыпку. Ён маўчаў, глядзеў, назаўтра быў п'яны як бэля, і цвярозым я яго болей не бачу. 10 гадоў таму ён памёр ад цырозу. Вось так, Арсенія. Так што можна сказаць, што я забіў уласнага бацьку. Гэтак жа, як мой прадзед забіў людзей у гэтай царкве. Голас гісторыка загучэў глуха, Ася схапілася за скроні. «Ну што вы ўсе з пачуццём віны, з нейкімі комплексамі? Мне ўвогуле калі-небудзь сустрэнецца нармальны мужчына!»
Нармальны мужчына сустракаецца нармальным жанчынам, не прапусціў паздзекавацца Корб Варанович, і Арсенія ледзь не забылася ад злосці, дзе знаходзіцца. А з вамі нават нармальны пачынае рабіцца шаленцам. Вы хочаце сказаць, што гэта я вінаватая, што Вячка на мяне так накінуўся? Агучыла Ася нядаўнюю крыўду. Што вы мяне даводзіце, ясна. Вы мяне ненавідзіце ў гістарычным кантэксце, узаемна. А яму я што зрабіла? Корб Варанович адкашляўся, нібыта перад лекцыяй. А хіба вы не разумееце, Ася, што ён вас кахае? Ён? Што? Не, нельга ж быць такой эмацыйна глухой. Кахае, са злосцю сказаў гісторык. Пахла печы, з выбрыкамі, з гульнёй самалюбства. А вы мне нагадваеце правінцыялку, якая стаіць пасярод сталічнага вакзалу і абедзвюма рукамі прыціскае да сябе сваю няшчасную сумачку са штучнай скуры з 3000 ў кашальку. І ў кожным бачыць злодзея, які на гэтую яе сумачку ўжо вочы распаліў. У Асі задрыжалі вусны. Вы нягоднік, вы ўсё выдумляеце, абы мяне абразіць. Дурніца, спакойна атрутна прамовіў Корб Варанович. Сволач! Арсенія гатовая была разраўсціся, але зверху пачуўся голас. Даніла Романович, Ася, вы тут? Вузкае лязо святла пачало абмацваць сутарэнне, зараз жа спатыкнуўшыся аб выцягнутыя ногі аднаго з нябожчыкаў. Тое жудаснае, у што гэтыя ногі ператварыліся. Мы тут, загарлала Ася. Цёмна было, як у кішэні, холадна, як у маёнтку Зюзі, басаногага славянскага бога холаду, мокра, як у валасах русалкі. Неба і зямля нічым не адрозніваліся, зліваючыся ў адзін восеньскі хмарны космас без адзінай зоркі і без адзінай кветкі. Але як тут было добра! Без таямніцаў, без шкілетаў, без навязанай залежнасці ад ненавіснага чалавека. І нават усе пярсцёнкі засталіся на пальцах. Можа быць, хтосьці здольны ўбачыць Бога, седзячы ў сутарэнні, але для Асі гэта было недасяжна. Рэдактарка зірнула ў бок Корб Варановича. Той наблізіўся да машыны, якая адна разганяла фарамі густы змрок. Арсенія заўважыла, што ён ідзе, неяк нязручна трымаючы ля боку локаць. Усё-ткі пабіўся, але ў Асі не ўзнікла і найменшага парывання папытацца. Цяпер, на паверхні, яна ўявіць не магла, як яшчэ нядаўна прыціскалася да гэтага немаладога дзядзькі, прысутнасць якога адчувала скурай нібы сцюжу. А Вячка паводзіўся дзіўна. Доўга пытаўся, ці не баліць у Асі што, запатрабаваў нават закасаць калашыну джинсаў на пабітай назе. Нічога, костка цэлая. Голас ягоны гучэў насмешна, але рукі дрыжэлі. А цяпер у машыне, трэба ж, умее кіраваць. Замест таго, каб пачаць распытваць пра такое жаданае сутарэнне, ён маўчаў і глядзеў у цемру, нібыта лена трымаючы рукі на рулі старэнькага Міцубісі. І Корб Варанович, падобна, не мог адарвацца ад нямога дыялогу з духамі продкаў. А зусім нядаўна Арсенія дзесьці ў падсвядомасці была ўпэўненая, што скрыніч, якому карцела знайсці падземную царкву, так і планаваў, што Ася раззлуецца на ягоныя словы, паляціць у палей і там зваліцца проста ў патрэбнае месца. Вячка ж і сам намякаў, што ледзь не правіцца ды і празорца. Раптам Корб Варанович парушыў цішу задуменным маналогам. Вось я думаю, у Расіі быў такі звычай, каб пеўні не будзілі гаспадара надта рана, над шастком нацягвалі дрот. Толькі асабліва актыўны вястун прачнецца, страпянецца, пацягнецца, каб усё наваколле збаламуціць, і цюк галавой з гордым грабенчыкам аб дрот. Тут ужо не даспеваў. Ася не вельмі зразумела, да чаго гэтая прыпавесць, але скрынічу, відаць, было ясна, таму што ён скалануўся, нібыта за каўнер патрапіў лядзяш. Часам я і сам шкадую, чаму нада мной не вісіць якая-небудзь рэйка. Меней бяды было б. Прабач, Арсенія, з-за мяне ледзь не адбылося няшчасце. Прабач. Ася вушам не паверыла. Вячка просіць прабачэння? Да яшчэ такім голасам, нібыта зараз заплача. А дзе ж натацыі на адрас гістарычнай паненкі? Аднак, калі яны аддалі машыну брату Аляўціны Петроўны, якога ў цемры Ася толкам і не разгледзела, так, цёмны сілуэт за плотам, хрыплаваты голас на фоне неверагодна спакуснага паху падгарэлай у вогнішчы бульбы, да Вячкі зноў вярнулася былая сцёбнасць і нахабная цікаўнасць, як да выпушчанага з клеткі вераб'я ягоная жвавасць. І ён нават наехаў на Корб Варановича за тое, што не прыхапілі артэфактаў са сховішча. Корб Варанович Асю непакоіў. Ён ішоў, як заўсёды, выпрастаўшыся, але неяк асцярожна, нібыта нёс нешта біткое. Пракляты графчык, калі балюча не прызнаецца, што хоць лоб медны, але ж і мур каменны. Ідыёт.
Як яшчэ можна расцаніць ягоны ўчынак з саскокваннем невядома куды? А калі б Ася не паспела адсунуцца, ён прызямліўся ўсёй сваёй вагой на яе? Заўсёды ён так, проста з моста. Дзяўчына разумела, што разважае несправядліва, і ад гэтага яшчэ больш апаноўваў гнеў. «Ненавіджу», – думала яна, гледзячы ў шырокую спіну мужа вар'яткі, і кроў пульсавала ў скронях. Няхай вячка апіша яго вось такім дэбілам, няздзейсненым паганіні, хаця б за тое, што сачыніў праз крыніча гэтую лухту з падлеткавым каханнем, якога Ася і з 3 крокаў не бачыла. Прынамсі, нянавісць да апошняга з Варановічаў дапамагала адагнаць думкі пра тых, хто застаўся ляжаць у сутарэнні. Сціскаючы ў мёртвых пальцах даўно пустую беклажку, з якой калісьці чорныя ад смагі вусны спрабавалі злавіць хоць кроплю вады. Ася заганяла кадры нядаўняга мінулага ў самыя глыбіні свядомасці, а яны няўмольна ўсплывалі, як пухіры з вады. У аднаго мерцвяка прастрэлены чэрап, а побач ляжыць наган. Падобна небарака не вытрымаў пакутаў павольнай смерці, сышоў сам. А вось нацельны крыжык, які праваліўся скрозь рэбры, павіс на ланцужку там, дзе калісьці білася сэрца. А вось нешта варушыцца ў чорнай вачніцы. Не рабак, нейкая бяскрыўдная машката, але ад гэтага не менш жудасна. Усё, згіньце, мрой некрафіла. Вось разбіты і мокры вясковы асфальт, які ў цьмяным святле ліхтароў блішчыць як лёд. Вось пластыкавая бутэлька з-пад піва «Аліварыя», па якой праехалася кола аўтамабіля. Вось бетонныя слупкі са светаадбівальнымі палосамі, нібыта гномскія сочнікі ў аднолькавых мундзірах вартуюць свой нідавелір пад Мідгардам. На баку улюбёная джинсавая сумка, у сумцы мабільнік і ключы ад кватэры, а яшчэ фотоапарат, якім Ася так і не скарысталася. Непадалёк ад прыпынка тое, што засталося ад царквы святога Язэпа, бляшаны дах накрывае парэшткі сценаў. З былога бульбасховішча даносіліся п'яныя галасы. Зруйнаваны храм стаўся прытулкам для ўсіх мясцовых алканаўтаў. Гэта рэальнасць, звыклая, зразумелая. І акрамя яе зараз няма нічога, так што скрыпкі ў торбу і да хаты. На апошні аўтобус, зразумела, спазніліся. Давялося ісці да шашы, лавіць машыну, ідэя аптымістычнага вячкі. Ася слаба спадзявалася на міласэрнасць кіроўцаў. Вядома, адну дзяўчыну хтосьці прыхапіў бы, але напалоханая крымінальнай хроніка і рэдактарка ні завошта б да незнаёмца не села. А такую кампанію хто возьме? Яны з Корб Варановічам упэцканыя як бамжы, дарэмна, што трохі паабчысціліся ў Аляўціны Петроўны. На каленках шэрых джинсаў Асі чорныя плямы выглядалі проста непрыстойна. Добра сцямнела так, што нават сядзіба не праглядалася скрозь мокры і ветраны змрок. Раптам наперадзе пачулася сапрана. «Любоў, дзіця, дзіця свабоды». Спевы набліжаліся, і можна было не гадаць, чый светлы сілуэт выплывае да іх з восеньскай слаты. Корб Варановіч так скалануўся, быццам у яго пад нагамі разарваўся снарад з кіношнага танка. Ну што ён такі эмацыйны, хоць у скафандры трымай. Ася зноў успомніла сваё наведванне выставы пацыентаў неўралагічнага дыспансера. Іх спакойныя, нібыта змятыя, а тады наспех разгладжаныя шэрыя твары, а яшчэ працу Чэзары Ламброза пра сувязь геніяльнасці і вар'яцтва. Ламброза апісваў шмат выпадкаў, калі неадукаваныя прасцяцы, звар'яцеўшы, раптам выяўлялі незвычайны талент. Адзін сялянскі хлопчык з Павіі, напрыклад, пачаў сачыняць арыгінальныя оперныя арыі. Рэдактарка спрабавала супакоіцца і паліткарэктна сустрэць тое, што зараз выплыве з цемры і слаты. Ларыса Пампеевна Александроўская ад часоў сваёй смерці здорава схуднела і ператварылася ў натуральную бландзінку. Гламурнай, праўда, назваць яе было цяжка, бо гламурныя бландзінкі не апранаюць сцёганае балоневае паліто, выцвіла бурачковага колеру вытворчасці фабрыкі «Калінка» і боты з пацёртай да бляску штучнай замшы на гумавай падэшве. Сумачку з бруднай белай скуры ўпрыгожвалі пачварныя, выразаныя з жоўтага дэрмаціну кветкі. Твар спявачкі, безумоўна, калісьці быў прыгожы гэткай простай славянскай прыгажосцю, але скура даўно страціла і бель, і румянак, нагадваючы жаўцелую змятую шорсткую паперу, а светлыя вочы хваравіта запалі, абкружыліся цёмнымі плямамі, бляклыя валасы заплецены ў 2 кароткія коскі, перавязаныя аксамітнымі анучкамі. У гэтай кабеце было нешта драпежна птушынае, і рухалася яна рыўкамі, нібы вышукваючы яшчарак, так што, здавалася, зараз прадзяўбе цябе вастраватым носам. «Анжела, што за фокусы?» Корб Варановіч паспрабаваў узяць камандны тон. «Я гатовая да здымкаў. Куды ісці?» Голас спявачкі быў яшчэ больш камандны.
Я не магла адмовіцца ад прапановы зняцца ў радавой сядзібе. Мне дадуць персанальную грымёрку, не сэ-пас. Пасля перамоў, што нагадвалі дыялогі са спектакля абсурду, высветлілася, што Анжэла, яна ж Ларыса, не дазваніўшыся да былога мужа, які праваліўся пад зямлю ў літаральным сэнсе, уключыла тэлевізар і забачыла сюжэт пра здымкі новага беларускага фільма пра вайну. Яго рэжысёр даваў інтэрв'ю, красуючыся на фоне ройнаўскага маёнтка, а ў кадры выразна бачыўся знерваваны нашчадак колішніх уладальнікаў сядзібы. Па адной ёй зразумелай логіцы спявачка вырашыла, што гэта былы муж здымае кіно, і ёй адведзеная там галоўная роля. Вакзал, аўтобус, ройна, муж. А дзе кіно? Любоў, дзіця, дзіця свабоды. Недзе ў вёсцы забрахалі сабакі, ловячы чорнымі пашчамі мокры вецер, а той цвяліў іх празрыстым хвастом, сцябаў па чуйных мяккіх насах, і хутка ўсё ройна ператварылася ў заказнік адмысловага сабачага брэху, а потым усё сціхла, як і не было. Мясцовыя сабакі выдатна разумелі, што, як ні брашы, ланцуг не саржавее. Па абляклых косах прымадонны сцякалі кроплі, і Корб Варановіч падняў над сваім вар'яцкім лёсам чорны парасон. Нію Александроўскай доўга тлумачылі, што здымкі на сёння скончаныя, што трэба прыехаць у дзень. Вячка і Ася наперабой скаталі нешта пра бліскучыя перспектывы сінематографа ў асобна ўзятай пазанацыянальнай студыі, выдатна разумеючы, што галоўнае зараз адвесці не цалкам адэкватную спадарню ў горад, а там няхай пігулкі скажуць сваё антыдэпрэсантнае слова. Корб Варановіч, уладна ўзяўшы Анжэлу Ларысу пад руку, скіроўваў яе да шашы. Гэта было горай, чым весці чалавека на падпітку, бо рухі ў пані былі па-птушынаму імклівыя, здавалася вырвецца і паляціць, спяваючы так, што не дагоніш. Яшчэ адна істэрычка ў той жа яміне, гэта быў бы не той падрахунак дня, якога ўсе жадалі. Хацелася да хаты, вячэраць і ў ложак. На жаль, самыя простыя мары часта прыводзяць да самых вычварных шляхоў здзяйснення. Жоўты, як рамонкавая гарбата, старэнькі форт прытармазіў ля іх і падаўся Асе аздобленым незямным ззяннем, проста ў німбе дабрадзейнасці. У машыне былі двое, кіроўца і ягоная жонка, і за 10 000 з носа маглі прыхапіць 3 чалавек, калі з задняга сядзення, вядома, прыбраць вядро з морквай у багажнік. Ясна было, што Корб Варановіча з ягонай спяваючай нагрузкай трэба адпраўляць у першую чаргу. «А мы з табой, Ася, наступную машыну пяроймем», – аптымістычна заявіў Вячка. Арсенія разгублена азірнулася. Яшчэ чакаць на гэтай слаце, пакутліва адганяючы вобразы нябожчыкаў? Ды яны гэтую машыну 20 хвілінаў чакалі, дзякуй добраму духу дарожніку, злітаваўся. Ну а што, калі ў лесе лясун, у полі палявік, у дарогі мусіць жа быць дарожнік? Раней казалі пра ўдалага вандроўніка, што яму воўк дарогу перабег. Ні ваўкоў, ні новых машын дзяўчына чакаць не збіралася. «А чаму я не магу з імі паехаць?» – нервова запытала Ася, азіраючыся на машыну з прыветна расчыненымі дзверкамі. Вячка неяк сумеўся. «Ну, чаму не можаш? Калі хочаш едзь, проста...» Арсенія не стала слухаць далейшае разважанне ушанаванага рамантычнымі дзяўчатамі пісьменніка і палезла ў форт услед за Данілам Раманавічам і рэінкарнацыяй з коскамі. Корб Варановіч змрочна зірнуў на Асю. «Можа, вы ўсё-ткі складзяце кампанію спадару Вячаславу?» «Ды што яны згаварыліся? Эгоісты няшчасныя!» Ася сціснула вусны. Мінск маніў мацней за жалейку Пацукалова. «Ну, чаму не едзем?» Калі ўжо форт набраў хуткасць, Ася азірнулася. Сумная постаць Вячкі, які стаяў нерухомы і глядзеў ім услед, раптам абудзіла ўкол сумлення. Кінулі чалавека аднаго, ноччу, на дарозе. Ды не проста ж чалавек, культавы пісьменнік, гонар нацыі, новы Караткевіч. А калі раптам тое, што казаў Корб Варановіч пра хлапечую закаханасць, у нейкай ступені праўда, тады яна ўчыніла проста ганебна. Але не можа быць. Каб скрыніч і раптам датклівы, нічога з ім не станецца, выкруціцца. Ён жа такі з касцёла галку здыме. Яшчэ хутчэй за іх на урбаністычныя прасторы вернецца, назапасіўшы атруты і ўражанняў. Калі глядзіш праз вокны машыны, якая едзе па начной шашы ў далёкі горад, чамусьці апаноўвае роспачная туга, а раптам ты ніколі не прыедзеш дадому. І адначасова ўяўленне малюе, як апынаешся вось у гэтым сівым у святле фараў хмызняку, ці вось ля тая хаткі, чыя вокны свецяцца цьмяным жоўтым агнём не для цябе. І тут надалей пройдзе твой век. Корб Варановіч сядзеў паміж Асяй і сваёй былой жонкай.
Дзяўчына зноў адчувала дотык моцнага цела, але ўвага спадарожніка была скіраваная толькі на Анжэлу. Зразумела, гісторык непакоіўся, як міласэрныя гаспадары машыны, якія завялі між сабою дужа практычную размову, ці варта набыць на лецішча біятуалет, паставіліся б да арыі з оперы Бізе ў жывым выкананні. Даніла Романович нешта ціха гаварыў, супакойваў, пераконваў, адцягваў увагу. Ася ўспомніла, як пару гадзінаў таму ён гэтак жа адцягваў ейную ўвагу. І ледзь не захлынулася ад хвалі раздражнення з незразумелай горыччу. Графчык. Ты ніколі нічога з сябе не ўяўляў. Ты мне проста зайздросціш. Ты нікчэмнасць. У голасе вар'яткі гучала сапраўдная пагарда, і ні кроплі вар'яцкага ў ейным тоне цяпер не было. Нават жонка кіроўцы цікаўна трывожна азірнулася раз, другі, трэці, нібы запамінаючы цікавую сямейную звадку для пераказу сяброўкам. Корб Варановіч замаўчаў, не зрабіўшы аніякай спробы апраўдацца, абурыцца альбо перавесці ўсё ў жарт. Ася скасавурылася. Ён сядзеў з заплюшчанымі вачыма, і такая стома была ў ягоных рысах, безнадзейная, застарэлая, што Асіна зласлівая радасць бачыць графчыка прыніжаным трохі прывяла. Апынуўшыся на нямізе, Ася ледзь сама не заспявала. Яшчэ 15 хвілінаў на метро і дома. Нават забылася, што ўпэцканае нібы свінчо. А вось Корб Варановічу прыйшлося пабачыць 77 агнёў. Ён трымаў сваю падапечную пад руку, а тая нечакана ажывілася, як смалы ў агонь падлілі, і цяпер трымала ўвагу ўсёй вуліцы. Арсенія збіралася была ўжо ўцякаць, сказаўшы абавязковыя ветлівыя словы, але спявачка, якая круцілася, як уюн на патэльні, упусціла на зямлю сваю сумачку з нашытымі жоўтымі кветкамі, і Корб Варановіч паспрабаваў яе падняць. Адна рука ў яго была занятая ўтрыманнем былой жонкі, а другой ён, падобна, не мог як след скарыстацца. Спробы ягонай нахіліцца і выцягнуць руку суправаджаліся сцісканнем зубоў, праступаннем поту на ілбе і стрыманым шыпеннем. І вось будзе тут займацца мазахістычнай гімнастыкай, а дапамогі не папросіць ганарлівец няшчасны. Ён усё спрабаваў падняць з мокрага асфальта сумачку, Ларыса Пампеюна рвалася ў другі бок, выводзячы рулады Расіні. Аксамітныя анучкі з яе валасоў даўно згубіліся, і мокрыя бляклыя пасмы жаласна тырчэлі ва ўсе бакі. Гатовы скетч для Монті Пайтон, англійскага комік-гурта. Добрая справа падлягае пакаранню. Урэшце Варановіч выратаваў яе ад жаху сутарэння, цаной уласнага здароўя падобна. Арсенія, загадзя раскайваючыся ў сваім парыванні, падняла сумачку ў жоўтыя кветкі, ускінула сабе на плячо і падхапіла спявачку пад руку з другога боку. «Ну, куды ідём?» «Как ярко светит после бури солнце!» Зараз жа азвалася Ларыса Пампеюна. Корб Варановіч нават прыцемку было відаць пачырванеў. Направа, на вуліцу Караля. Цікава, праходзяць стагоддзі і першаасновы гарадскіх назваў забываюцца, думала Ася, калатаючыся ў бакі ад вольных рукаў Александроўскай, быццам паслухмяная дэталь гадзіннікавага механізму. Плошча юбілейная нават у БССР не перайменоўвалася. Цалкам ідэалагічна выверная назва, а была ж заснаваная ў гонар 1500-годдзя Нікейскага сабору. Пройдзе яшчэ некалькі вякоў, вуліца Караля застанецца. Хто ўспомніць, што жыў такі архітэктар за саветамі? Будуць уяўляць сабе старажытнага манарха. Галоўнае, каб вуліц з імёнамі катаў не засталося. Дзверы ў пад'езд давялося таксама адчыняць самой Асі. Корб Варановіч з літасцівіўся прышыпець пра ключы ў кішэні курткі. Змрочны пад'езд са скрэмзанымі сценамі і паскуднымі пахамі, дзверы абабітыя дэрмацінам, спрэс парэзаным чымсьці вострым, прычым у некалькіх месцах парэзы складаюцца ў непрыстойнае слова. На кнопку званка, такую брудную, што брыдка датыкацца, давялося зноў жа націскаць Асі. Дзверы расчыніліся, выпусціўшы на лесвічную пляцоўку воблака перагару і цыгарэтнага дыму. Няголены чырванатвары мужык гадоў 35, у майцы з плямамі і трэніках, аптымістычна пазіраў бліскучымі светлымі вочкамі з-пад прыпухлых павекаў з белымі вейкамі. «О, Ларыска вярнулася! Як раз табе каўтануць пакінулі на донцы самае сонца!» Александроўская какетліва усміхнулася, няўважна адсунула былога мужа, як вецце, якое навісла над сцежкай, і заплыла ў кватэру. Мужык па-сяброўску прыабняў яе за плечы, насмешна зірнуў на Корб Варановіча. «Табе не прапановую, паніч!» Дзверы зачыніліся гучна, нібыта вылаяліся. Ася спахапілася. «Сумачку, сумачку забярыце!»
Ляскатнуў замок, няголены мужик моўчкі выхапіў у Асі гламурны аксесуар з дэрмаціну і зноў зачыніўся. У кватэры пачуліся спевы і рогат. Гісторык, незважаючы на Асю, павольна спусціўся па лесвіцы. На вуліцы паглядзеў на зоры, якіх не было відно ў прынцыпе, паправіў свой скураны псеўдашлем, буркатнуў: «Дзякую за дапамогу, заўтра стэлефануемся». І рушыў некуды ў бок дома з гордым найменнем «Наполеон». Высотка волею архітэктараў была ўвенчаная бетоннай трохвуголкай з аляпістым надпісам «Welcome». Плечы разгорнутыя, галава ганарыста задраная. А дзверы ён сабе сам адчыніць? З яго станецца прастаяць усю ноч, спрабуючы павярнуць ключ левай рукой. А калі пераломы, і да доктара наўрад пойдзе. Вось жа характар упроўны. Ася, якая ўжо была адышлася на адлегласць, як гранату кінуць, паглядзела на графскую спіну і бегма вярнулася. Корб Варанович раздражнёна зірнуў на Вяжевічаўну. «Што яшчэ? Вы думаеце, мне не хапіла вашай прысутнасці на сёння?» «Зараз сыду, але на пачатку падыміце руку ўгару», – холадна скамандавала Ася, якую перасталі кранаць гэтыя дзіцячыя выбрыкі. «Правую». «Што за глупства?» – Корб Варановичу зноў клямка запала. «Не глупства, а праява міласэрнасці», – гэтак жа холадна прагаварыла Ася. Узаемнае раздражненне, якое яны з графам адчувалі адно да аднаго, пазбаўляла яе дзіўным чынам звыклай скутасці ды корпання ва ўласных комплексах, і нават з'яўлялася прыемная ўладнасць і вольнасць. «У вас нешта з правай рукой і бок пабіты. Можете кульгаць сабе самі, а можете прыкусіць сваю фанаберыю, пакуль я не ўпэўніўся, што вы ўдала патрапілі ў кватэру. Хопіць, што Вячеслаў застаўся сярод ночы на дарозе за 40 кіламетраў ад горада. Вы ж нікога не пыталіся, трэба скакаць да мяне ў сутарэнні ці не?» Гісторык нешта прабубніў пра нахабную моладзь, але рушыў далей, моўчкі церпячы прысутнасць прадстаўніцы варожага роду. Ася ішла побач і ад хвалявання ажно перасыхала ў роце. Яна сама не магла растлумачыць, навошта цягнецца за малазнаёмым дзядзькам. Ідзе сам, не хістаецца, не памрэ, калі яна яго не правядзе. Але развярнуцца і сысці дадому, у пустую кватэру, ад адной думкі апаноўвала нясцерпная туга. І гісторык жа яе чамусьці не праганяе, маўчыць. Дзяўчына час ад часу лавіла на сабе ягоны задумлівы позірк. Яна проста дапаможа адчыніць яму дзверы і ўсё. Ля пад'езда яны спыніліся. Корб Варанович набраў левай рукой код на дамафоне, штурхнуў дзверы і застыў, прытрымліваючы іх плячом, нібыта не ведаў, як учыняць далей. І Ася спынілася, адчуваючы, як шалёна калоціцца яе сэрца. У святле, якое струменіла з лесвічнай пляцоўкі, Арсенія разгледзела, што Корб Варанович гэтак сціснуў рукою край жалезных дзвярэй, нібыта хацеў здабыць з жалеза ваду, як быццам нечага моцна баіцца альбо нецярпліва чакае. Вось толькі незразумела чаго, каб Арсенія знікла ці каб засталася. Калі б гісторык зараз штосьці сказаў, рэдактарка завярнулася б, відаць, ды пабегла, але ён проста маўчаў, чакаючы, пакуль Ася вызначыцца сама. Яна зноў перанялася пад незразумелым цяжкім позіркам і рашуча зайшла ў пад'езд. Трэба ж упэўніцца, што ён не моцна пакалечыўся. Кватэра Корб Варановича аказалася вялікай, цёмнай і пустой, як пакінуты палац. Святло гарэла толькі ў вітальні. Яго працэджвала скрозь краты стылізаваная пад старажытны каваны ліхтар лямпа, таму немагчыма было вызначыць 3 пакоі, 2, столь высокая, белыя шпалеры, паштоўкі і фотаздымкі старога Менска на сценах, карціны зноў жа з відамі старога горада. Ася нават пазнала аўтарства вядомых мастакоў. Асабліва прыкалола каванае крэсла, нават думка ў яго сесці выклікала адчуванне холаду, уяўляўся дотык металу, але ж стыльна як. І, вядома, абраз накрыты аўтэнтычным ручніком, а пад ім вісіць лампадка. А ў куце вітальні ззялі ружовыя пухнатыя пантофлікі з вышытымі золатам сэрцайкамі. Сэрца Арсеніі чамусьці прапусціла адзін удар, а тады стала горача. У гэтых пантофлях цяжка было ўявіць рэінкарнацыю Александроўскай. Ну а што, ты думала, дужы і не стары мужчына з плячыма, як засланка, і пародзістым да стэрэатыпнага тварам бачыць жанчын толькі па тэлевізары? Тэмперамент у пана яшчэ той, разведзены, пры пасадзе, ад кабетаў, мабыць, не адбіцца. Чамусьці думаць пра гэта Арсеній было непрыемна да болю, хаця пухнатыя пантофлі цалкам маглі быць братамі тых мужчынскіх пантофляў з вышытым надпісам «Speed» з вітальні Асінай кватэры і прызначацца збольшага для дэманстрацыі. Але яна іх усё роўна не абула, хаця і скінула свае брудныя цяжкія берцы і засталася ў шкарпэтках, файна, што не рваныя. Далей вітальні праходзіць не збіралася. Упэўніцца, што графчык дзеяздольны, і да хаты. А Корб Варанович усё шаргацеў у лазенцы, спрабуючы паставіць сабе дыягназ, як таго запатрабавала Ася. Дзяўчына асцярожна зірнула ў шчыліну
Гісторык сцягнуў з сябе куртку, а вось кашулю не мог. Ася рашуча адчыніла дзверы. «Гэта трэба вадой!» На кашулі гісторыка красавалася ржава-чорная пляма прысохлай крыві на ўвесь бок. Не дзіўна, што ён не мог рукі падняць і нахіліцца. Тканіна намёртва прыліпла да раны і стаяла дубам. Як ён гэта ўмудрыўся? Жалезяка нейкая зямлі тырчэла, якраз паміж курткай і кашулей праехалася, калі саскочыў. Добра куртка не парвалася, незадаволена патлумачыў Корб Варановіч. Вопратку шкадуе, ага, а калі б яшчэ ў бок, мог як хруш на іголку на тую жалезяку начапіцца. Ася аж пахаладзела, уявіўшы відовішча. Але ж здохне, не прызнаецца, што няправільна зрабіў. А ў лазенцы акуратна, стэрыльна чыста. Сантэхніка блішчыць, на керамічных плітках пад малахіт ні следу цвілі. У Асі так ніколі не атрымлівалася. Дарагі шампунь, масажная мачалка. Няўжо сам граф такі гаспадарчы? Ці прыходзіць хто, дапамагае? Працэс лячэння Корб Варановіч зносіў стаічна. Яшчэ б ён стаў стагнаць. Ася нават злавіла сябе на садысцкіх думках назнарок зрабіць яшчэ больш балюча, каб урэшце спадар скінуў з сябе міну камсамольца на допыце. Кашулю ўдалося адляпіць, рэбры, як запэўніў гаспадар, былі цэлыя, драпіна і ўсё. Мазь, йод, бінты, як умела рэдактарка, так і забінтавала. З пяску бізуна не спляцеш. Ася выйшла ў вітальню, адкасваючы рукавы швэдара, і падумала, што ў вячкавых раманах часта здараецца, што герой паранены, гераіня яго вось так ратуе, а тады ён і ўтрэскваецца ў яе, як пярун у сухую грушу, а яна ў яго. Тыповая схема трышчанды і жота. Скрыніш дакладна б зараз закруціў жарсці. Дзяўчына нервова хіхікнула. Вось дурноці ў галаву лезе. Забінтаваны Корб Варановіч выйшаў за Асяй у вітальню, пасунуўся да шафы. «Выбачайце, зараз накіну кашулю». Пасля ні ён, ні яна не маглі ўсвядоміць дакладна, як усё было. Проста ў пэўныя моманты свядомасць чалавеку толькі перашкаджае, і адключаецца яна, лагічная наша. Вучоныя кажуць, што жарсць і стрэс праяўляюцца аднолькавымі сімптомамі і аднолькава пакутліва і неадольна. Іх проста прыцягнула адно да аднаго, як два па-рознаму зараджаныя кавалачкі металу. Гэтаму немагчыма было супрацьстаяць. Іхні пацалунак меней за ўсё нагадваў пяшчотны пацалунак закаханых. Ён быў доўгі, як прамінулы дзень, і падгіналіся ногі, і можна было абысціся без паветра. А потым Ася адляцела да супрацьлеглай сцяны вітальні, адшпурнутая Корб Варановічам, як кацяня. Граф стаяў, прыціснуўшыся спінай да сваёй сцяны, нібыта сабраўся ў яе ўрастаць. «Ідзіце адсюль! Зараз жа! Дурное дзяўчо, прэч!» Арсенія нават не адразу зразумела, што за шумныя цяжкія гукі чуе, а гэта дыхаў мужчына насупраць, як загнаны звер. Яго грудзі, на якіх ляжаў пацямнелы срэбны крыж, цяжка ўздымаліся, цягліцы напружваліся, як перад смяротным двубоем, а ў вачах былі здзіўленне, адчай, злосць, але галоўнае нешта яшчэ. Тое, што змусіла Асю падысці і проста няўклюдна торкнуцца тварам у яго грудзі. Гэта было мацней за смерць. «Я цябе ненавіджу», – разгублена з безнадзейным адчаем прагаварыла Арсенія. «Узаемна», – скрозь зубы працадзіў мужчына і з нейкім звярыным стогнам зноў прыпаў да яе вуснаў, як самазабойцы кідаюцца ў агонь. А праз 1,5 вечнасці ён сурова прашаптаў: «Што ж, значыць, так суджана. Такі, значыць, кон». Сышліся шляхі. І Арсенія адчула, што яе адрываюць ад падлогі, і дужыя рукі нясуць, няхай хоць бы і ў прорву. Раздзел 11. Закон Януса. Захопнікі рымляне старанна пераймалі ўсіх багоў заваяваных грэкаў, уладальнікаў вытанчанай культуры. Толькі імёны ім свае давалі. Замест Арэса – Марс, замест Зеуса – Юпітер. А вось адзін бог быў фірменна рымскі, непаўторны, двухаблічны бог Янус. Гэты бог, акрамя іншых важлівых справаў, ахоўваў ганак дома і выпраўляў у шлях. І кожны жыхар магутнай імперыі, асабліва ў часы, калі штодзень ён мог па загадзе імператара апынуцца ва ўласнай лазенцы з перарэзанымі на руках і пад каленькамі венаў, ведаў, што мудры бог Янус дае яму слушны прыклад – мець адзін твар для дому, другі для грамадства, дакладней поліса.
І той твар, з якім высоўваешся за ўласны парог вонкі, мусіць быць такі самы, як ва ўсіх добранадзейных грамадзянаў імперыі, спалучаючы гонар за прыналежнасць да магутнага Рыма і адданасць вялікаму імператару, роўнаму ўсім багам. Алесь, пераступаючы парог аўдыторыі, у чарговы раз уявіў, як у яго з'яўляецца іншы твар. Сур'ёзны, добранадзейны твар савецкага выкладчыка педагагічнага тэхнікума. Ці мог ён яшчэ нядаўна уявіць, што пачне прыходзіць да сваіх вучняў уласным двайніком, пачувацца з імі не так, як у размовах з сябрамі. Ён калісьці ўзяўся за выкладанне з устаноўкай быць заўсёды шчырым і навучаць не літаратуры, а любові да літаратуры. Якія дыскусіі ўзнікалі на ягоных лекцыях. Вочы юнакоў і дзяўчатак у большасці з вёскі палалі такім энтузіязмам, што верылася, справа Язэпа Лёсіка, Вацлава Ластоўскага, Гаўрылы Гарэцкага, пазбаўленых звання акадэмікаў, арыштаваных, сасланых і, падобна, зніклых назаўсёды, не згіне. Калісьці, калі народны ўрад пастанавіў, што навучанне мусіць быць на беларускай мове, хапіла тых, хто гэтаму супрацівіўся. Кому нужны вместо аттестатов ваши посведчанні? Как можно преподавать арифметику на неразработанном, насильственно навязываемом населению белорусском языке? Алесь быў яшчэ на першым курсе, калі ў крестьянскай газете з'явіўся ліст ад грамадзянаў горада Полацка, горада Скарыны, аб тым, што беларуская мова вымысел купкі нацыянал-шавіністаў. 90% насельніцтва рэспублікі размаўляе па-расейску, і нельга ж сур'ёзна лічыць за пісьменнікаў Якуба Коласа і Янку Купалу. Як ён тады абураўся разам з таварышамі. А старыя настаўнікі сабатавалі пераход навучання на беларускую, ды і самі сяляне, выпраўляючы дзетак у школу, злаваліся. Гэтак мы і дома гаварыць умеем, а вы навучыце сыночка па-вучонаму. І тады сотні дзяўчат і хлопцаў з рабфака пайшлі ў школы выкладаць свайму народу і вяртаць яму яго годнасць, рабіць так, каб ён не знік. Бо калі знікне мова, непазбежна знікне, сальецца з іншым і народ. Алесь тады таксама з сябрамі пасля заняткаў ва ўніверсітэце бегаў выкладаць у школку. Так, калісьці ён не баяўся нічога. Мог у твар крыкнуць падонку, што той падонак. А цяпер часам ловіць сябе на думцы, што баіцца ўласных вучняў. Не ўсіх, некаторых. 16гадовых камсамольцаў, якія гэтак жа шчыра змагаюцца супраць антысавецкіх праяў, як ён у студэнцкім юнацтве. Першую частку лекцыі давялося саступіць зачытванню артыкула з камсамольскай правды, аўтарства маскоўскага журналіста Міхаіла Кальцова пад назвай «Свора крававых сабак». Артыкул быў прысвечаны працэсу над трацкістамі-бухарынцамі. Вядома, Алесь мог запатрабаваць, каб гэта рабілі на спецыяльных гадзінах, на палітінфармацыі, на толькі што ўведзеных лекцыях па марксізму-ленінізму, але гэтым ён бы выявіў, што не хоча слухаць пра суд над ворагамі, а паколькі ён сам пасля арышту гэтак учыніць, падпісаць сабе прысуд. А як жа Вераніка і Ірынка? І ён сядзеў з не сваім, уважліва спакойным тварам і слухаў. Когда встают прохвосты, которых судебный язык корректно называет подсудимыми, когда они встают и начинают то с прибитым видом кающихся грешников, то с циничной развязностью кающихся негодяев подробно рассказывать о своих чудовищных деяниях, хочется вскочить, закричать, ударить кулаком по столу, схватить за горло этих грязных, перепачканных кровью мерзавцев, схватить и самому расправиться с ними. Вот они сидят за прочным барьером под стражей красноармейцев с винтовками, плененные, обезвреженные звери. А ведь они бродили на свободе. Вяжевіч глядзеў на твары сваіх студэнтаў, на якіх адбіткам гарэў праведны гнеў журналіста, і вельмі добра ўяўляў, якім чынам былі атрыманыя гэтыя падрабязныя, жахлівыя паказанні падсудных. Так, гэта, безумоўна, ворагі ўлады, мацёры, зацятыя, у адрозненне ад Зарэцкага, Галавача, Маракова, яго самога. Ды Алесь пакаштаваў працэдуру следства. Асабліва кранула, як былы наркам унутраных спраў Ягода, нядаўна ўсё магутны і пагрозны, у якасці змякчальных абставінаў успамінаў, што кіраваў будаўніцтвам каналаў, якія зараз з'яўляюцца прыкрасай эпохі, і прасіўся, каб яго паслалі на гэтыя каналы. Каб Алесь уматчына веру ў Бога, зараз папрасіў бы ў яго адняць хоць на час заняткаў частку памяці, замкнуць як куфэрак з доказам забойства. Лекцыя ўсё-ткі загінула не да канца. Засталося яшчэ хвілінаў 15 на расповед пра творчасць Якуба Коласа. Такім чынам,
У паэме Сымон Музыка паэт таленавіта з глыбокім псіхалагізмам паказвае нам пакутлівы шлях станаўлення таленту праз непрызнанне, праз спакусы забяспечанага жыцця, праз сумнівы ў самім сабе. Вучань з першага рада, яснавокі хлопец з акуратна зачасанай на бок цёмнай грыўкай, нібыта прыклеенай да лба, адразу падняў руку. «Александр Антонович, але ў полымі напісалі, што гэтая паэма Коласу не ўдалася. У ёй ён дапускае ідэалізм і містыку і нават ужывае слова «бог». Замест таго, каб паказваць барацьбу працоўных супраць эксплуататараў, малюе жабракоў, якія толькі стогнуць, плачуцца і знаходзяць ратаванне ў дурных фантазіях». Суседка хлапца з грыўкай, гваркая выдатніца Наста, дзьмухавец з бялявенькімі пушыстымі валасамі і блакітнымі вялізнымі вачыма, зараз толькі нізка апусціла галаву над сталом і сціснула тонкія пальцы, аж збялелі. «Ды Колас увогуле замаскаваны вораг», – строга прамовіла чарнявая дзяўчына з такімі бялюткімі каўнерыкам і манжэтамі на брунатнай сукенцы. Нібыта яны былі зробленыя з арктычнага снегу, асвечанага крокамі гераічных чалюскінцаў. У яго месяц таму вобыск быў, зброю шукалі. «І лжэш, Калінкіна!» – абурана крыкнуў з апошняй партай руды хлопец, шчодра усыпаны рабацінкамі, так што здавалася, быццам вакол яго болей сонца. «Якуб Колас – рэвалюцыянер! Ён у пішчалаўскім замку сядзеў! Ён клікаў беларускі народ да свабоды!» Дзяўчына строга паціснула і без таго вузкія вусны. «Можаш не верыць, Гаўрылкін, але мы жывём непадалёк ад Міцкевічаў, і маю маці запрашалі падчас вышуку на сведку. Яна ўсё бачыла, як ваш Колас моўчкі стаяў тварам да сцяны, рукі ўгару, зусім як сапраўдны шпіён, а супрацоўнікі НКУС усё ў хаце пераварочвалі. Думаеш, калі б нічога не было, з класікам бы так абыходзіліся?» Вяжевіч адчуў, як цёмная гарачая хваля гневу ахоплівае яго, яшчэ трошкі, і ён ганебна сарвецца. «Стоп! Дурняі ў касцёле б'юць. Ты не бязмозглы юнак, ты адказваеш за чужыя жыцці і за душы тых, хто перад табой. Каб ніхто з іх не пераўтварыўся ў таксама ж камсамольцаў, якія дапытвалі Кузьму Чорнага і Міхася Зарэцкага, Валерыя Маракова і яго самога Вяжевіча ў жоўтым доме, і каб не стала нікому з іх улюбёнай забавай гаралаць абразы і пагрозы ў папяровы рупар, устаўлены ў вуха паддоследнага. Шмат хто з творчых людзей часам памыляецца, таму што творчасць – гэта няспынны пошук. Памятаеце, як у паэме «Купалы» гаворыцца «Гуслям, княжа, не пішуць законаў». У Пушкіна гэты матыў таксама гучыць «Затем, што ветру і арлу і серцу дзевы не ад закона». Паэт, Сымон Музыка, ён жыве, нібыта скуру садралі, пакутуе за тое, што іншы б не заўважыў, прапускае праз сябе боль эпохі. Нямецкі паэт Гёте сказаў «Расколіна прайшла праз сэрца паэта». І калі ў яго ёсць сапраўдны талент і любоў да народа, ён усё роўна выпрастуе на правільны шлях. І гэта галоўнае. Якуб Колас публічна ў газеце прызнаў свае памылкі і адмежаваўся ад іх, і для нас адно мусіць быць важным – яго таленавітыя творы. «А вы таксама прызналі свае памылкі, Александр Антонович?» Хлопец з прылізанай грыўкай не насмешнічаў, ён быў нават вельмі сур'ёзны і сур'ёзна чакаў адказу. Вяжевіч адчуў, што вось-вось забудзецца на парады Януса. Яго выратаваў званок. Лекцыя скончылася, але не скончыўся дзень і час. Наперадзе чакаў чарговы сход выкладчыкаў і камсамольска-партыйнага актыву тэхнікума. Не ісці было нельга, а ісці пакута невымоўная. Яму дужа пашанцавала. Звычайна тых, хто пабываў пад следствам, нідзе не бралі на працу, знаёмыя перабягалі на другі бок вуліцы. Жонка сасланага Язэпа Лёсіка, Ванда Лявіцкая, дачка пісьменніка Ядвігіна Ша і маці 3 малалетніх дзяцей, так радавалася, калі ўзялі мыць посуд на адну з менскіх выстаў. А тады іх сям'ю і з кватэры сагналі, і пашпарта спадарні Вандзе не далі, і давялося з'ехаць у Паволжа. Але Вяжевіч быў вызвалены дужа хутка, з працы яго нібыта і не звальнялі, і, на дзіва, начальства паставілася вельмі добра. Вакол ягонай кар'еры арыштанта хадзілі розныя чуткі. Вядома, некаторыя пазбягалі Алеся, а раптам недавыкрыты вораг народа. Іншыя ж, якія лічылі сябе асабліва здагадлівымі, у прысутнасці Вяжевіча стараліся сказаць нешта ідэйна правільнае, падкрэсліць і як усёй душой падтрымліваюць працу нястомных органаў па выкрыцці нацыянал-фашыстаў. І ад няшчырага пафасу Алесю рабілася горш, чым ад сполаху іншых. А здаралася, да яго падыходзілі таемна з просьбаю паспрыяць у вызваленні сваякоў альбо адвесці немінучую пагрозу ад сябе, і хіба хтосьці паверыў, што ён сапраўды не можа дапамагчы? Але самае горшае,
поўныя пагарды позіркі тых, хто яшчэ заставаўся на волі і не да канца зламаўся. Толькі думкі пра сям'ю ратуюць. Ірынку абавязкова трэба аддаць у танцавальны гурток. Трэба ж, як прыгожа ў яе атрымліваецца. То паказвае, як танчыць сняжынка, то ператвараецца ў пчолку, то ў ветрык. Нават Вераніка, калі глядзіць, проста расцвітае, усміхаецца, як калісьці, а яна нібыта развучылася шчыра гарэзна усміхацца пасля ягонага арышту. Ходзіць, як цень. Некалькі разоў заставаў яе ў слязах, а пасля сустракаў такі вінаваты позірк, нібыта гэта яна яго катавала ў турме. Можа, справа ў жончынай новай працы, узялі сакратаркай у наркамат асветы. Як было адмовіцца ад такой выгоды? Занятая ўсяго да абеду, і тое не кожны дзень. Праўда, здараюцца вячэрнія паседжанні. Затое паёк проста акадэмічны, для дзяцей супрацоўнікаў падарункі. Тканіну размяркоўваюць, абутак. Праўда, Вераніка чамусьці не любіць абновак. Прынесла неяк панчохі, таненькія, як павуцінка, кінула ў шуфляду. Так і не ўздзела ні разу. Алесь неяк быў папрасіў, пафарсі хоць перад мужам. Адмовілася, як быццам прапанаваў дакрануцца да здохлай жабы. Можа, ёй варта вярнуцца выкладаць у школку? На сходах Вяжевіч змушаў сябе проста не слухаць, думаць пра сваё. Але на гэты раз саркафаг, у якім ён сябе замкнуў, не той, што даў трэшчыну, разляцеўся на друз. Бо абмяркоўвалі, што рана ці позна непазбежны перавод навучання ў тэхнікуме на расейскую мову. Пакуль яшчэ толькі некалькіх спецыяльных прадметаў. Гэта дасць выпускнікам магчымасць лягчэй асвойвацца ў вучэбных установах іншых рэспублік савецкай краіны, ды і час пазбавіцца штучных тэрмінаў, прыдуманых нацыянал-фашыстамі, што пісалі першыя беларускія падручнікі. У нас інтэрнацыянал, усім трэба вяртацца да мовы, на якой размаўляў Ленін. У шыбу ударыў мокрай лапай вясновы дождж. Вяжевіч ускочыў з месца, ноздры ягоныя раздзімаліся. Гэта будзе здрада свайму народу, здрада тым, хто загінуў у царскіх турмах, дамагаючыся права беларусаў мець свае школы і інстытуты. Нагадваю, дэкрэт аб беларусізацыі прымаўся усебеларускім з'ездам саветаў. Дзеці, якія навучаюцца на роднай мове, паказваюць найлепшыя вынікі ў ведах. Ачомайцеся, як можна адмаўляцца ад таго, што далося такой крывёю? Ды ўспомніце верш Янкі Купалы да велікарускага шавініста. Ён, гэты скінуты сатрап, не знае, што ў свабодзе жыць, яму дай вісельню, ды каб на ёй языкі ўсе ўшчаміць. Не па нутру, як смерць яму, што беларускае дзіцё бяжыць у сцюжную зіму ў школку пазнаваць жыццё. Спужаўся, што хлапчук у лапцях, напаўадзеты вёскі сын у роднай мове ўчыцца мог. О, стыдна, рускі гражданін! Язык твой царскі ён табе не выража, спакойны будь. Цябе, тваім жа ў кляцьбе ён не забудзе памянуць. Алесь не змог дачытаць апошнюю страфу. Былых не выклічаш швякоў, і ты, Масквы кароннай гразь, парваных не скуеш акоў, з якой брахнёю не вылазь. Відаць, гэты верш ведаў не толькі ён, таму што з першых жа радкоў ушчаўся такі вэрхал, такое абурэнне, змяшанае са страхам, нібыта ў пакой запусцілі жывога грыфона. Прарвала ўсіх, не таму, што праглі вяртання ва ўлоне расейшчыны, а таму, што кожны, хто не запярэчыць, мог патрапіць у саўдзельнікі. Нават калі нехта палічыў Алесю ў выбрык правакацый органаў, яшчэ больш напінаўся. Сход паступова пераўтвараўся ў выкрыццё канкрэтнага ворага, выкладчыка беларускай мовы і літаратуры Вяжевіча, які дапускае на уроках нацыяналістычныя і ідэалістычныя выказванні і скіроўвае вучняў у бок ад генеральнай лініі і насмешнічае над святымі для савецкага народа традыцыямі і займаецца рэлігійнай прапагандай. А ён, дурань, уяўляў, што навучыўся прыкідвацца і прыстасоўвацца. Алесь агледзеўся вакол. Некалькі выкладчыкаў збялелыя маўчалі і хавалі вочы. Астатнія, ды што б ён зараз не сказаў, яго проста не пачуюць. Вяжевіч падкрэслена лена падняў з падлогі свой партфель і, не азіраючыся, выйшаў з залі. Па лбе каціліся кроплі поту. Што ж, рана ці позна гэтым мусіла скончыцца. Так, аднойчы з яго зрабілі здрадніка і правакатара, але ж здраднікам ён ніколі не быў. Як угневаецца бацька. На ганку Алесь трохі пастаяў, падставіўшы твар халодным кроплям дажджу, у якіх так хацелася адчуць прысмак вясны, але чулася толькі халадэча і туга. «Таварыш Алесь, мне трэба з вамі пагаварыць».
Выдатніца Наста, нервова круцячы ў руках парусінавы партфельчык, стулілася пад маладой бярозкай, нібыта тонкае вецце, яшчэ не апранутае ў зялёны сает, магло абараніць ад дажджу. Алесь пакруціў галавой. Наіўнае дзяўчо. Лепей ёй цяпер не паказвацца побач з крамольным выкладчыкам. Але Наста ўжо падышла, так умольна гледзячы вялізнымі блакітнымі вачыма, што адмовіць было злачынствам. Добра, Наста, гавары, што ў цябе за пытанне. Дзяўчынка дрыжэла, але хутчэй ад нерваў, чым ад холаду. Толькі мама сказала, пра гэта не можна расказваць. А мне абавязкова, я не магу. А каму, як не вам? Вы ж нікому, ніколі, праўда? Толькі давайте адыдземся. Алесь адчуў сябе трохі непамысна. Нашто яму падлеткавыя таямніцы? Але паслухмяна рушыў да прысадаў, якіх не было відаць з вокнаў тэхнікума. Сакавіцкае неба стваралася нібыта з цёмна-шэрага дыму. Колер марэнга. Ну, што здарылася? Наста падняла на выкладчыка вочы, абведзеныя ценямі. Я на цне жыву. Пазаўчора, у нядзелю, мы пайшлі на брод коцікі ламаць. Ну, вербачкі. Не дзеля вербнай нядзелі, спалохана удакладніла камсамолка. Так, проста любім вербачкі. Я, сястра, двое хлапцоў суседскіх. Раптам чуем, загулі машыны. Едзе Эмка, а за ёю 3 чорныя вораны. Усе збеглі, а я спалохалася, не паспела, прысела ў хмызняках за насыпам пяску. А Эмка якраз туды пад'ехала, і выйшлі з яе 4 вайсковым, усе ў рамянёх з партупеямі, падышлі да кучы, у якой я сидзела, і заглядаюць уніз. А там, аказваецца, яміна вялізная. Вораны развярнуліся, сталі ў рад. Адзін з ваенных падышоў да ворана, расчыніў дзверцы і пачаў выводзіць адтуль людзей са звязанымі за спінай рукамі. А тады падвялі іх да яміны і ў патыліцу з наганаў. Жанчыны там былі. Усе так проста адзетыя, гавораць па-нашаму. Дядька ў лапцёх, як з машыны выйшаў адразу на калені і давай благаць: «А люцы мае, а боже ж мой, а што ж я кепскага зрабіў? У чым я вінаваты? А яго ў патыліцу». Дзяўчына закрыла твар рукамі, яе худзенькія плечыкі, абцягнутыя драпавым палітончыкам, пачалі ўздрыгваць. Алесь разгублена глядзеў на яе, не ведаючы, як вярнуць гэтаму дзіцёнку веру ў людскасць і савецкую ўладу. А калі яна гэта страціць, як ёй далей жыць? Наста сутаргава ўздыхнула і зноў працягнула страшны расповед. Як цяпер бачу, выведуць чэсць чалавека, рукі развяжуць, паставіць на край яміны, выводзяць і выводзяць, страляюць і страляюць, людзі лямантуюць, просяцца, а ваенныя толькі «Станавісь, станавісь!» Я аж самлела, а некалькіх ужо мёртвых з машыны выкінулі. Засталося 2 чалавекі, надта вымаляліся. Адзін зусім малады, на нашага казіка падобны, з паралельнай групы. Тады ім кінулі рыдлёўкі, каб яміну закопвалі. Тыя пазасыпалі, і іх таксама прыстрэлілі, пяском прысыпалі зверху, пайшлі да машын. Я адпаўзаць, у лаўжы нейкі звалілася ў калюгу. Надзея паглядзела ў вочы выкладчыку зусім не дзіцячым позіркам. У нас усе пра гэта ведаюць, толькі так вось, як я, зблізку не бачылі. Крыкі ж далёка чуваць. Улетку зямля бывае дыхае над такімі ямінамі, стогны з-пад пяску. Але ж хто пойдзе раскопываць? У нас у пасёлку таксама 2 жывуць з тых, што расстрэльваюць. Яшчэ і хваляцца. Дзеўкі ёсць, што гараць выйсці замуж за нкусаўца. А гавару я вам вось чаму. На мужчыну і дзяўчынку з шалёнай злосцю сыпануў халодны дождж, але яны гэтага не заўважылі. Калі выкінулі з машыны аднаго мерцвяка, ён якраз на бок упаў тварам да мяне блізенька, і гэта былі вы. Што? Не зразумеў Алесь, але дзяўчынка ўпарта паўтарыла: гэта былі вы, толькі старэйшы, сівы зусім, і лоб увесь збіты. Я пасля, як на наступны дзень у тэхнікуме вас пабачыла, пералякалася. Я ж думала, вы мёртвы. Ад страшнай здагадкі Алесь прыкусіў губу, каб не закрычаць, не спалохаць дзяўчо, але твар яго, відаць, змяніўся жахліва. Наста жаласна усміхнулася. Ну вось, распавяла. Трохі лягчэй стала. Пайду. Вяжевіч пакутліва шукаў словаў. Дзяўчынка ж таксама, відаць, спадзявалася нешта выратавальнае да яго пачуць. Я ведаў таго чалавека, на мяне падобнага. Ён быў добры чалавек. У кожным самым крывавым часе ёсць дабро. Павер, Наста, яно ёсць. Ёсць сумленныя, чыстыя людзі. Каханне.
Трэба заставацца чалавекам, заўсёды заставацца чалавекам, чуеш? Алесь змахнуў з вачэй салёны дождж. Быў такі беларускі паэт Франц Савіч. Ён уваходзіў у падпольнае дэмакратычнае таварыства ў Віленскім універсітэце. Калі яго схапілі, яму было 23 гады. Яго страшэнна катавалі. Франц сядзеў у смярдзючай яме, дзе яго заядалі вошы, у кайданах, а ён жа яшчэ і збіты быў увесь. Аднойчы паспрабаваў утапіцца ў збане з вадой, які яму прынеслі наглядчыкі. Так баяўся, што не вытрывае, здасць таварышаў. Яго паважалі нават каты. Франца саслалі ў Сібір, у салдаты, а тады ён уцёк далёка на чужыну і стаў доктарам, і лячыў людзей. І калі здарылася пошасць халеры, застаўся з зусім чужымі яму хворымі і памёр, ратуючы іх, не чакаючы ні славы, ні ўзнагароды. Разумееш, пра што я? Наста хітнула галавой. Яе вочы нарэшце страцілі страшную пустэчу. Дзякуй вам. У галінках дрэваў чорных, голых абуджаўся сок. Жыццёвая сіла напаўняла мёртвыя пупышкі, і тыя рыхтаваліся выставіць свае слабыя, незнішчальныя зялёныя сцяжкі насустрач сіверу і залеве. Алесь ішоў да хаты і амаль нічога не бачыў перад сабою. Слёзы, пякучыя мужчынскія слёзы наварочваліся на вочы. А ён быў пэўны, што корб Варановіча расстралялі яшчэ год таму. Неўзабаве пасля іх размовы, гэтак падступна ператворанай у данос. Прынамсі, гэтак сказаў бацька. Схлусіў. Алесю хацелася кагосьці забіць. Як калісьці ён хацеў знішчыць чалавека, якога пазаўчора закапалі ў халодны вясновы пясок. Значыць, корбу Варановічу ўдалося пражыць яшчэ год. Як ён вытрымаў? Ці не зламаўся? Алесю так і не ўдалося выканаць ягоную просьбу сустрэцца з Марынай Корб Варановіч. У Ленінград яна пакуль не вярнулася, адшукаць яе ў Саратаўскай вобласці не змог. А цяпер ці застаецца на гэты час? Пасля сённяшняга сходу ў Алеся ёсць усе магчымасці легчы побач з былым ворагам, і блакітныя вочы якой-небудзь вясковай дзяўчынкі, пацямнелыя ад недзіцячага жаху, будуць назіраць яго смерць за хмызнякоў. Паэт можа перастаць пісаць вершы, але не можа пазбавіцца ад вобразаў, як віхла не можа ганарліва ўзняць угару свае таненькія галінкі. Вяжевіч уявіў, як адна з багіняў парак, кашчавая старая з адзіным вокам у лобе, намацала ў агульным скрутку нітку ягонага лёсу. Не залатую, не срэбную, проста белую з прымешкам чырвонага суворую нітку, і прымерваецца ўжо бліскучымі, як водбліск сонца на вадзе, нажніцамі, каб перарэзаць. Алесь нават чуў глухі ляскат сталёвых лёзаў, ад якога зводзіць сківіцы, як ад няспелай чаромкі. Прынамсі, ён паспее пабачыць сваіх родных. Ад веранічанай працы ім далі ордар на кватэру на ўскрайку горада, на Даўгабродскай, на першым паверсе цаглянага двухпавярховіка. 2 пакойчыкі і кухня, гэта здавалася верхам раскошы. На кухні за паркалёвай фіранкай аказалася нават ванна, вялізная, чыгунная, на жалезных ільвіных лапах, з белым эмалевым пакрыццём з прэс у ржавых плямах, для Ірынкі лечы возера, калі пару вёдзер вады заліць. «Тата, я навучылася танчыць як рыбка». «Рыбка ты моя». Алесь падхапіў бялявенькае сваё цуда на рукі, пацалаваў у лобік. Ірынка не дужа ўдалася ў Вяжевічаў, толькі валасы ды вочы ягоныя, і цяпер ужо зразумела, што радавой мяккасці ў рысах не будзе, і Алесь шчыра гэтаму радаваўся. З характарам дзеўка вырасце, жвавенькая. Вераніка паказалася з другога пакоя. Як яна ўсё-ткі схуднела, аж пад вачыма цёмна. Але ад гэтага яшчэ прыгажэй. Можа быць, удасца неяк уберагчы яе, каб не перажываць з ёй зноў грукат у дзверы, ператрус, арышт мужа. Вар'яцкая думка пайсці самому ды здацца ў апрацоўку. Не засільвацца ж, маці ніколі не даруе. Колькі разоў паўтарала, няма страшнейшага граху, як адмовіцца ад дару боскага, ад жыцця. Нават на крыжы ёсць надзея. Калі б ён мог маліцца, як у дзяцінстве, шчыра, з верай непарушнай і шчаслівай, звяртацца не да пагрознага цара нябёсаў, а да ўсё даравальнага, ўсё разумеючага айца. Калі магчыма, пранясі гэтую чашу паўз мяне, але няхай будзе, як ты хочаш. Усё-ткі добра, што маці ў потай ад усіх пахрысціла сваю ўнучку. Прыйшла ў галаву настаўніка крамольная думка. Пахрысціла тут, побач, у Аляксандранеўскай царкве, якая адна і засталася дзейнічаць з усіх культавых пабудоваў. Алесь і Вераніка абураліся, але супакоіліся. Што ж, забабоны жывуць доўга, а дзіцяці шкоды няма. А цяпер Алесь быў рады, што ў дачкі нябесны заступнік.
Не, Вяжевіч не збіраўся апраўдаваць цемрашальства, але раптам усё, у што ён верыў у дзяцінстве, рай і апраметнае, анёлы-ахоўнікі і дэманы-спакушальнікі, прасвятая Багародзіца і сон святых угоднікаў насамрэч існуе, як і ўсё даравальная любоў і страшны суд. Каб жа гэта было так. Дзвярны званок разануў па вушах, як пугай. Яшчэ раз, яшчэ. Няўжо так хутка? Вераніка пайшла адчыняць. Алесь схіліў галаву над пісьмовым сталом, пераўтварыўшыся ў слых. Вось бразгае замок, рыпяць дзверы, п'яны голас бацькі. Даўно ўжо ягоны голас не звязваўся для Алеся з радаснай палёгкай. Старэйшы Вяжевіч стаяў пасярод вітальні, трымаючыся рукой за сцяну. Ён усё яшчэ быў дужы і прыгожы, калі не прыглядацца, і старонні чалавек мог і не зразумець, наколькі ён ва ўладзе шклянога бога. Ды Алесь выразна бачыў, твар азыс, скура робіцца пергаментна-жоўтай, на носе праступаюць юлёвыя прожылкі, цёмныя валасы адбягаюцца ад высокага лба ўсё далей, а ў светлых вачах жудасная пустэча, як у наўца, які загінуў гвалтоўнай смерцю. Алесь чытаў пра вучоных, што намагаліся здабыць выяву, якую нібыта захоўваюць вочы мерцвяка, тое апошняе, што ён бачыў у жыцці. Што ж давялося пабачыць бацьку, пасля чаго ён, колішні, памёр? Лепей не ведаць. Антон Антонович Вяжевіч упёрся цяжкім паглядам у сына. «Што ты нарабіў, Сашка? Праўду кажуць, ратавалі вадзяніка ад вады, затапіў вадзянік гарады. Каму стала лягчэй ад тваіх палымяных прамоваў? Што зменіцца да лепшага? І да булавы трэба галавы!» Трэба ж, якая аператыўнасць. Даклаў нехта куды трэба пра сённяшні сход. Вераніка спалохана спытала ў свёкра. «Няўжо зноў?» «Зноў!» – злосна пасміхнуўся лекар. «Яшчэ як пракукарэкаў наш пястун паэтычны. Да Масквы дайшло. І на гэты раз ніхто не дапаможа. Ні мае сувязі, ні твае, Вераніка». Алесь змрочна прамовіў. «Я не зрабіў ніякага злачынства». Бацька засмяяўся, быццам ламалася сухое дрэва. «Паляванне на ведзьмаў, вясёлы занятак, мерзлы бруд б'е фонтанамі з-пад капытоў. Нарадзіўся на свет, дык ужо вінаваты. Вінаваты стакроць, хто ў загон не пайшоў». Так, калі бацька пачынае цытаваць вершы, значыць, справа зусім дрэнь. Ты не сябе сёння загубіў, ты ўсю сям'ю загубіў. Ты хіба сабе належыш? Дзеля чаго я і твая жонка душы свае заклалі, сябе прадалі, каб цябе боўдзілу ад смерці выкупіць, каб ты героем непрызнаным беспакарана над травою лунаў, нехта мусіў гразі папоўзаць. Ты пра гэта не задумваўся, лятун? І што, усё дарэмна?» Бацька стаяў злёгку пахістваючыся пасярод вітальні, вялікі, роспачны, варты жалю, а ягоныя словы, як кроплі кіслаты, раз'ядалі свядомасць, дастаючы да жывога. «Прычым тут Вераніка?» – непаслухмянымі вуснамі прашаптаў Алесь, зірнуў на жонку і скамянеў ад жаху. Яна, скурчыўшыся, спаўзала на падлогу, закрыўшы галаву рукамі, нібыта на яе сыпаўся гарачы попел. «Веранічка, што з табой? Да яшчэ ж нічога не здарылася!» Алесь кінуўся дапамагаць, паднімаць, а яна з нейкім адчаем адштурхоўвала яго рукі, хавала твар. «Не чапай мяне! Не датыкайся да мяне! Ты не разумееш! Ты нічога не разумееш!» А турэмны лекар зарагатаў страшным пякельным рогатам. Малодшы Вяжевіч застыў ад раптоўнай здагадкі. Ты прасіла за мяне Хведара? Як ты магла?» Вераніка сядзела на падлозе, прыхінуўшыся да сцяны. Яе прыўкрасны збялелы твар нагадваў маску, а голас быў мёртвы. «Калі б я не была з ім, цябе б даўно забралі». «Чакай, а праца твая? Усе гэтыя пайкі, какава, панчохі, вячэрнія паседжанні?» Алесь чуў свой голас нібыта збоку. «І ордары на кватэру, і паблажлівасць твайго начальства ў тэхнікуме», дакончыў з горкім здзекам Антон Антонович. «Толькі калі ты, смаркач, зараз уздумаеш разыгрываць Атэла, я цябе ўласнай рукой прыб'ю. Адзін ты, рыфмар недароблены, не бачыў, як твая каханая пяклуецца. Не хацеў бачыць, удумвацца.
А цяпер позна. Вось жа пашчасціла мне на самагубцаў. Можа, хоць маці тваю паспею выцягнуць з дрыгвы перш чым самога. А што з маці? Алесь адчуваў сябе як човен, на які зараз кінуць апошні камень і пойдзе на дно. Вернецца твая маці. Антон Антонович раптам усхліпнуў. Сёння на Александра-Неўскую налёт быў. Забралі ўсіх. Святароў, харыстаў, прыхаджан. Абразы, шаты ў кучу сцягнулі, падпалілі. А Софійка абраз проста з полымя выхапіла, пад кофту засунула. Няўжо спадзявалася, што не ўгледзяць. Вось і пацерпіць цяпер за веру сваю, як марыла. Вянец пакутніцкі атрымае. Я пабег пра яе дазнавацца, а там мне і пра цябе знаёмыя даклалі. Голас Антона Антоновича здрыгануўся. Турэмны лекар правёў рукой па твары, змахваючы слёзы, гора і прывід чалавечнасці. Адзінае, што можа нам усім яшчэ дапамагчы, аддай ім палову срэбнага кубка, якую ты ў мяне забраў. Я ведаю, вас і абшуквалі, і распытывалі, ды сэрца мне падказвае, затаіў ты кубак з нейкіх рамантычных меркаванняў. Нашто табе пакрываць графскіх вылюдкаў корб Варановічаў? Яны над намі стагоддзямі здзекваліся. Дзе кубак? Алесь упарта ссунуў бровы. Няма і не будзе. Старэйшы Вяжевіч пільна ўгледзеўся ў твар сына. Няўжо цябе зачапіла раскрыццё родавых таямніцаў, усе гэтыя падземныя цэрквы, княжскія магілы? Дурань, сыдзеш разам з таямніцамі ў зямлю і нас пацягнеш. Кубка няма. Бацька скрушліва ўздыхнуў. Парода, ды не графская. Не спадзявайся, для корба Варановічаў мы назаўсёды род прыслугі, ніжэйшы гатунак. Дом, дзе можна спраўдзіць права першай шлюбнай ночы. Проста час ад часу трапляліся сярод Вяжевічаў такія, якім здавалася, нібы могуць зраўняцца, парадніцца з гаспадарамі. Цягнула адно да аднаго, як смалу да абцаса. І што добрага, нянавісць назапашваецца вякамі. Адзін глыток любові не пазбавіць моцы возера атруты. Адна Вяжевічаўна гадоў 100 таму звязалася з графам Варановічам, што ў паўстанне падаўся. Хавацца яму дапамагала, насуперак сям'і пайшла, усё, што не прасіў, рабіла, жыццём рызыкавала. А ён яе кінуў, як скрыстаную анучу, і пашлюбаваўся з князёўнай. І тады Вяжевічаўна здала ўладам увесь ягоны атрад на чале з камандзірам. За такое маглі ўзнагародзіць канфіскаванай маёмасцю бунтаўнікоў, а падманутая паненка узяла ды адмовілася. І маёнтак у Ройне дастаўся нейкім расейцам, а мог быць нашым. Нашчадкі доўга неразважлівую бабулю нядобрым словам успаміналі. Ось як. Турэмны лекар змрочна агледзеў маладых. Шкада, унучку не пабачыў, але, можа, гэта і да лепшага. Дзеці, яны адчуваюць, што ў дарослых на душы. Всё, пайду ворагаў народа лячыць. Мог бы параіць збегчы, схавацца, але пакуль не ведаю тых, каго б не знайшлі. А можа, табе пашанцуе? Калі ў Саранск, які ў Казахстан. Турэмны лекар паклаў на этажэрку пачак купюр, перацягнутых гумкай. Вось, болей не маю. Бывай, сыне. Наўрад мы на тым свеце сустрэнемся. Дзверы зачыніліся. У кватэры запанавала ціша, якую парушалі толькі вясёлыя шчабятанні і рынкі з-за зачыненых дзвярэй пакоя. Відаць, зноў вучыць сваіх лялек танчыць балет. Вераніка ўсё гэтак жа нерухома сядзела на падлозе, і Алесь змог, хаця і не адразу, здушыць мужчынскі эгаістычны гнеў, выгнаць з уяўлення жахлівыя карціны, ад якіх вар'яцеюць, як тваю каханую лашчаць чужыя рукі. Замест гэтага засталіся толькі жаль і скруха, і каханне, якое ўсё даруе. Алесь прысеў побач з жонкай, абняў. Вераніка, быццам не верачы, прыхінулася да яго, і мужчына адчуў, што яна ўся дробна дрыжыць. Не трэба нічога гаварыць, нічога тлумачыць. Гэта я не змог цябе абараніць. Прабач мяне, калі можаш. Калі выжыву, ветрака прыб'ю ўласнаручна. Чэрап яго гнілы кулаком раструшчу. Алесь з цяжкасцю перавёў дыханне, перанятае гневам. Паслухай, дарагая, у мяне апошняя просьба. Знайдзі, калі ласка, Марыну Корб Варановіч. Памятаеш, мы да яе ездзілі ў Ленінград. Можа, яна туды вернецца. І перадай вось што. Алесь хутка зашаптаў ёй на вуха. Вераніка недаверліва адсунулася, паглядзела на мужа. Так, гэта была ягоная просьба.
І мая такая ж. Алесь устаў, падняў жонку. Ну, дзе мой турэмны клунак? Гэта быў не жарт. Апошні год, які ў тысячах сем'яў у Вяжэвічаў заўсёды ляжаў на пагатове турэмны клунак. Сухары, змена бялізны, цёплай шкарпэткі. Вераніка ўпарта падкладала туды адзінае багацце, залаты пярсцёнак з заімглёным смарагдам, што дастаўся ад бабулі. Мы зараз жа павінны сабрацца ўсе, як прачнуўшыся горача загаварыла Вераніка. Бацька твой сказаў, а раптам удасца. З горада выберамся пешкі, пераначуем у маёй цёткі ў Воўкаўшчыне, а там, у Казахстан, сядзець і чакаць смерці горай за смерць. Алесь адмоўна пахітаў галавою. Зловяць, тады і цябе арыштуюць, а Ірынка на каго застанецца. Але Вераніка ўжо ліхаманкава забегала па кватэры, выкідаючы з шафаў на падлогу нейкія транты. У дзверы не пастукалі, загрукаталі, нібыта ламіўся статак шалёных адзінарогаў. «Ірынку трымай!» – крыкнуў Алесь і сам пайшоў адчыняць. Ім далі хвілю развітацца. Ён пацалаваў Вераніку, дачку, узяў свой клунак. У варанку ён аказаўся апошнім. Столькі было напхана людзей, што ўсе стаялі, прыціснутыя адно да аднаго, як сцяблінкі лёну ў снапку. Мужчыны, жанчыны, старыя, маладыя, зусім падлеткі. Лямант, шэпты, праклёны, малітвы. Нехта ўвесь час трывожна ўскрыкваў проста ў Алесе над вухам. «Цішэй, сціхніце! Грамадзяне, давайце не усугубляць!» Нібыта крыкам тут можна было штосьці усугубіць. Некалькі галасоў, падобна святары ці пеўчыя, спявалі пакаянны канон. Проста карціна босха ў зацямненні. «Александр Антонович!» Таненькі галасок зрываўся ад слёз. Алесь азірнуўся, але што ўбачыш у цемры? «Гэта я, Наста!» «Божа мой, Божа, папусціў ты нам за грахі нашыя!» «Не бойся, Настачка, ты што ж ужо? Як яно будзе, так і будзе!» З адвечнай пакорлівасцю патомнай беларускі прашалясцелі словы. Пакорлівасць, рахманасць, талерантнасць. Як жа без іх, беднаму бульбаеду? Вось калі трэба на кагось беларуса нацкаваць, яму ўбіваюць у голову пра ягоная мужнасць, гераічнасць і ахвярнасць. А калі ён гераічна, паліўшы сваёй крывёю ўласныя стаптаныя палі пераможа, крыжакоў, татараў, французаў, сваіх жа братоў дзеля выгодаў чужога дзядзькі, яму зноў трындзяць пра талерантнасць і братнюю лагоду. А хто абароніць вось гэтую блакітнавокую беларускую дзяўчынку? За што ёй наканавана згінуць між бязлітасных шасцярэнек бездушнага механізму? Чаму беларусы вечна ядуць адзін аднаго па чужым загадзе? Каталікі праваслаўных, праваслаўныя, уніятаў, шляхта, мужикоў, усходнікі, заходнікаў. Вяжэвіч адчуў, як яго ахоплівае гнеў, б'ецца ў сэрцы, ў скронях. Дурань! Які ён дурань! Што даў год прыстасавальніцтва, змірэння, пакуты і ганьбу жонкі? У што ён сваёй баязлівасцю яе ператварыў? Хоць бы вершы пісаў, а ён іх душыў у сабе, жывых, балючых. Усё, болей не дачакаюцца. Ані слова пакоры, ані намёку на згоду. Хай робяць з ім, што хочуць. Раздзел 12. Хай мёртвыя самі хаваюць сваіх мертвякоў. Заснавальнік беларускага тэатра Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч сваю жонку Юзэфу Барановскую выкраў. Яго нанялі за хатняга настаўніка да віленскіх багацеяў. Ён закахаўся ў 16гадовую дачку гаспадароў, яна адказала ўзаемнасцю, і настаўнік яе звёз ноччу на конях. Таемна павянчаліся і нарадзілі 4 дзетак. Няма жанчыны, якая б не марыла, што аднойчы яе вось так звязуць. У Асі было неадольнае адчуванне, што з ёю менавіта так і сталася. Шалёны намёт коней, надзейныя рукі каханага, таемнае вянчанне, першая шлюбная ноч. Нават усплывалі немаведама адкуль карцінкі, белыя калоны сядзібы застаюцца за цёмнымі прысадамі, мяккая ігліца прыглушае стук капытоў, дрыжыць полымя вянчальнай свечкі ў бязлюднай царкве, голас святара гучыць пагрозна, узлятае пад самую столь. Насупраць жаніх у сурдуце, нібыта Даніла Корб-Варанович, ён і не зусім ён глядзіць трывожна і ўладна і з такой жарсцю, а каля левай скроні ў яго след ад шаблі. Гістарычных раманаў трэба меней чытаць.
Рэдактарка невідушчымі вачыма глядзела ў акно, за якім не было нічога цікавага, толькі шэрая бетонная сцяна, з якой можна атрымаць хіба што асацыяцыі пра расстрэл. Унутры шэрай будыніны ўтварыўся кокан, непрасякальны для звычайнай бюракратычна-дысцыплінарнай гульні. Спазніся раней Арсенія на 20 хвілінаў, зараз бы круцілася ў крэсле як жук у павуціне і думала, якімі страшнымі рэпрэсіямі адгукнецца сённяшняя вольнасць. А цяпер яе думкі былі толькі пра мінулую ноч, вечар, дзень, раніцу. Што гэта было? Гэта вось тое самае, што прадказвала ёй маці на падлеткавае ныццё пра незапатрабаванасць у амурна-гімнайных справах? Пачакай, прыйдзе твой час. Чаму невядомая сіла кінула яе ў абдоймы ненавіснага чалавека, мужчыны, які старэйшы за яе на, не так нашмат, на 12 гадоў? Што за стыхійная моц абудзілася ў заўсёды закамплексаванай дзеўцы, якая раней, цалуючыся, звычайна думала толькі пра тое, што ўсё робіць няправільна, што зараз з яе пасмяюцца. А распрануцца? Як можна з ейным няўклюдным целам ды на вачах чужынца? Адкуль цяпер такі спакой, такая паўната жыцця і абароненасць? З люстэрка глядзеў новы твар, стамлёны і шчаслівы, з больш вытанчанымі рысамі, і тая дзеўка ў люстэрку захоўвала вялікую таямніцу. Яшчэ там адбіваліся лямпы дзённага асвятлення са столі кабінета, схаваныя пад рабрыстыя краты, і Арсенія уявіла, што гэта два прывідныя ланцугі твараў цягнуцца да яе з мінулага, род Корбварановічаў і род Вяжевічаў. Твары былі аднолькава раз'юшаныя. Ася нацягнула вышэй каўнер тонкага чорнага шведера гольфа, пазычанага ў Корбварановіча. Далі бок даводзіцца, як школьніцы пасля вясковай дыскатэкі, хаваць чырвона-сінія плямы на шыі. Дадому ж так і не дабралася перапрануцца. Добра джинсы ейныя і бялізну Корбварановіч вымыў у пральнай машыне, устаўшы сярод ночы, пакуль Ася спала, а тады паклаў у электрасушылку. Неўзабаве пасля таго, як Арсенія ажыццявіла параду старога паэта набыць досвед мордай аб асфальт, вядомы празаік, які рэдагаваў ейныя аповеды, пачаў наракаць, што ў іх усё занадта прыгожа. Крышталёвыя келіхі, клавесіны, вэлюмы. Што вы бруду ў гэтым жыцці не бачыце? Болю? Урэшце, жывой плоці з пахамі поту і мачавіны? Уявіце, што вам трэба апісаць першую шлюбную ноч. Як вы справіцеся? Зноў яны зліліся ў жарсным пацалунку і сузор'і спусціліся з нябёсаў і зямля сплыла з-пад ног? Альбо сур'ёзную прозу пішыце, альбо займіцеся вышываннем. Тады Алеся вельмі перанялася. Яна ж сама толькі што перажыла першую шлюбную ноч з незнаёмым патавушнікам. І што, апісваць, як ён крактаў над ёю і не мог адразу патрапіць, куды належыць, і жаласным голасам папрасіў дапамагчы, а яна, ледзь не ванітуючы ад агіды, але поўная рашучасці давесці эксперымент да канца, дакранулася да ягонага «Тьфу!». Які меседж для чытача я на гэтым пашле? Абудзіць юрлівасць? Падорыць вобразы для начных фантазій? Не для таго бралася за асадку, клавіатуру. Чаму кожны мастак-графік абавязкова мусіць быць бёрдслеем? Ды і той, паміраючы ад сухотаў, святого каталіцкага прычасці запрасіў і свае ілюстрацыі да лісістраты з чэлесамі загадаў знішчыць. Арсенія прагартала процьму кніг у пошуках згаданага апісання першай шлюбнай ночы. У Караткевіча гэта выглядала так. І яна даравала мне нават боль. Альбо вакол закаханых у адказны момант сапраўды нешта закруцілася, заззяла. Я паміраў двойчы. Я таксама. У Івана Шамякіна ў шлюбнай ночы дастаткова было, як яны прачнуліся, а ў дзяўчыны сцерхла рука, бо там ляжала галава каханага, але маладая баялася паварушыцца, каб не пабудзіць яго. Хапала, вядома, і тэкста, у якіх фігуравалі напружаныя чэлесы і набрынялыя похвы, клітары, аргазмы і фрыкцыі, і гэта чамусьці хвалявала куды меней. Цікава, а як бы Арсенія апісала мінулую ноч з Корбварановічам? Як увогуле можна кранаць словамі тое, што мусіць застацца таямніцай між дваімі? Але ад успамінаў закруцілася галава, аж млосць разабрала. На стале ляжаў чарговы рукапіс, няўважна скрэслены Асяй. Але што яна там крэсліла? Калі трэба яго здаваць? Ёй было як да Бабілону. Неадменна тут пабываў чорцік Тытывіл, які ў сярэднявечных скрыпторыях штурхаў мніхаў-перапісчыкаў пад руку, каб крыва напісалася. Ася зноў і зноў перакручвала ў галаве нядаўныя кадрыкі.
Раніца пасля першай сумеснай ночы, з'ява, якая спакон век выклікае жах не толькі ў легкадумных асобаў, адвечных пікапшчыкаў. Уладзімір Караткевіч і той пісаў: «І ёсць дзясяткі, з кім можна спаць, прачынацца ніводнай няма». Сёння Ася прачнулася і нават нейкі час ляжала, ледзь не муркочучы, як котка, ад утульнага шчасця, якое таненька пазвонівала ў душы, як срэбныя званочкі. Хаця колькі там удалося паспаць? Гадзіны 4 ад сілы. «Ну што, паненка, калі прызначым вяселле?» Корб Варановіч глядзеў на яе, падпёршы галаву рукою, з насмешкай і прыхаванай пяшчотай. Ася правяла пальцам па ягоным твары, паўтараючы абрысы, гэтак падобныя да ейных. Высокі лоб, просты нос, толькі ў яе трошачкі прыўзняты, вусны з гэтай асаблівай, даткліва-даверлівай складкай, якія могуць рабіцца саркастычнымі і жорсткімі, а падбароддзе ў яго мужнае, з ямінкай. Вяселле? Якое вяселле? Хіба між імі было сказана хоць паўслова пра каханне? Ты што думаеш, гэта ўсё? Я вось так цябе вазьму і адпушчу? Мужчына змусіў яе адкінуцца на падушку, нахіліўся зверху. Яго вочы здаваліся цёмнымі, як восеньская вада, і нават пагрознымі. Зразумей, дурнічка, тое, што адбылося, не можа быць проста дзеля задавальнення. Стануцца двое адной плоццю, думаеш, для прыгожага слоўца сказана? Я хрысціянін, кепскі, грэшны хрысціянін, але я ведаю, да чаго трэба ставіцца сур'ёзна. Мы звязаныя назаўсёды. Я за цябе адказваю перад Богам і людзьмі. Ася на хвілю забылася на ўсё, адказваючы на пацалунак, хаця вусны ўжо і так балюча гарэлі, а пасля адчула, як у яе едзе дах ад неверагоднай прапановы. Хрысціянін? Пачуццё доўгу? Ну так, зразумела цяпер, чаму ён са сваёй спявачкай важдаецца. Ты што, кожнай жанчыне, якая бывае ў гэтым ложку, робіш такія ультыматумы? Корб Варановіч памаўчаў. Не, не кожнай. Ася адвярнулася. Пацвердзіў, што тут бывала не адна да яе. Вось ён вынік маскуліннага выхавання. Найвышэйшым дасягненнем для жанчыны лічыцца пашлюбавацца, злавіць свайго мужчыну, займець уладара. А калі мне гэтага не трэба? А што табе трэба? Даніла зусім не раззлаваўся, наадварот паблажліва усміхаўся, гледзячы на яе, як на дзіцё, якое ўгневалася, што пясочны піражок нясмачны. Што хочаш ад гэтага зямнога існавання ты сама, Арсенія? Ну, хаця бы пачуць, як мяне кахаюць? А Корб Варановіч, вось паскуднік, замест таго, каб прызнавацца ў каханні, лена сеў, пацягнуўся па нагавіцы, пачаў апранаць. Калі вячка нагадваў ваўка, дык гэты быў леў, з попельнай хвалістай грывай, а на бінтах жа ў яго зноў трошкі кроў праступіла. Ну, не дзіўна, уночы ён быў то неверагодна пяшчотны, то проста шалёны. Уй, як усё баліць, быццам 4 урокі фізкультуры запар. Нават забылася пра здаравучы сіняк на назе, клапатліва змазаны Корб Варановічам нейкай празрыстай адмысловай маззю. Усё вельмі проста. Уяві, што мы ніколі больш не сустрэнемся. Разыдземся і зробім выгляд, што нічога не адбылося. Так, зацямненне свядомасці. Пожат, ты згодная на такое? Ён стаяў перад ёю і чакаў адказу, нібыта зусім спакойна, але грудзі ягоныя ўздымаліся амаль як учора, калі ён спрабаваў змагчы жарсць і адправіць нахабную Вяжевічаўну дадому. І Ася таксама паднялася, і напляваць ёй было, што стаіць яна без адзежы перад мужчынам і што зусім не так уяўляла свайго рамантычнага героя. А ты зможаш болей мяне не бачыць? Корб Варановіч холадна прамовіў. Спадзяюся, не памру ад гэтага. Памаўчаў, цешачыся Асіным абурэннем, і ціха незадаволена дадаў, так што не ўзнікала сумнення ў шчырасці. Можа, і не памру, але памерці мне было б лягчэй. І перарывіста ўздыхнуў. Вось такое насланнё. Нягоднік, яна ж яго зусім не кахае, а ён яе. Каханне – гэта доўгія прыгляданні, лёгкія дотыкі, нясмелыя і палкія прызнанні, пяшчота, якая перарастае ў тое полымя, у якое ім давялося раптоўна скочыць, складаны танец, а не бойка. Хаця, чакай, у некаторыя эпохі каханне якраз атаясамлівалі з бойкай. Катул, напрыклад. Пацалункі да крыві, драпіны і сінякі, раз'ятранае сутыкненне, крыкі палюбоўнікаў.
Ася мімаволі скасавурылася на жывапісныя чырвоныя драпіны, што прыкрашалі плячугі гісторыка, і гэтыя драпіны пакінула ночу зусім не котка. Як гэта стасуецца з хрысціянскім вызначэннем любові, якая ўсё пакрывае і лагодзіць? А цяпер ёй трэба далучыць сюды ранішнюю яешню, сам згатуе, мыццё брудных шкарпэтак, нізавошта, спатыканне аб непадымныя гантэлі, што валяюцца вунь там на дыванку, прыбярэ ў кут. Ці доўга могуць трываць такія адносіны? Урэшце, ёсць Вячка, іранічны, геніяльны, непрадказальны. Як жа ён? Ды ён жа застаўся пасярод чыстага поля ля шашы. Значыцца што? Развітацца з дзядзькам і ніколі больш? Уявіла і ледзь не застагнала ад болю. Усё ўнутры абрынулася, скруцілася ў халодны вузел жаху. Ды што ж гэта настолькі пазбавіла яе волі, як прыкавала? З вуснаў дзяўчыны сарвалася зноў адчайнае: «Я цябе ненавіджу! Як жа я цябе ненавіджу!» І тая ж невядомая сіла шпурнула яе да мужчыны, змусіла прыціснуцца, адчуць ягонае моцнае цела, ухапіцца за яго, нібы патанала. «Я цябе таксама ненавіджу», задаволена адказаў мужчына, лёгка цалуючы яе твар і рукі. «Таму неадкладна прыгатую сняданак. Вопратка твая высохла, забірай у лазенцы, бо мы абое ўжо капітальна спазняемся, а мне яшчэ ў Ройна ехаць». «Вяжевіч, гэта вы рэдагавалі?» Начальнік кінуў на стол перад Асей скрэсленыя старонкі. Гэта з ранішняй порцыі, якую рэдактарка, відаць, паспела здаць у карэктуру. «Вы што, здзекуецеся? Што за глупства? Ці гэта правакацыя?» Арсенія сумленна паспрабавала засяродзіцца на аркушах паперы. Тыповы сокал-прынтаўскі тэкст пра развіццё эканомікі, няспыннае, як і кота ў п'янога, і падвышэнне дабрабыту народа ажно да накраўкі каналізацыйнага люка. І са здзіўленнем прачытала выведзеныя ўласнай рукой паўзверх друкаваных радкоў фразачкі кшталту «Лапша ідэалагічная, вышэйшага гатунку, паўпразрыстая, утрыманне штучнага тлушчу ніжэй нормы, біялагічна дэфектыўныя антыдэпрэсантныя дабаўкі, праверныя на студэнтах журфака». Начальнік сыходзіў гневам, як мінералка бурбалкамі, а Арсенію раптам разабраў дурны смех. «Яна сёння нейкая не такая», тут жа азвалася з-за свайго камп'ютарнага стала каляжанка Валянціна. «У Вяжевіч падобна нервовы зрыў, Канстантин Львовіч. Нешта ў яе здарылася сур'ёзнае, на пытанні не адказвае, маўчыць, вось у істэрыку кінулася. Не звяртайце ўвагі, ёй да доктара трэба». «Нервовы зрыў?» Начальнік ледзь не пляваўся танкагубым ротам, раздражнёна сузіраючы Арсенію, якую працягваў казытаць чорцік-рагатунчык. «Ва ўсіх здараюцца няшчасці. Хто развёўся? У каго родны чалавек памёр? Аля Сакурава з маркетынгу вунь дзіцё мёртвае нарадзіла. І ніхто на працы істэрык не закатвае, тым болей шкодніцкіх акцый не ўтварае. Развяла раманы з раманістамі. Яны добраму не навучаць. Хворыя нервы, заяву на стол і наперад. Сюды чарга стаіць, няма чаго месца займаць. Сёння ж тлумачальную на стол дырэктару. Трэба ж лапша ідэалагічная вышэйшага гатунку», прабурчаў ён сыходзячы і сам сабе хіхікнуў. Ася ведала, што ейныя фразачкі з рэдактуры зараз пойдуць гуляць па кабінетах. Тыя, хто вырабляе туфту для шараговага спажыўца, як правіла, цудоўна ведаюць ёй цану. «Здаецца, абышлося», з палёгкай уздыхнула Валянціна. «Мне падзякуй. Ды што на цябе такое сёння найшло?» «Так, замуж выходжу», весела прамовіла Арсенія абсалютовую лухту, закрыла тэчку, аж пыл пайшоў ад старонак, схапіла сумку, куртку, трывала забылася ў шафе чорную спартовую шапачку, якую Корб Варановіч насунуў на яе раніцай з буркатаннем пра мазгі апошняе адмарозіш, і выбегла за дзверы, ігнаруючы крыкі Валянціны пра тое, што замужжа за мужам, а да абеду яшчэ 40 хвілінаў, і можа прыйсці праверка, і план. План, між іншым, гэта яшчэ і порцыя наркотыку на сленгу нарыкаў. Шэрая будыніна раптам страціла над Арсеніяй усялякую ўладу. Ася накрэмзала ў прыёмнай заяву на звальненне па сямейных абставінах, падміргнула ашалелай сакратарцы і пайшла прэч. Даніла ж так і сказаў: «І нагі тваёй не будзе ў сокале-прынце». Вось камандаваць сабою яна дакладна нікому не дазволіць. І ўвогуле, яшчэ нічога наконт далейшых адносінаў не вырашыла. Так яму і сказаць, няхай памучаецца.
але з Данілам цяпер пабачыцца, дай бог, увечары. Ён жа зараз, напэўна, дастае са сваёй камандай нябожчыкаў з сутарэнняў. Ёсць, аказваецца, у яго каманда, 2 археолагаў і 1 самавук-краязнавец, гэткі ж шаленцы на гістарычнай глебе, як і ён. Варта гукнуць, усё пакідаюць і памчацца ці старую сядзібу ратаваць, ці гарадзішча раскопваць. Ну і студэнты ёсць на падхваце, змена маладая старых фанатаў. Значыць, ён можа там і заначаваць. Калі да радавых таямніцаў дойдзе, на ўсё забудзецца, хоць бы яшчэ ў якую зваду з калантаем не патрапіў. Думка, што нягодніка Варановіча яна, магчыма, сёння не сустрэне і не зможа падрабязна растлумачыць, як яго ненавідзець і чаму, раптам сапсула Асі ўвесь настрой, аж да слёз. «Прывітанне, паненцы!» У вестыбюлі пад рэкламнымі плакатамі выданняў «Сокала Прынта» стаяў Вячка. З гэткай жа драпежнай усмешкай у чорнай джинсавай куртцы, з заплечнікам, з якога тырчэла сіняя тэчка. Ася адчула, што чырванее, і хуценька папыталася, спрабуючы схаваць няёмкасць. «Ну, як ты дабраўся?» «Нармалёва», Скрыніч працягваў усміхацца, але Асі падалося, што ў ягонай усмешцы не болей весялосці, чым на шкле поўсці. «А ты як даехала?» «Таксама нармальна». Ася шчыра спадзявалася, што голас яе гучыць як заўсёды. «Нармальна?» – выскаліўся Вячка і раптам схапіў яе за руку, аж балюча стала. «Я табе ўсю ноч тэлефанаваў, нават сваякам тваім. Няма, кажуць, Асі. Думаў, прыехала, спіш, раніцай хацеў цябе на працу правесці. Няма. Корб Варановіч таксама слухаўку не бярэ, паскуда. Дзе ты была?» Арсенія асцярожна вызваліла руку. «А чаму ты лічыш, што маеш права мяне дапытваць? Я ўжо вялікая дзяўчынка. Якая табе справа, дзе я была?» Скрыніч закінуў чарнавалосую галаву, нібыта сабраўся завыць, але раптам засмяяўся. Сухавата, няшчыра, але ўсё-ткі цяпер ён быў болей падобны да звычайнага цынічна-вясёлага Вячкі. «Ну, мне ж трэба праверыць, ці ўспраўджваецца тое, што я напісаў пра сваіх герояў. Памятаеш, я абяцаў, што мы пражывём дакладна ўвесь мой новы раман». Вячка дастаў з заплечніка сінюю пластыкавую тэчку, тузануў гумку, знайшоў патрэбны аркуш. Яе проста пацягнула да гэтага немаладога, ненавіснага чалавека нейкая неадольная сіла. Іх пацалунак менш за ўсё быў падобны да рамантычнага пацалунку закаханых. Калі б яшчэ яна магла зазірнуць у гэтую хвілю ў ягоныя халодныя, разважлівыя вочы, дык удалося б утрымацца на краі прорвы, зразумець, што для яго яна усяго толькі маладзенькая дурнічка, чарговы аб'ект жывёльнай жарсці, якую ён так умела абуджаў у нявопытных дзяўчатак. У Арсеніі пацямнела ўваччу ад гневу. Яна рванула з Вячкавых рук паперу, скамячыла, кінула. «Перастань! Даніла, калі б пачытаў, цябе б зараз праз акно выкінуў». «Значыць, праўда?» Вусны Вячкавы дарэмна спрабавалі скласціся ва ўсмешку. «Ён для цябе ўжо Даніла? Вось яна моц пісьменніцкага ўяўлення. Усё па плане». «Ты што, хочаш сказаць, што спланаваў, каб я і Корб Варановіч?» Ася захлынулася ад абурэння. «Не я спланаваў. Кніга», урачыста абвясціў Вячка. «Куды ж ты магла падзецца ад свайго кону?» А Даніла таксама гаварыў пра кон. І Ася зусім бы паверыла ў гэты блёкат, у сваю марыянеткавую асуджанасць, калі б у Скрыніча не дрыжэлі вусны, не плёскаўся на дне зялёных вачэй боль, калі б той самы боль не хаваўся за блазенскім тонам. Ды аўтар фэнтэзі нават схуднеў за гэтую ноч, твар выснажыўся, як ад смяротнай пакуты. «Ты што, пешкі да Мінска дабіраўся?» Вырвалася ў Асі з нечаканай шкадобай, і вочы Скрыніча адразу ўспыхнулі. Шкадаванне – найвялікшая абраза для таго, хто хоча быць пераможцам. «Ну чаму пешкі? На рыжскай фуры з марожанай рыбай даехаў як пан. Не разам з рыбай, вядома, а ў кабіне з кіроўцам. Байкамі пра зданні беларускіх дарог расплаціўся. Напрыклад, пра Міколку паравоза. Стаіць сабе такі хлопчык ноччу ля дарогі і паказвае голую дупу ўсім машынам, што едуць з захаду. А як машына параўняецца з тым месцам, няма нікога. Толькі на асфальце белай крэйдай роспіс Міхася Ленькова. Эдмундаўсу, кіроўцу, дужа гісторыя спадабалася». Скрыніч відавочна змог суняць свае псіхі на сёння. Што ж, нават плябанскія млыны, ад якіх няміга стагоддзямі разлівалася, аднойчы знеслі. Наконт маладзенькіх дурнічак, гэта я пажартаваў. Прабач, заносіць часам. А папярэдні раздзел пра 38 год чытала? Я табе на мыла скінуў. Арсенія вырашыла прыняць люльку міра з пісьменніцкіх рук. «Не, прабач, не да таго было». І зноў пачырванела. Ну так, да звязды ёй было.
І яшчэ не да адной звязды. Тады пайшлі ў кавярню. Ты ж, як я зразумеў па тваім выглядзе, быццам верабей, які гругана задзёб, сёння прынамсі на працу вяртацца не збіраешся. Пачытаеш, а тады рушым у Ройна. Думаеш, я ўпушчу паглядзець, што там наш гісторык выкапае. На гэты выпадак нават машыну пазычыў у сябра. Вячка ўрачыста пакруціў на пальцы ключы. У геніяльных пісьменнікаў свае перавагі. Можна не купляць уласнай машыны, пакуль ёсць багатыя адданыя прыхільнікі. Уройна! Значыць, Ася хутка ўбачыць Данілу, які, вядома, зноў напусціць на сябе фанабэрыю, а яна абліе яго пагардай і расцвеліць і давядзе да тэмпературы вадкага металу, бо цяпер выдатна ведае, што пад абалонкай ганарыстага волата жыве безабаронны даверлівы дзіцёнак, які прагне любові і прагне аддаваць сваю любоў, нават калі ведае, што не варта. Відаць, Асіны спадзяванні адбіліся на твары. «З'еш лімон», – груба буркатнуў Вячка, павярнуўся і пайшоў да выхаду прыгорблены, хударлявы, напяты. Арсенія толькі на вуліцы, ідучы за ім да сіняга, амаль новенькага Рено, зразумела, што значыць ягоная рэпліка, і са спазненнем разлавалася. Раўнуе? От мужчыны, трэба кожнаму пачувацца адзіным пеўнем на двары. У кавярні яны занялі самы кутні столік, аддзелены ад залы стылізаванай пад сцяну сярэднявечнага замка перагародкай. Свечка палала ў каваным падсвечніку, адкідаючы цені, падобныя да зубцоў каралеўскай кароны. Вячка замовіў 2 кавы латэ. Ведаеш, мяне заўсёды нервуе, калі бачу, як нашыя міфы замяшчаюцца іншакультурнымі. Вось як называецца гэтая кавярня? 3 багатыря. Чаму багатырі? Чаму не рыцары? Людзі нашыя, калі ўяўляюць сваё мінулае, думаюць пра церамы і баярскія шапкі. Каб не Пётр I, у нас бы дасюль каптаны з доўгімі рукавамі насілі ды сарафаны з какошнікамі. А тое, што калі ў Масковіі быў Пётр I, у нас быў Жыгімонт, і ніякіх церамаў і баяраў ужо і ўявіць не могуць, што і ў Менску, і ў Гародні, і ў Нясвіжы яшчэ да таго, як Пётр пачаў рэфармаваць сваіх русічаў, насілі пудраныя парыкі, ладзілі балі і філасофскія дыспуты, біліся на шаблях па дуэльным кодексе і ўчынялі маскарады. Арсенія тужліва лізнула смачную белую пенку з лыжкі. Вячка зноў сеўся на ўлюбёнага дрыганта і ляцеў над верасовай пусткаю, аж туман з-пад капытоў курэў. Але ж і Корб Варановіч з таго самага куста. Няўжо ён таксама на сняданак і вячэру пачне чытаць лекцыі? А Вячка гаварыў ліхаманкава, быццам нешта сам у сабе загаворваў, замаўляў хваробу. А параўнаць Грунвальдскую бітву з лядовым пабоішчам – гэта ж смех! У бітве на Дубровінскім полі 40 000 крыжакоў забілі і яшчэ 15 000 у палон узялі. А Александр Неўскі, названы брат сына татарскага хана, на Няве разбіў усяго 5 000 шведаў. У знакамітым лядовым пабоішчы з абодвух бакоў білася 25 000 вояў, у 10 разоў меней, чым пад Грунвальдам. 400 нямецкіх рыцараў забілі, 50 узялі ў палон. Лакальныя бойкі, якія не мелі вялікага гістарычнага значэння. Але цяпер Александра Неўскага ведаюць усе, у школе вучаць, а пра Грунвальд браткам-беларусам трэба яшчэ даводзіць, што меў да нас дачыненне і ўвогуле нешта значыць. Так што нам трэба вучыцца, як ствараць уласныя міфы. Нават што ёсць, раскруціць не можам. Алёша Паповіч, Дабрыня Нікіціч, разумееш? Вячка нарэшце выгаварыўся і усміхнуўся амаль жаласна. Добра, ты пакуль чытай, а я пакурыць схаджу. А Даніла не курыць, мімаволі падумала Ася і адразу ж зазлавала на сябе за гэтую зацыкленасць. Нешта пачала ў думках звязваць сваё жыццё з гісторыкам. З чаго б то? А хутка не магла думаць ні пра што болей, акрым лёсаў іхніх прадзедаў. Ані слова пакоры, ані намёку на згоду. Хай робяць з ім, што хочуць. Апошнія радкі расплываліся ў вачах ад слёз. Ася апусціла галаву на стол, паўзверх аркушаў, не ў змозе назіраць гламурнае начынне кавярні, бо ўяўленне давала зусім іншыя малюнкі, на якіх людзі з прастрэленымі патыліцамі валіліся ў ямы. Няўжо так і было? А гэтыя жорсткія словы аднаго з герояў пра ўзаемнае прыцягненне Вяжэвічаў і Корб Варановічаў і абавязковую здраду, зямля ў курапатах, вось што з'яднала іх лёсы. Ася ўсхліпнула і агледзелася. Вячка яшчэ не вярнуўся, але які ж ён таленавіты. Так пісаць, такое пра сябе прапусціць. Ды ёй, звычайнай шараговай дзяўчынёсе, трэба з яго парушынкі здзімаць, кілімам слацца, а ён з-за яе яшчэ перажывае.
Любая іншая зараз песня б спявала ад радасці, што стала музай такога пісьменніка, што, магчыма, ён падорыць ёй сваё каханне. Корб Варановіч жа гаварыў пра гэта. Скрыніч, нібы пачуў яе думкі, паказаўся між столікаў, усеўся, ганарліва адкінуўшы доўгую цёмную грыўку. Ад яго чамусьці пахла не тытунём, а дажджом і палыном, як ад ваўкалака. Ася пастаралася ўкласці ў пагляд усё захапленне і раскайванне ва ўласных паводзінах. Гэта выдатна! Вячка, нават не стараючыся схаваць задавальненне, хітнуў галавою, як антычны бог. Зразумела, выдатна. Выбітна, я сказаў бы. Больш за тое, знойдзецца аж 20 чалавек, якія гэта пачытаюць і захопяцца. З іх яшчэ 10 не пабаяцца ўслых пахваліць. Астатніх жаба задушыць, бо яны таксама літаратары. З 10 смелых выявяцца 2 крытыкі, якія нешта напішуць пра мой раман. І я магу назваць прозвішчы гэтых крытыкаў проста цяпер. Ася разгубілася ад такога самабічавання. Ну навошта ты перабольшваеш? Твае раманы чытаюцца тысячамі. Людзі зараз нічога з таго, што напружвае, не чытаюць. Тым болей ім улом чытаць па-беларуску. Думаеш, студэнты, што мяне хваляць, паглыналі вачыма мае кніжкі? Яны проста чулі, што, каб быць прасунутым, трэба мяне хваліць. Вось і ўсё. Я, як і мае калегі, пішу вялікую прорву, спадзяючыся, што ў ёй акажацца дно і нехта асабліва цікаўны калісьці пасвеціць туды ліхтарыкам. Ці выпадкова ўваліцца. Як ты ў Ройнаўскую царкву. Арсенія адразу ўспомніла, што зараз у тым сутарэнні шчыруе яе каханак, жаніх, блёкат адной ночы, і што ў яе ёсць шанец хутка з ім пабачыцца, дакрануцца. Не трэба было так доўга манашкай жыць, насмешна прагаварыў нехта нядобры ў свядомасці. Шалёная сумесь нянавісці і прыцягнення зноў ударыла ў галаву. Вячка, які зноў пазмрачнеў, назіраючы за зменамі асінага настрою, кінуў на стол грошы. Усё, паехалі, а то дні цяпер кароткія. Восень з літасцівілася прыўзняць шчыльны шэры вэлюм і зірнула цёмна-сінімі халоднымі вачыма на маленькія хаты, крыты бляхай сядзібны дом з белымі калонамі і голае поле, пасярод якога стаяў невялікі намёт, і важдаліся людзі з дзіўным, не зусім сельскагаспадарчым рыштункам. Вячка пад'ехаў як бліжэй, машына незадаволена падскоквала на барознах, прытармазіў ля старэнькага чорнага джыпа, на якім падобна прыехала варановічаўская каманда. «Усё, вылазь!» Арсенія выскачыла з рыно. Яшчэ з машыны яна заўважыла сярод іншых плячыстую постаць у скураной курцы са скураным шлемам кепуркай на попельных непаслухмяных валасах. Яна доўга пракручвала ў галаве сцэнар іх цяперашняй сустрэчы. Забяспечыць абыякавы выгляд, падысці няспешна, бо графчык, вядома, напусціць на сябе важнасці, можа і поглядам не адорыць. Ад уяўленага халоднага выразу на ягоным твары ў Асі загадзя сціскалася сэрца. А ён узяў і адразу падбег да яе. І яна таксама, аказваецца, ужо бегла яму насустрач. Пацалаваў, прагна, моцна, адарваўшы ад зямлі, адчаго галава проста пайшла кругам. Паставіў перад сабой, зірнуў строга, як выхавацелька. «Чаму без шапкі? Мазгі сагрэліся? Вецер жа!» Насунуў ёй на галаву свой скураны шлем. «Маці маіх будучых дзяцей павінна быць здаровай!» Няўважна кінуў некуды за Асіну спіну. «Добры дзень, спадар Скрыніч!» І павёў ашалелую дзяўчыну, прыабняўшы да калегаў. «Пайшлі знаёміцца. Паўло, Віталь, Алесь, гэта Арсенія Вяжэвіч, літаратарка і мая невеста». А ён у гэтым увесь, ніякай маскіроўкі, намёкаў, нюансаў, пастанавіў нешта шляхціц, так і будзе. Археолагі рук Асі не падавалі, бо ўпэцканыя былі, але ўсміхаліся ёй ад душы, не хаваючы зацікаўленасці. Ася ад разгубленасці не надта запомніла, як яго звалі, хто якія кампліменты ў ейны адрас казаў. Аднаго, барадатага дзядзьку ў ватоўцы па прозвішчы Калюшка, яна ведала, бываў на літаратарскіх тусоўках, артыкулы друкуе часта. Словы пра «не збіраюся замуж» прагучэлі б тут дурным какетствам, і Ася змаўчала. Тым болей было чым заняць увагу. Вакол, на цыратах, расстеленых на зямлі, красаваліся ў адмысловым парадку раскладзены экспанаты сутарэння. Стрэльбы, пісталеты, спражкі, нагруднай крыжы ды іншае. На цэлы музей хопіць. Маладзён з цёмнымі валасамі, забранымі ў куртаты хвосцік, старанна фатаграфаваў усё, худзенькая дзяўчынка ў хакі занатоўвала. Ася здрыганулася. Справа ляжала 6 вялікіх скруткаў з чорнай цыраты.
Перавяла позірк на корб Варановіча. Той сумна хітнуў галавой. Так, гэта яны, жаўнеры з атрада Карыбутовіча. Я дамовіўся са святарамі, заўтра зладзім адпяванне. 3 каталікоў, 2 праваслаўных, 1 юдэй. Рабіна цяжкавата знайсці, але нібыта атрымаецца. Арсенія са здзіўленнем зірнула на Данілу, а яна думала, ён такі ўцаркоўлены ў праваслаўе, што іншай веры не прызнае. Даніла адгадаў яе думкі. Так, я праваслаўны, ад прадзедаў, і веры сваёй не здраджу, але галоўны боскі дар чалавеку – свабода, сапраўдная, боганатхнёная. І калі Гасподзь паважае нашую волю, чаму мы павінны пагарджаць волю бліжніх? Усе добрыя справы рабіліся з праўдзівай вераю, а гнюсныя – ад фанатызму. На гэтай зямлі не павінна ўціскацца нічыя вера. Побач ушчаўся захоплены гуд, праца прыпынілася, чытачы пазналі вялікага пісьменніка Вячку Скрыніча. А паколькі ў гісторыкаў былі за аўтарам гістарычнага фэнтэзі свае рахункі, завіравала дыскусія. Ты абедала? Корб Варановіч, падобна, не перабольшваў пра сваю адказнасць за Асю, апякуючыся ёю, нібы заўсёды так рабіў. Што ела? Арсенія сумленна паўспамінала. Каву, латэ? Ну так, спадар геній спраўджвае запавет Сірано да Бержерака наконт таго, што абед паэта 2 вінаградзінкі. Пайшлі. Корб Варановіч прывёў Арсенію ў намёт, дзе былі састаўленыя нейкія скрыні, грувасціліся заплечнікі і вопратка, бо спрактыкаваныя экспедытары, вядома, змянілі красоўкі ды скуранкі на гумовікі і балоневыя курткі. Гісторык усадзіў нявесту на нейкую скрынку і ўсунуў ёй у рукі вялізную канапку, сапраўдную канапішчу з батона, вяндліны і свежага агурка. Чакай, тут тэрмас быў з гарбатай. Вось, трымай, не апячыся. Арсенія паслухмяна спажывала палявую ежу і спрабавала асэнсаваць, што з ёй адбываецца. Тыран і дэспат сядзеў побач і пільна, проста з жарсцю вывучаў пажаўцелыя паперы, аж захацелася вярнуць ягоную ўвагу да сваёй персоны. Цікавае, што знайшлі? І галавы не падняў. Так, а пра таямніцу роду Корб Варановічаў? І пра яе. Зараз спусцімся разам, паглядзіш. А Калантая не сустрэў? Не адарваўся ад улюбёных папер. Сустрэў. Пасварыліся? У адказ няўважнае мыканне. Нехта казаў пра шкоду фанатызму. Я з Сокала прынта звольнілася. Увечары куплю шампанскае, адзначым. І зноў чытае. А Анжэла тэлефанавала? Тэлефанавала. Спявала арыю Керубіна. Папрасіла купіць 3 апельсіны. Корб Варановіч нарэшце падняў на Арсенію насмешны погляд. Не падабаецца? Што ж, такі да мяне даважак, амбітная вар'ятка з асацыяльным ладам жыцця. У многіх ёсць няеклыя сваякі, а я не кідаю бліжніх у бядзе, нават калі гэта напружвае. Ты яе кахаў? Ася змрочна запхнула ў сябе апошні кавалак канапкі. Кахаў, вядома, легкаважна адказаў гісторык. Не, паненка, нават і не прасі, каб я параўноўваў пачуцці да яе і да цябе. Каханне заўсёды непаўторнае. Значыць, ты што, і мяне кахаеш? Злыдзень з'едліва усміхнуўся. Што значыць і мяне? Я не разменьваюся, а часам хочацца цябе прыдушыць. І ўсяго толькі пасунуўся да Асі і правёў рукою па яе шыі. Пяшчотна. І ўсяго толькі паглядзеў ёй у вочы. Калі мужчына так глядзіць на дзяўчыну, у той непазбежна ўзнікае жаданне загадаць яму нешта страшнае і неверагодна цяжкое, бо ясна, што пакорліва пабяжыць выконваць. А толькі учора яны сядзелі ў сутарэнні, ў цемры, і яна баялася прыхінуцца да яго. Смачна есці. Пахмурны, як восень Вячка, які нарэшце вырваўся з чэпкіх рук навукоўцаў, зазіраў у намёт. Трэба ж, у вас, Даніла Раманович, на схіле жыцця матрыманіяльныя планы намаляваліся. Усё упёрліся рогамі ў адныя вароты. Ася ўскочыла. Вячаслаў, гэта нашая справа. Да таго ж яшчэ нічога не вырашана. А, па-мойму, усё вырашана, фанабэраста прамовіў граф і фірменным жэстам адкінуў галаву. Так і напішыце ў новым раздзеле рамана, спадар Скрыніч. А Люціна Петроўна, здаецца, прыняла Асю за вашу дачку? З няшчырай усмешкай прамовіў Скрыніч. Корб Варановіч выпрастаўся, як спружына. Думаю, не варта шумець на вачах дзяўчыны. Давайте адыдземся. Божа, класічны варыянт 2 падлеткаў на падпітку. Давай выйдзем пагаворым. Даніла сурова кінуў Асі. Сядзі, не высоўвайся, усё нармалёва. І пайшлі.
Двубой? У чыстым полі? На вачах вучонай публікі? Ася, вядома, высунулася паназіраць. Дзве постаці стаялі наводдаль і нешта адно аднаму даводзілі. Не біліся, што нават трохі расчаравала Арсенію. Згодна хітнулі галовамі. Вячка першы рэзка павярнуўся і пайшоў. За ім пасунуўся Корб Варановіч, нібыта несучы на плячах нябесны звод, падобна Атланту. Абодва не жадалі нічога тлумачыць Асі, і яна пачала падазраваць, што гэта па агульнай дамове, і пакуль адбылося, так бы мовіць, абмеркаванне месца двубою і зброі. Трэба сачыць за гэтымі дурнямі, каб чаго не ўтварылі. Купал падземнай царквы расчысцілі, і цяпер былі відныя фрагменты цаглянай кладкі, а ўніз ішлі дыхтоўныя металёвыя складныя драбіны, прымацаваныя ўбітымі ў кладку альпінісцкімі жалезякамі. Арсенія трохі павагалася, ці лезці ў сутарэнне, дзе перажыла такі страх. Тым болей выпадкова пачула, як археолагі заклапочана абмяркоўвалі нетрываласць канструкцыі. Маўляў, хоць бы не абрушылася тая царква. Але Корб Варановіч, як заўсёды, не раздумваючы, палез першы, і Ася, куды ж падзецца, пасунулася за сваім мужчынам, ледзь не віснучы на ім. І толькі ўнізе дадумалася спытаць, прыклаўшы даланю да ягонага боку: «Баліць?» Той накрыў яе далоньку сваёй, прыціснуў да сябе, прыслухаўся. «О, вось зараз усё зажыло, дзякуй». І, не выпускаючы яе рукі, пацягнуў за сабой. Гэта зусім не нагадывала мінулы візіт. Зверху на провадзе звісала лямпачка, якую сілкаваў рухавік джыпа. Усе артэфакты старанна прыбраныя, на сценах і падлозе крэйдай зробленыя загадкавыя паметкі і інвентарызацыя. А Даніла прывёў яе да каменнага алтара. Перахрысціўся на жалезны крыж, які вісеў на сцяне. Гісторык быў зараз вельмі сур'ёзны, нават урачысты, і Ася мімаволі пачала пранікацца. А ён дастаў скрутак, разгарнуў, збліснула старое срэбра, градавы кубак, рассечаны напалам і з'яднаны. Корб Варановіч ціха паставіў яго ў ямінку ў цэнтры каменя. «Не ведаю, што менавіта хацелі продкі. Чыёй крывёй трэба напаўняць гэты посуд, але хоць часткова выканаю». Яны пастаялі, было ціха-ціха, галасы наверсе даносіліся, як з таго свету. «Ідзі сюды, чакай, памятаю тваю неадэкватную рэакцыю на нябожчыкаў. Пастарайся зараз быць мужнай. У твайго улюбёнага Юнга сказана, што ў кожным чалавеку ўжываюцца аніма і анімус, жаночая і мужчынская часткі душы. Давай, абуджай свайго анімуса». У далёкім куце, дзе знайшлі шкілет з выцягнутай да выхаду рукой, святла не хапала, і Корб Варановіч уключыў ліхтар. У каменнай падлозе зеўраў чорны прастакутнік. Адну пліту сунулі, а ўнізе, у глыбіні, бачылася... Так, яшчэ адзін шкілет, са складзенымі на грудзях рукамі і шасціканцовым залатым крыжам, які пабліскаваў на брунатных скобах, прыкрытых лахманамі ўзорыстай тканіны. Чэрап з рэшткамі бясколерных, магчыма, калісьці попельных валасоў ахопліваў залаты абруч з гравіраваным арнаментам, падобным да скандынаўскага, з буйнымі чырвонымі камянямі. «Юрый Корб Варановіч», прамовіў шэптам Даніла, нібы баяўся пабудзіць продка нябожчыка. «І залатая карона. Спецыяльна хацеў табе паказаць. Замураваны князь. Мы пакуль не чапалі. Самая каштоўная знаходка. Заўтра прыедзе прафесар Сымон Антонович Прымач з прадстаўнікамі гістарычнага музея. Дужа прасілі, каб усё заставалася як ёсць. Толькі вось гэта я ўсё-ткі забяру». Гісторык стаў на калені, нахіліўся і асцярожна выцягнуў з каменнай труны цяжкі скураны скрутак. «Думаю, гэта тое, што ён хацеў бы мне перадаць. Там унутры металічны футарал, а ў ім павінны быць паперы, і я хацеў бы іх прачытаць першым. На, патрымай ліхтарык і гэты скрутак. Адыдзіся». Корб Варановіч сілай піхнуў пліту, яна на дзіва сунулася, нібыта на нейкім механізме, і са злавесным грукатам упала на ранейшае месца. «Бачыш, зроблена так, каб адзін чалавек мог адкрыць, нават не самы моцны. Таму зараз учынім так». Даніла прывалок некалькі камянёў, наваліў на надмагілле продка, так што ніхто б не западозрыў, што ўнізе нешта ёсць. «Ну вось», задаволена прагаварыў гісторык, «а то яшчэ залезе хто. Зараз кіношнікі прыедуць на вячэрнюю натуру. А на што нам лішнія цікаўныя вочы, асабліва клантаюскія? Так што мы дамовіліся, а чацвёрты збіраем манаткі, каб увагі не прыцягваць. А, забыўся, хадзі сюды. Мы ж учора так і не скарысталіся прыцемкамі і тэт-а-тэтам». «Ты просто нягоднік і блюзнер!» «Несумненна».
Наверсе і праўда зборы ішлі поўным ходам. Двое археолагаў збіраліся заначаваць у Аляўціны Пятроўны, астатнія адпраўляліся на ноч да хаты. Вячка стаяў ля свайго рыно, сунуўшы рукі ў кішэні курткі, і вывучаў блакітныя астраўкі ў шэрым беларускім моры, якое ў беларусаў над галавой. Намёт, скрыні, рыдлёўкі, усё ўжо было пагружанае ў джып. Страшныя скруткі з чорнай цыраты таксама зніклі. Затое цяпер у машыну, акрамя кіроўцы, ніхто б не ўсунуўся. Скрыніч прапанаваў чаўночны метад. 4 падкіне да шашы, потым вернецца па іншых. Да яго адразу падселі худзенькая студэнтачка і хвастаты фатограф, прычым студэнтачка пастаралася ўладкавацца на пярэднім сядзенні. «А ты, Ася?» – звярнуўся Скрыніч да дзяўчыны нібыта абыякава. «Мы пазней», – адказала Арсеній, якой дужа не хацелася зноў апынацца поруч з 2 пераклінутымі мужчынамі. «Як хочаш». Вячка зачыніў дзверы і скрануў з месца сваё рыно так злосна, што тармазы віскатнулі, як коткі. Ася і яе Леў няспешна ішлі за іншымі, якія далікатна перагналі парачку. Пад нагамі было ўжо не поле, а гравійка. Час ад часу замест каменчыкаў траплялася патрушчаная надрус керамічная плітка, стракатая, як крылы матылёў. А ля дома з белымі калонамі пачыналася знаёмая мітусня. Патрыятычны фільм пра вайну працягваў нараджацца, пакутліва і натхнёна. Масоўка віравала, як патрывожаны мурашнік. Узмоцненыя мікрафонамі галасы аддавалі загады зрабіць устрывожаныя твары, азірацца на гукі выбухаў і ні ў якім разе не глядзець у камеру. Адзін раз пачуўся і вісклівы голас Калантая, ад якога Корб Варановіч скрывіўся, як ад няспелай ажыны ў роце. А потым гісторык бы спатыкнуўся, пачаў ліхаманкава корпацца ў заплечніку. «Слухай, мы там кубак пакінулі. Вось я асёл! А раптам ноччу ўсё-ткі хто залезе. Мы ж і драбіны не дасталі. Ты ідзі з усімі, а я збегаю, хутка даганю». Ася незадаволена зморшчылася. Цалавацца над княскімі магіламі не трэба, тады і правала ў памяці менш здарацца будзе. Праўда, было хвалююча. «Не затрымлівайся толькі». Даніла сунуў ёй цяжкі заплечнік, лёгка пацалаваў у лоб і пабег. Паколькі вячэрнія і ранішнія прабежкі ад часоў вундэркінства заставаліся для яго святым рытуалам, гісторык быў у добрай бягунскай форме і мусіў справіцца сапраўды хутка. Ася трохі паглядзела яму ўслед і пацягнулася даганяць археолагаў. Над галавой пачуліся хрыплыя крыкі, якія нібыта сыпаліся на зямлю бруднымі камякамі. Вяжэвіч задрала галаву. У небе кружлялі сотні, а можа тысячы чорных сілуэтаў, быццам машката. Выпісвалі адным ім вядомыя руны між зямлёю і аблокамі, нібыта рабілі замову на гэтую няшчасную краіну. Гракі, крумкачы, галкі, вароны. Як гарадская дзяўчынёха, Арсенія ў такіх тонкасцях не разбіралася. Метраў праз 100 яна азірнулася. Корб Варановіч, ейны патомны вораг, знікаў у зямлі. Потым азірнулася яшчэ раз. Роўнае поле, як нікога не было. Аж неяк непамысна. Ды што граф так заваждаўся пад зямлёй, на магілу продка медытуе? «Увага! Матор!» данеслася ад сядзібы, і раптам пачуўся моцны выбух. Ася не давала веры вачам. Непадалёк ад таго месца, дзе знаходзіўся падземны храм, асядаў фантан зямлі. І зноў падняўся такі ж фантан. Нешта глуха грукнула, яшчэ і яшчэ, пад нагамі скалынулася зямля. Вядома, гэта была бутафорыя. Вядома, ніхто ў нікога тут насамрэч не страляў, але сэрца сціснула ледзяная рука жаху. Учора ж ад такіх бутафорскіх выбухаў абрушыўся купал царквы. Відаць, устрывожылася не толькі Ася. Барадаты археолаг у ватоўцы сарваўся з месца і пабег, як шалёны, да сядзібы, зрываючы голас крыкам: «Стойце! Спыніцеся! Там чалавек!» А Ася рванула туды, дзе застаўся Даніла. За ёй таксама нехта бег, абганяючы, благаючы. Вось зараз насустрач выйдзе плячыстая постаць, іранічны нізкі голас папытаецца, што за паніку ўчынілі. Каб яе не ўтрымалі за куртку, Ася б кульнулася ўніз. Там, дзе хавалася падземная царква, зямля прасела, утварыўшы вялізную яміну. Акуратны такі кратар. На рыхлай паверхні ні знаку, толькі там-сям раскіданыя кавалкі цэглы. Нехта побач пачаў разгублена са слязьмі лаяцца, і гэта было горш за смяротны прысуд. Арсенія проста ўпала на калені і глядзела на свежую магілу свайго новага, няспраўджанага жыцця. Чорныя птушкі раіліся ў небе, як пякельныя пчолы. Раздзел 13.
Агонь навагодняга балю. Колькі разоў гэты горад знішчаўся амаль цалкам. Яго нішчылі татары, шведы і маскоўцы, пажары, паводкі і пошасці, а ён аднаўляўся. Аднаўляўся ён і цяпер, пасля чарговай ваеннай навалы. Людзі, як мурашкі, карпатліва разбіралі па каменчыку завалы, ладзілі трамвайныя шляхі і лініі электраперадач. Ніякая галеча не магла зменшыць радасці ад таго, што настала вялікая перамога, што нелюдская вайна скончаная, і жыццё чалавечае нарэшце набывае каштоўнасць. Вярталіся надзеі і святы. Новы 1946 год рыхтаваліся адзначыць як мага пышна. Толькі старыя памяталі, што калісьці ў праваслаўных гэта быў час каляднага посту, і да Раства Хрыстова, каляднай вячэры і падарункаў ад святога Мікалая заставаўся цэлы тыдзень, а каталікі ўжо тыдзень як тую калядную вячэру з'елі. Цяпер ёлкі, прыкрашаныя на вершалінах чырвонымі зоркамі, ставіліся па ўсёй краіне менавіта ў гонар Новага года. У вызваленай сталіцы Беларусі самы пышны, самы вялікі баль мусіў адбыцца ў клубе магутнай арганізацыі, якая аддана змагалася з ворагамі народа, нямецкімі шпіёнамі і імперыялістычнымі дыверсантамі ўсіх масцей. 3 студзеня ў клуб імя Дзяржынскага на плошчы Свабоды былі запрошаныя 500 лепшых вучняў горада і лепшыя настаўнікі. Якая бойка адбывалася за тыя запрашальнікі, колькі інтрыгаў закруцілася, колькі слёзаў пралілося. Расказвалі легенды пра незвычайныя падарункі, пачастункі, якія чакаюць шчасліўчыкаў. Па ўсім Мінску шылі пышныя сукенкі, хто з атласу і крыбдышыну, а хто і з партьераў ці на крухмаленай марлі. Нехта здабываў для танцаў на паркеце лакавыя лодачкі з саюзніцкай дапамогі, а нехта падфарбоўваў самаробныя парусінавыя туфлі на пяньковых падэшвах. Гэта мусіла быць адмысловае савецкае свята. Настаўніца беларускай мовы і літаратуры Мінскай сярэдняй школы нумар 3 не атрымала запрашэння на гэтую вечарыну. Не таму, што яна была не самай лепшай настаўніцай, але акрамя педагагічных якасцяў улічвалася шмат што. Членства ў партыі, удзел у грамадскім жыцці, а яшчэ ці быў пад акупацыяй, ці ўдзельнічаў у партызанскім і падпольным руху, ці няма падазроных сувязяў. Пад акупацыяй жанчыне давялося пабываць, але нічым яна сябе не запляміла. У вёсцы ў цёткі давялося перажыць нашчасце карнікаў, ледзь уратавала сябе і малую дачку ад смерці ў падпаленай адрыне, у якую фашысты сагналі жыхароў. Потым партызанскі атрад, праца настаўніцы ў лясной школцы, удзел у баявых дзеяннях. Гэта дало права пасля вызвалення атрымаць пакой у камуналцы падвальнага паверха шыкоўнага дома на вуліцы Горкага, дзе жылі вядомыя пісьменнікі, толькі тыя, зразумела, не ў падвале, і выкладаць у прэстыжнай гарадской школе. Але жанчына мела пляму ў біяграфіі. Яе муж яшчэ да вайны быў расстраляны як нацыянал-фашыст і агент польскай дэфензівы. Таму настаўніцу ніколі не пасылалі на злёты і з'езды перадавікоў адукацыі, і білетаў на імпрэзы, падобныя гэтай у клубе Дзяржынскага, ёй не прызначалася. А яна не пайшла б і сама. Не хацела сустракаць людзей з магутнай канторы, увогуле зноў мець хоць нейкае дачыненне з нкусам. І дачку сваю яна б не пусціла. Але Ірынка, лепшая вучаніца харэаграфічнай вучэльні, якая чынілася ў Мінску ў год перамогі, будучая зорка савецкага балета. Каму трэба, ведаюць, хто яе бацька, якога яна сама не памятае, але паблажліва дазволілі станчыць разам з іншымі навучэнкамі на ўрачыстым навагоднім бале. А сукенку, пышную, як дзявочы сон, Ірынка шыла сабе сама, так ужо любіць уборы майстраваць. Відаць, намарылася ў сваім страшэнным дзяцінстве пра прыгожай сукенкі. Настаўніца стамлёна адсунула стос сшыткаў. Магла б не правяраць, вакацыі, але хацела наступную чвэрць пачаць з разбору хатніх сачыненняў пра любімага героя беларускай літаратуры, якія папрасіла здаць на апошнім уроку. Дзеці стараліся, прыкрашалі аркушыкі малюнкамі, адзін хлопчык напісаў нават у вершах пра героя з метрака Бядулі, прыгоннага генія Салаўя. Да таго ж, звыклая праца дапамагае скараціць чаканне, прыгасіць незразумелую трывогу. Жанчына вызірнула ў акно, дзеля чаго давялося стаць на зэдлік, бо ў падвальным паверсе яно месцілася пад самай столлю. Настаўніца была яшчэ дастаткова маладая і прыгожая, зграбная постаць, твар з правільнымі рысамі, цёмныя бровы ў разлёт,
Вялізныя блакітныя вочы, вакол якіх толькі зблізку можна было ўгледзець сетку дробных зморшчын, ды і сівізна ў залатых косах, укладзеных каронай вакол галавы, незаўважная. «Ты ў мяне як актрыса», – часта з гонарам гаварыла Ірынка, худенькая, але жвавая і прухкая, нібы маладая казуля. «Калі ж яна вернецца? Палітончык, як кажуць, ветрам падшыты. Хоць бы не пацягнулася, натхнёная святам па вуліцах блукаць». Відаць, феерверкі пачалі пускаць, неба ажно асвятлілася над плошчай Свабоды. Жанчына ўздыхнула і хацела ўжо злазіць на падлогу, але за акном пачулася сірэна. Праехала пажарная машына. Яшчэ адна. Міліцыя, устрывожаныя людскія галасы. Нехта прабег туды, дзе ззяла святочнымі сполыскамі неба. Святочнымі? Настаўніца кінулася ў вітальню, ускінула футра цыгейку, пуховую хустку. Людзей на вуліцах рабілася ўсё больш, яны беглі за оперны тэатр у бок плошчы. Усё часцей гучэла: «Пажар, пажар, дом культуры загарэўся». Там было пекла, як у вайну. Сыпаліся іскры, нешта трашчала, выбухала, валіў чорны дым. З вокнаў высоўваліся языкі полымя і дзеці, якія крычалі, прасілі дапамогі. Пышныя спадніцы, гэтак любоўна пашытыя матулямі і бабулямі, ўспыхвалі, як фанцікі. Нехта выкідваўся ўніз, кагосьці паспявалі злавіць на расцягнутыя шынялі. Мароз быў такі, што аблітыя вадой выратаваныя рызыкавалі зараз жа памерці ад ахаладжэння. Пад вокнамі клуба мітусіліся роспачныя людзі, выкрыкваючы імёны сваіх дзяцей. Настаўніца таксама бегала і крычала: «Ірына! Ірачка! Божа мой, ды ці ёсць ты, зберагла дачку ад спецдамоў для дзяцей ворага народа, ад фашысцкіх карнікаў, ад голаду там, у лесе, каб страціць цяпер, у мірны час, на навагоднім свяце. Алесь, любы, даруй! Ірачка! Мама!» Настаўніца кінулася на родны голас, раштурхоўваючы людзей. «Ірачка, я тут!» Высокі ваенны ў шынялі нёс на руках дзяўчынку. Жанчына кінулася да яе. «Асцярожна! Яна абгарэла, асабліва ногі!» Задыханы і хрыпла прамовіў вайсковец і азірнуўся ў пошуках дапамогі, бо яго захістала. «Дзе ж дактары? Хуткая дапамога! Яе трэба ў бальніцу!» «Мамачка, як балюча!» Плакала Ірынка, і жанчына скінула з сябе футра, разаслала на снезе. «Кладзіце яе сюды!» Ваенны асцярожна паклаў юную балярыну на футра і сам са стогнам сеў побач, проста на снег цяжка перхаючы. Настаўніца зрывала з сябе хустку, кофту, захутвала дачку, плачучы ад неверагоднай палёгкі і ад жаху, бо ногі, цудоўныя, таленавітыя ногі яе дачкі былі спрэс ранай. «Нічога, нічога, любенькая, зараз цябе адвязуць у бальніцу, падлечаць. Будзеш танчыць лепей, чым раней». «Мама, ён нас выратаваў. Мы за сцэнай засталіся, выйсці самі не маглі, бо дэкарацыі падалі. Танечку вынес, Іну, потым па мяне вярнуўся, а я ісці не магу, бо там мне нешта ляжыць». Настаўніца схапіла вайскоўца за руку, паднесла яе да вуснаў. Той з няёмкасцю адняў руку. «Ну што вы, мы ж савецкія людзі». Ад пажару светла было, амаль як днём. Жанчына разгледзела выратаваўцу. Малады, гадоў 27, высокі ўпарты лоб, просты нос, хвалістыя валасы. Нешта было ў гэтым абліччы, што змусіла сэрца сціснуцца ад застарэлага болю. «Скажыце, прашу вас, як вас завуць?» «Павел Корп-Варанович, лейтенант артылерыі, зараз студэнт фізфака. Давучваюся». І закашляўся. Настаўніца адчула, што ў яе спынілася на хвілю сэрца. Пад горла падступілі рыданні. «Не можа быць. Яна ж па запавеце мужа спрабавала перад вайной знайсці Корп-Варановічаў, але дарэмна. Ёсць Гасподзь, ёсць воля ягоная». Ірынка заплакала ад болю. Настаўніца бездапаможна забегала, спрабуючы знайсці медыкаў, кінулася да машыны з чырвоным крыжам, але яе ўжо загрузілі так, што дзверцы не зачыняліся. «Толку не будзе, занадта шмат параненых», – прахрыпеў той, хто выратаваў Ірыну. «Чакайце, зараз трохі галавакружэнне пройдзе. Дапамагу занесці дзяўчынку, тут жа другая савецкая бальніца зусім побач». Лейтенант Корп-Варанович стаў на калені, зачарпнуў прыгаршчай снег, сілай расцёр твар, скроні, страсянуў галавой, падняўся, трохі пахістваючыся на ногі. Дыму наглытаўся. «Ну што, маленькая, адпраўляемся? Пацярпі яшчэ трохі. Як цябе завуць?» Падхапіў на рукі, панёс. Настаўніца мітусілася, паспяваючы за ім, захутваючы на хаду сваё дзіця, нешта гаворачы супакойвальнае, хаця душылі слёзы. А побач, гэтак жа на руках, неслі дзяцей, кульгалі самі ахвяры, хто мог.
Назаўтра людзі шапталіся, што, хаця ў зводках значылася 170 загінулых падчас пажару ў клубе, насамрэч іх нашмат болей. Шапталіся і пра тэрарыстычны акт, але следства зваліла ўсё на дзіцячыя штукарствы. Нібыта сын аднаго з нкусаўцаў з агнём забаўляўся. І ўвогуле няма чаго языкі распускаць, паніку разводзіць. Не было пажару на навагоднім бале. Грушаўка, замеценая снегам, нічым не адрознівалася ад звычайнай вёскі, хаця была мінскім прадмесцем, і насялялі яе самыя натуральныя гарадскія пралетарыі. Да весніцы ў аднаго з дамкоў падышла высокая жанчына ў цыгейкавым футры і белай пуховай хустцы з пакункам у руцэ. Руды веславухі сабака весела рваў ланцуг, сыплючы на някліканую госцю хрыплы брэх. З хаты выйшла таўсматая кабета, хутаючыся ў кажух. «Што вам?» «Мне Марыну Паўлаўну Варановіч», – адказала госця. «Гэта з другога боку, прайдзіце па сцежцы. Вось тут», – патлумачыла кабета і гукнула на ланцуговага вартаўніка. «Рудзька, сціхні, вушы, далі Бог, закладае». Рудзька, аднак, заліўся брэхам яшчэ адчайней, але відаць было, што не ад злосці, а каб паскакаць, пагаразаваць. Хвост у яго круціўся, як прапелер у аэраплана. «Ціха, ціха, міленькі», – прагаварыла госця, заходзячы на двор. Сцежка, пратаптаная ад веснічак, вяла за рог хаты. Хадзілі тут, падобна, досыць часта і нават пяском пасыпалі. За рогам аказаўся яшчэ адзін ганак і дзверы, акуратна пафарбаваны ў зялёны колер, з сінімі ромбамі, якія нагадвалі скандынаўскі арнамент. Жанчына трохі памарудзіла, змагаючы хваляванне, і пастукала ў дзверы. Пачуліся крокі, груканула клямка. Гаспадыня, худзенькая невысокая жанчына з зусім сівымі валасамі, забранымі ў вузел, глядзела на госцю насцярожана запытальна. «Добрый дзень, Марына Паўлаўна. Мне трэба з вамі пагаварыць. Ваш сын нядаўна на пажары выратаваў маю дачку». Насцярожанасць знікла з вачэй гаспадыні. «Праходзьце, калі ласка». У хаце вясковага не было нічога. Нават печку нехта расфарбаваў дэкадэнцкімі сінімі вензелямі на белым фоне. Шмат кніг. На паліцах, на этажэрках, старасвецкі круглы столік, накрыты кавалкам цюлю, з вышытымі па краях рабінавымі гронкамі. Зверху на круку звісае газоўка. На стале парцалянавыя кубкі і цукарніца. У куце ля акна швейная машынка «Зінгер». Дарэвалюцыйнае, сапраўднае багацце ў пасляваенным горадзе. «Гэта вам». Госця працягнула гаспадыні цяжкі пакунак. Тая замахала рукамі. «Нічога не возьмем, нават не думайце. Ды вы паглядзіце адразу». Марына Паўлаўна паклала падарунак на стол, разгарнула стос сініх кніжак, старых з залатым абрэзам. «Блок, поўны збор твораў. Божа мой, ад гэтага сапраўды немагчыма адмовіцца». Гаспадыня прагна разгарнула верхні томік. «О, весна, без конца и без краю, без конца и без краю мечта. Узнаю тебя, жизнь, принимаю и приветствую звоном щита». «Дзякуем, як я даўно гэтага не чытала. Паўлік таксама Блока любіць». «Гэта ад бібліятэкі майго мужа засталося», – ціха прагаварыла госця. «А вы не памятаеце мяне, Марына Паўлаўна?» Гаспадыня угледзелася ў гожы твар. «А мы раней сустракаліся?» «Так, мы прыходзілі да вас у ленінградскую кватэру на 7-й лініі, калі былі студэнтамі філфака. Я Вераніка Вяжевіч, жонка Алеся Вяжевіча». Гаспадыня паклала сіні том на іншыя, нібыта ён апёк ёй рукі. «Не думаю, што нам ёсць пра што гаварыць». Вераніка сутаргава ўздыхнула, але вачэй не апусціла. «Я прыйшла не толькі для таго, каб падзякаваць. Хаця, Ірына, гэта ўсё, што засталося ў мяне ў жыцці і даражэй за жыццё. Але я прыйшла і для таго, каб выканаць апошнюю волю вашага мужа і майго». Худенькая жанчына сціснула кулакі. Што агульнага магло быць у Апанаса з Алесем Вяжевічам? Я помню, як Апанас мне распавядаў пра цкаванне яго ва ўніверсітэце. Колькі ён перажыў. А як ваш муж з сябрамі мяне дапытваў? Я пасля вашага візіту кожны дзень чакала арышту». Вераніка Вяжевіч сцягнула хустку на плечы, сціснула яе краі. «Майго мужа расстралялі ў тым жа годзе, што і вашага. Толькі трохі пазней. Быў выпадак, калі яны апынуліся ў адной камеры. Паверце, між імі ўжо не было ранейшай варожасці. Яны паважалі адзін аднаго. Апанас Іванович распавёў Алесю адну страшную гісторыю. Папрасіў вам пераказаць. Ды Алесь, якога вызвалілі на нейкі час, вас не знайшоў. Ні ў Ленінградзе, ні ў Саратаве. А перад тым, як яго зноў забралі, сказаў мне адшукаць вас.
Марына Корб-Варанович раздражнёна выцерла слёзы, якія навярнуліся на светлыя вочы. А я ж толькі нядаўна даведалася, што Апанас загінуў у 38-м. Мне ж не казалі. Я ўсю вайну думала, што ён жывы. І Паўліку на фронт пісала: «Жывы, бацька, пра цябе пытаецца, чакае перамогі і вызвалення. Колькі запытаў ва ўсе інстанцыі, а колькі пасылак пераслала, і хоць бы адну навалач вярнулі. Толькі ў верасні атрымала паперку. Асуджаны Апанас Корб-Варанович памёр ад ішэмічнай хваробы сэрца ў бальніцы мінскай турмы». Я не сумнявалася, што хаваецца за гэтым эвфемізмам. Сартэчная хвароба са свінцу. Марына Паўлаўна зноў правяла па твары вузкай даланёй. «Сядайце, зараз зраблю гарбаты з трускаўкамі. У нас ёсць сапраўдны цукар, не сахарын. А як вашая дачушка?» Вераніка стамлёна села на венскае крэсла, старое, вытанчана, нетрывалае. «Дактары кажуць, што хадзіць зможа. Праўда, лячэнне зойме не 1 год, а вось танчыць. З балетам давядзецца развітацца. А яна ж такая таленавітая. Ведаеце, нават у партызанскім лагеры канцэрты паказвала. Адзін падрыўнік у нас добра на вуснавым гармоніку граў, дык Ірынка такое вырабляла. Полечка, кракавяк, танец маленькіх лебедзяў. У вучэльню адразу конкурс прайшла першым нумарам. Але галоўнае жывая, не прападзём. Яна яшчэ і шые добра, любіць строй прыдумаваць. Магчыма, на мадэльеры захоча пайсці. Мне вельмі шкада, ціха і шчыра прамовіла гаспадыня. Вы піце гарбату і печыва пакаштуйце. А потым яны разам плакалі, нават не робячы спробы суцешыць адна адну. Вось чаму Апанас па начах крычаў нешта пра сярожачку, урэшце прагаварыла Марына. Бедныя, і тыя ў сутарэнні, і Апанас. Як ён жыў з гэтым? Думаў, што я не дарую. Нас усіх час ламаў, ціха прамовіла Вераніка. Алесь мне таксама не змог прызнацца, што ягоную размову з Апанасам Івановичам канспектавалі асабісты. Ён нічога не ведаў, а выйшла, нібыта ён правакатар. Таксама дараваць сабе не мог, па начах плакаў. А вы адкуль даведаліся? Былі ў мяне крыніцы інфармацыі. Глуха прагаварыла Вераніка, нібы цераз сілу, і гаспадыня заўважыла, што госцю пачынае калаціць, як ад ліхаманкі. Я не магу пахваліцца, што выйшла чыстенькай. У мяне таксама было індывідуальнае пекла. І схавала твар у далоні. Марына Корб-Варанович з далікатнасці памаўчала. Потым перавяла размову на іншае. Вось жа, і на мне ёсць правіна. Вы засталіся Вяжевіча, а я нават прозвішча не захавала. У пашпарце я проста Варанович. І сына так запісала. Надта паўсюль чапляліся, што Корб-Варанович гучыць арыстакратычна. А так бяспечней. Варановічаў на Беларусі як азёраў. Толькі Паўлік не змірыўся, упарта называе сябе Корб-Варановичам, характарам у бацьку. На двары зноў забрахаў нястомны Рудзька, пачуліся галасы суседзяў, сціхлі. Вераніка выпрасталася. І яшчэ адно, вельмі важнае. Тая палова срэбнага кубка, што захоўваецца ў вас, такая ж ёсць і ў сям'і Вяжевічу. І ваш муж, і мой больш за ўсё хацелі, каб кубак не патрапіў у рукі органаў, але і не знік, працягваў перадавацца ў спадчыну, разам з таямніцай роду. Так, Апанас пра гэта гаварыў. Я схавала ягоны кубак у... Не гаварыце мне дзе, не прамаўляйце ўслых, адразу спыніла жанчыну госця. Я таксама сваю палову перахавала. Няхай пра месца даведаюцца толькі нашыя дзеці, бо настане ж час, калі гэтай рэліквіі можна будзе беспакарана ставіць хоць у буфет, і няхай пераходзяць далей. Я выканаю гэта. За акном пачынаў згушчацца ранні зімовы прыцемак, снег зрабіўся сінім, а неба імкліва чарнела, нібыта шэрая прамакатка ўсмоктвала атраман з перакуленай чарнільніцы. Гаспадыня запаліла газоўку, і цені адбегліся ў куты пакоя, як віжы. Вераніка парушыла маўчанне. Марына Паўлаўна, а дзе вы зараз працуеце? Вы ж, наколькі я памятаю, мая калега, выкладчыца беларускай? Кабета горка усміхнулася. Куды ўжо мне? У школцы я толькі пару гадоў маладосці выкладала да замужжа. Не хачу прасіцца на працу, дзе пачнуць пераглядаць маю падазроную біяграфію. Яшчэ Паўліку нашкоджу. Уладкавалася ў дом фізкультуры выдаваць спартыўны інвентар. Абедзве памаўчалі, перабіраючы ў думках успаміны. Хоць бы ведаць, дзе магіла Апанаса, горка прагаварыла гаспадыня. Каб хоць так развітацца. Я ведаю прыблізна, ціха сказала Вераніка, і яе суразмоўца ўскочыла. Адкуль? Свёкар распавёў, перад тым, як засіліцца. Ён быў доктарам, працаваў у турэбнай бальніцы, з няёмкасцю патлумачыла госця. Ведаю, Апанас гаварыў.
І дадаваў, што ад Вяжэвічаў нічога іншага і не чакаў. Прабачце. Вераніка кіўнула галавою. Алесь са сваім бацькам таксама не надта ладзілі, хаця той рабіў усё, што магчыма, каб абараніць сям'ю, скарыстаўшы службовае становішча. Не змог. І свякроў забралі, і Алеся. Іх забілі практычна там жа, дзе і Апанаса Івановича. Гэта пад Мінскам, на Цне. Адвядзіце мяне туды. Светлыя вочы сівой жанчыны пазіралі так адчайна, быццам яна прасілася за сваё жыццё. Толькі ж там проста яміны, насыпы, а цяпер усё замецена, ды і асачыць могуць, папярэдзіла Вяжэвіч. Мне ўсё адно. Я не магу чакаць спрыяльнага надвор'я. Я ўжо 10 гадоў мрою хоць пра найменшую звестку пра яго. Прашу вас, як хутчэй. Добра, добра. Як я магу адмовіць? Вераніка устала і пачала завязваць хустку. У школе цяпер вакацыі, так што я не занятая, а ў вас калі вольны дзень? Твар Марыны Паўлаўны прасвятлеў надзеяй. У сераду. Давайте дамаўляцца, дзе сустрэнемся. Калісьці ў гэты час ад хаты да хаты хадзілі калядоўшчыкі. Людзі гатавалі шчодрую куццю, дзяўчаты лілі ў ваду воск і кідалі за вароты чаравік, каб спраўдзіць адвечныя дзявочыя трывогі, ці выйдзе замуж, калі, за каго. Магчыма, гэта яшчэ недзе рабілася, крадма, ціха, але не тут. Хаты бліжэйшай вёскі, замеценыя снегам па шыбы, здаваліся непрыветна маўклівымі. Нават дым з іх комінаў нагадваў не пра утульнасць хатняга цяпла, а пра пякучы дотык агню. Дзве ўдавы з цяжкасцю прабіраліся па замеценай дарозе між хмызоў да недалёкага лесу. Напэўна, трэба было ў абход пайсці, па шашы, задыхана сказала маладзейшая, больш высокая і зграбная. Нічога, дойдзем, супакоіла яе старэйшая, падобная постаццю да падлетка на фоне станістай спадарожніцы. За мяне не хвалюйцеся, Вераніка, я трывушчая. На шчасце, завірухі сёння не было, хаця неба навісала шэрым саванам. «Вунь туды цяпер, направа», — сказала маладзейшая. «Якраз выйдзем на дарогу». Дзве постаці ўпарта прабіраліся да лесу. Сосны ў накінутых на цёмныя шаты белых бурносах нагадвалі змрочных вартавых. Цяпер хвілінаў 15 лесам і ізноў направа. Толькі б незамецена было, я тут апошні раз у лістападзе была, на дзяды. Але на лясной дарозе, куды яны звярнулі, бачыліся свежыя сляды ад колаў. Тут даволі часта ездзілі машыны. У глыбіні лесу раздаўся адзіночны стрэл. Жанчыны трывожна перазірнуліся. «Няўжо? Тут яшчэ расстрэльваюць», — ціха прашаптала Вераніка. Марына Паўлаўна нахмурылася. «Не думаю. Месца, вы ж самі казалі, ужо вядомыя ў народзе. Катаў, якія сюды вазілі, таксама знішчылі свае ж яшчэ да вайны. Ды хто будзе капаць яміны такімі маразамі? Страляў нейкі паляўнічы. Думаю, няма чаго турбавацца». Яны збочылі са сцежкі і выйшлі на просеку. Снег тут ляжаў няроўнымі гурбамі з крэмзанымі слядамі ад лыжаў. Вось, недзе тут. Пад адным з гэтых узвышшаў ляжыць мой муж. Пад другім ваш. Дакладней вам ужо ніхто не скажа, ціха прагаварыла Вераніка і дадала, як сама сабе. Прывітанне, Алесь. Побач пачулася такое самае, ціхае і горкае. Прывітанне, Апанас, Любы. Трое лыжнікаў, двое юнакоў і дзяўчына, у цёплых шараварах і куртках, у яркіх вязаных шапачках і шаліках праляцелі па лыжні, весела ўскрыкваючы, калі лыжы падскоквалі на ўзгорках, на хвілю адрываючы сваіх уладароў ад засыпанай снягамі зямлі. Маладзёны неўразумела паглядзелі на двух жанчын, якія асобна адна ад адной прагульваліся па сумётах, спыняючыся, прыгінаючыся. «Пралескі шукаюць!» — весела пракрычала лыжніца сябрам, і кампанія са смехам памчала далей, да берага Цны. Дзве цёмныя постаці наблізіліся адна да адной. «Ну што, можа, пойдзем?» — папыталася маладзейшая жанчына. «Зараз, яшчэ хвілінку», — папрасілася старэйшая, чый голас перарываўся ад плачу. «Прабачце, але даўно мне не ўдавалася так выплакацца, нібыта ў Апанаса на плячы». Вінавата усміхнулася. «Супакоюся, а то да людзей выходзіць брыдка». З таго боку, адкуль яны прыйшлі, зашаргатаў снег. Да ўдоваў набліжаўся мужчына ў ватоўцы. Мужчына як мужчына, загарэлы хударлявы твар, упэўненыя рухі чалавека, які звык да вандровак, пранізлівыя цёмныя вочы ў сетцы глыбокіх зморшчынаў. Падобна звычайны паляўнічы, бо за плячыма ў яго вісела стрэльба, а да пояса з патранташам быў прычэплены падстрэлены заяц. «Добрый дзень, жанчынкі! Нешта невясёлая ў вас прагулка, гляжу!» Усмешка і голас былі шчыра аптымістычныя. Вераніка кінула хуткі позірк на напятую Марыну Паўлаўну.
Мы проста так сюды заблукалі. Яловых лапак хочам наламаць, упрыгожыць актавую залю. А вочы заплаканыя, зазначыў паляўнічы. Нешта вы тут нібыта на могілках ходзіце, грамадзяначкі. На Беларусі ўся зямля могілкі, не вытрывала Вераніка, і Марына Паўлаўна спалохна абняла яе. Ціха, Вераніка, не слухайце яе. Так, загубілі народу праклятыя фашысты. Мужчына спачувальна паківаў галавой, дастаў пачак папяросаў Казбек, вытрас адну, прыкурыў. Дык што, у вас тут і праўда пахаваны хтосьці? А каб і так, якая вам справа, не вытрывала Вераніка, у якой усё ў душы пераварочвалася ад упэўненага тону паляўнічага. Ну, вы скажаце, якая справа. Савецкі чалавек ніколі ад чужой бяды не адвернецца, і ад усяго падазронага таксама. Пільнасць страчваць нельга, грамадзяначкі. Фашыстаў пагналі, а бандыты ж засталіся. Паліцэйскія недабіткі, шпіёны. Незнаёмец паглядзеў, нібыта ўкалоў цёмнымі вачыма. А вы ж гарадскія, так? На настаўніц падобныя. У калгасе, куды мяне парторгам прыслалі, цяпер добрая школка. Дабіўся, каб адрамантавалі. Нядаўна 2 настаўніц камсамолак прыслалі ажно з Масквы. Адну старую арыштавалі. Пры немцах у школе выкладала. Дзяцей новаму парадку вучыла, сука. Таксама інтэлігентная. У бярэцьку белым хадзіла. Цяпер не пафарсіць. Жанчыны маўчалі, самі не разумеючы, чаму іх апаноўваў халодны жах. А паляўнічы спакойна выпусціў у зімовае паветра струмень казбекаўскага дыму. Так, пільнымі трэба быць, жанчынкі. Вораг, ён паўсюль хаваецца. Я ўжо добра гэта ведаю, давялося вылоўліваць гадаў. Мужчына кінуў недапалак пад ногі і прамовіў на развітанне з прыхванай насмешкай. Ну, ламайце свае яловыя лапкі. Зручней закінуў стрэльбу за плечы і пайшоў прухкай хадой у бок цны. Марына Паўлаўна з плачам села на снег. Боже мой, як я напалохалася. Мне раптам падалося, што гэты чалавек мог быць з тых, што забілі нашых мужоў. Уставайце, уставайце, пойдзем хутчэй, зашаптала Вераніка, падымаючы яе. Нам нельга тут заставацца. Калі яны, падтрымліваючы адна адну, выйшлі з лесу, Вераніка парушыла маўчанне трывожным шэптам. Як вы думаеце, гэты чалавек выпадкова тут апынуўся? Марына Паўлаўна варухнула збялелымі вуснамі. Магчыма, што не выпадкова. Кабеты зноў замаўчалі. Калі яны наблізіліся да замеценых снегам дамкоў, Вераніка папыталася гэтак жа ціха. Вы казалі Паўлу пра тое, куды мы ідём? Воволі, хто я? Марына Паўлаўна паматала галавою. Не, не казала. І правільна, і не кажыце, горача зашаптала Вераніка, азіраючыся, нібыта іх маглі падслухоўваць проста тут, на дарозе. І я дачцэ нічога не скажу. Яна і пра бацьку дакладна нічога не ведае. Толькі што загінуў рана, дзяцей трэба зберагчы. Так, ваша праўда. Дзяцей трэба зберагчы, і акрамя гэтага нічога не мае значэння. Яны развіталіся на ўскрайку горада, калі ўжо сцямнела. Вераніка села ў трамвай. Марына Паўлаўна суха, амаль незаўважна кіўнула на развітанне і засталася на прыпынку, хаця ёй трэба было ехаць таксама ў гэты ж бок. Але Вераніка не насмелілася яе ўгаворваць і дамаўляцца на наступную сустрэчу. Магчыма, ім і праўда лепей не падтрымліваць знаёмства. Трэба заехаць у краму, атаварыць прадуктовыя карткі, каб занесці Ірынцы ў бальніцу штось смачнае. Няхай не стане балерынай, няхай не спазнае гучнай славы, але працягне род Вяжэвічаў і аднойчы атрымае ў спадчыну ад продкаў палову срэбнага кубка, рассечанага невядома калі і навошта. За вокнамі трамвая свеціліся яшчэ рэдкія агні горада, што паўставаў з руінаў. А калі на голых галінках кволых дрэўцаў, высаджаных ля тэатра оперы і балету, паказаліся празрыста-зялёныя кволыя лісткі, у акно падвальнай кватэры пастукалі. «Вам пасылка!» Мужик у непадпяразанай гімнасцёрцы, пакінуўшы вазок ля пад'езда, звалок па прыступках цяжкую скрынку. «Ну, гаспадыня, куды ставіць?» Дзяўчынка, што ляжала на ложку пад акном з кніжкай казак у руках, папыталася. «Мама, што гэта?» «Не ведаю», паціснула плячыма гаспадыня. Пасыльны спрытна разламаў скрынку і дастаў адтуль разабраную нажную машынку «Зінгер», яшчэ дарэвалюцыйную, чорную, бліскучую, з выгінастымі, як рогі аленя, каванымі падстаўкамі. «Вось, сказалі даставіць для дзяўчынкі, якая надта добра шые. Відаць, гэта ты і будзеш, вачастая? А аплаціць не трэба, мне ўжо заплочана. Ну, куды ставіць?» «Мама, швейная машынка!» Дзяўчынка схапілася за мыліцы, што стаялі каля ложка, і падкульгала да свайго шчасця. «Вось сюды, дзядзечка, пастаўце, да акна, каб відней было!» Мужчына спрытна сабраў машынку, нацягнуў на чорнае металёвае кола скураны раменьчык. «Ну,
хай добра шыецца. Можа, прыйду, замоўлю што». І пайшоў. У падвальнай кватэры нібыта стала святлей і цяплей. Дзяўчынка уселася на падстаўлены маці зэдлік і паспрабавала націснуць нагой на ўзорыстую каваную педаль. Войкнула ад болю, але ўсё-ткі націснула. Кола лёгка зрушылася, з мяккім шоргатам закруціліся хітрыя механізмы. «Гэта ты купіла, мама?» «Не, дарагая, гэта падарунак табе ад адной добрай цёткі, ты яе не ведаеш. Я стану самай лепшай у свеце швачкай, мама, і пашыю табе сукенку, як у каралевы». «Добра, Ірынка, я дачакаюся». У горадзе панавала вясна. Узгоркі ў лесе над празрыстай рачулкай цной прыкрасіліся шыкоўным кілімам кураслепу, і гарадскія дзеці бегалі па ім са шчаслівым смехам і збіралі кволыя букецікі і палілі вогнішчы ў гэтым цудоўным, бесклапотным, жывапісным месцы, у якім чамусьці там-сям нехта ставіў драўляныя крыжы. Але яны вельмі хутка гэтак жа невядома кім прыбіраліся, і нішто не змрочвала спакой гараджан, якія прыходзілі сюды, каб адпачыць на прыродзе. Раздзел 14. Зона недасяжнасці. Арфей калісьці вывеў Эўрыдыку з царства мёртвых, скарыўшы сэрца змрочнага Аіда, ён жа Гадас, чароўнай песняй. У прынцыпе, Паланэс Агінскага таксама здольны крануць падземныя сэрцы, прынамсі, кожны свядомы беларус павінен у гэта верыць. Ася ў чарговы раз націскала на кнопку мабільніка, каб пачуць у адказ: апарат абанента выключаны альбо знаходзіцца па-за зонай дзеяння сеціва. Гэта было абсалютовае глупства, але ёй здавалася кожны раз, калі яна так рабіла, што нейкая нябачная павуцінка працягваецца ад яе да Данілы Корба-Варановіча праз тоўшчу зямлі, цэглы і камення. Даўно сцямнела, дождж прывіднымі ніткамі з'ядноўваў чорнае неба і чорнае поле, у святле ліхтароў і фараў гэтыя ніткі часам здаваліся залатымі. Ася дакранулася да сваёй шыі. Там усё яшчэ сляды ад пацалункаў Данілы. Нібыта трошачкі прысутнічае ён сам. «Слухай, Ася, 4 суткі пайшлі. Ідзі да Аляўціны Петроўны, паспі, у намёце ж холадна». Дзяўчына адмоўна пахітала галавой. Нехта ж мусіць быць на сувязі з замураваным князем. Рукі і спіна балелі ад рыдлёўкі. Яны адразу пасля няшчасця ўсе кінуліся раскопваць завал, яшчэ верачы, што не адбылося непапраўнага, што варта толькі дабрацца да зводаў сутарэння. Але нават экскаватар не даў рады. Падземная царква абрушылася капітальна, разам з тонамі зямлі. Захаваліся калоны, сёння адкапалі іх вярхушкі, якія зараз сіратліва тырчэлі над руінамі. А ўсё астатняе было друзам, зусім як у асіных мроях праз кон шэрай будыніны. Спецыялісты нешта казалі пра ўплыў шматвяковай вільгаці, уздзеянне грунтовых водаў, што дастаткова было нязначнага страсання зямлі, каб усё пасыпалася, праца выратавальнікам не на 1 дзень і не на 2. Дай Бог да маразоў управіцца, каб знайсці цела. «Ён жывы!» Пачуўшы першы раз пра цела, скрозь зубы прагаварыла Ася, і ўсе чамусьці звялі, як кветкі ў мароз, але папраўку ў лексіку ўнеслі. У вушу ўсё яшчэ стаяў крык Леаніда Калантая: «Чаму учынілі самавольныя раскопкі? Не ўзялі дазволу ў сельсавеце, не ўзгаднілі ні з кім. А тэхніка бяспекі, хоць бы сцяжок, які пакінулі, што там ёсць збудаванне і могуць быць людзі. Ніхто ж скрозь зямлю не бачыць». У прынцыпе, ўсё гаварылася справядліва, але слухаць, што Корба-Варановіч зрабіўся ахвярай уласнай недысцыплінаванасці і авантурызму, было невыносна. Ася проста падышла і схапіла спадара ідэолага за гальштук, накруціла на руку, і нешта такое прасычэла проста ў барвовы твар, што Калантаю на нейкі час адняла мову, а на лбе праступіў пот. «Гэта яго нявеста, вы ўжо прабачце», — гаварылі нейкія галасы. Першую ноч яны таксама ўсё капалі, цягалі камяні. Прыехалі 2 МЧСаўцы з сабакам і адмысловымі прыборамі, агледзеліся, сказалі, што пакуль ніякіх прыкметаў жыцця пад завалам не назіраюць. Але капайце, капайце. Мёртваму, вядома, ўсё роўна, але ж там, па вашых цверджаннях, скарб каштоўны. Ася не сумнявалася, што нехта пільна прыглядае за лёсам таго скарбу. Цяпер ішла 4-я ноч. Вядома, людзі працягвалі працаваць, але Ася выдатна бачыла, што ўжо без асаблівага энтузіязму. 3 дні, крытычны тэрмін, усё часцей чула яна пра гэта перашэптаванне. Даставаць нябожчыка можна і не спяшацца.
Падобна, акрамя Асі, ніхто не верыў, што Даніла Корбваранович можа выратавацца. У намёт зайшла каманда: барадаты Калюшка, лысаваты краязнавец Паўлюк, высокі археолог у акулярах Алесь. Выстраіліся ўрачыста, як на паніхідзе. Арсенія, паверце, мы зробім усё, што можна. Мы вельмі шанавалі Данілу Рамановича. Ён сказаў, што вы ягоная невеста. А ён словамі не кідаўся. Таму ведайце, блізкі чалавек Данілы Рамановича заўсёды будзе дарагі і нам. І можаце, калі што, разлічваць. Арсенія толькі ўскінула галаву фірменным корбварановічаўскім жэстам. А чаму гэта вы гаварыце пра яго, быццам ён мёртвы? Мой жаніх не такі чалавек, каб даць вось так сябе пахаваць жыўцом. Ён жывы, ён моцны, як леў, і бясстрашны. У яго дужыя рукі, ён выберацца. Археолагі сышлі з няёмкімі паперхванні і мыканнем. Затое з'явіўся Вячка. Наколькі можна бачыць у святле ліхтара, упэцканы па вушы і ўвесь напяты, хаця яны ж тут усе такія. Ты едзеш са мной у горад. Не вар'яцей, да раніцы ўсё адно нават да паловы не раскапаюць. Ты яму нічым не дапаможаш, седзячы ў чыстым полі. Выспішся, памыйся, раніцай прыедзем назад. Не хочаш сама? Сілай павязу. Мяне тут проста моляць цябе забраць, каб жаласным выглядам на нервы не ціснула. Людзям і так не салодка. Ну? Ася няўцямна глядзела на мабільнік, які зусім разрадзіўся, і вось-вось яго экранчык стане чорным, як зямля. Вячка схапіў дзяўчыну за плечы і змусіў падняцца. Яна зірнула на яго пачырванелымі вачыма. А ў тваім рамане і гэта апісана, Вячаслаў. Класны фінал. Ды і нязручны персанаж сыходзіць са сцэны. Ідыётка! Вячка груба выштурхнуў яе з намёта, Ася ледзь паспела прыхапіць заплечнік Данілы, з якім нізавошта б не рассталася. Гэта была рэч, звязаная з ім. У машыне Ася адразу заснула, скруціўшыся на заднім сядзенні, абняўшы заплечнік. Ёй прысніўся Даніла. Ён ляжаў у вузкім, як труна, месцы. Вакол яго былі зямля і камяні. Але ён быў жывы. Грудзі пакутліва ўздымаліся. Вусны на твары зарослым шчэццю, выснажаным чорным ад гразі, варухнуліся. Асі хацелася б, каб ён вымавіў яе імя. Але падобна зняможаны графскі нашчадак проста вылаяўся. Відзежа атрымалася такой натуральнай, што Асі падалося, быццам можа дакрануцца да свайго мужчыны. Яна прачнулася ад уласнага крыку. Вячка ўжо падрульваў да ейнага дому. Добра, што ноч, сустрэчных машынаў няма, а то б яшчэ ўрэзаўся ад такіх гукавых эфектаў, прабурчаў Скрыніч. Які ў цябе пад'езд? Яшчэ пару тыдняў таму Ася з візіту Вячкі зрабіла б для сябе цэлы рытуал. Цяпер ёй было абыякава. Колькі б рук яе ў будучым не абдымалі, ёй патрэбныя толькі адны абдоймы. Вячка неёмка патаптаўся на парозе. Ты не супраць, калі я тут заначую? Не хацелася б пакідаць цябе адну. Ты б сябе бачыла збоку. Арсенія яго пытанне проста не ўспрыняла і моўчкі пайшла ў лазенку. Яна стаяла пад гарачым душам і думала пра Данілу. Уяўляла, што ён стаіць побач. Вось ягоныя рукі лашчаць яе. Прыціскаюць да сябе пад цёплымі струменямі вады. Набліжаюцца ягоныя вусны. Ася нават прыадкрыла свае вусны, ловячы прывідны пацалунак. І застагнала, сустрэўшы пустэчу. Ён зараз у зямлі. Камяні ляжаць у яго на грудях. У дзверы лазенкі пастукалі. «Арсенія, з табой усё нармальна?» А яна сядзела ў ванне, абняўшы калені, і сыходзіла слязьмі. «Не памірай, калі ласка, не памірай!» Пасля Вячка спрабаваў карміць яе нейкімі кансервамі з адкаркаваных наспех бляшанак, але яна ўпала ў ложак, як была ў джинсах і тым жа варановічаўскім чорным гольфе, і адключылася. Ёй зноў прысніўся Даніла. На гэты раз ён ляжаў на грудзі камянёў, выцягнуўшы наперад руку, як той ягоны родзіч Сергей Паўлючыц, і ў руцэ быў заціснуты, вядома, срэбны кубак. Ася там у сне трывожна ўглядалася, услухоўвалася, ці жывы, ці дыхае. Чуваць было, як крапае вада. «Ну, давай, падай прыкметы жыцця». Нібыта пачуўшы, мужчына паварушыўся. Ася зноў прачнулася ад уласнага крыку. «Я там бляшанку тушонкі адкрыў на кухні, і батон ёсць», – азваўся Вячка, які засядаў за ўключным камп'ютарам. «Астатняе з'еў. Выбачай, з гатаваннем ежы ў мяне праблемы». «Якая ежа? Паехалі ў Ройна», – прамармытала Ася. Добра не распраналася, а Вячка не ўздумаў ёй з гэтым дапамагчы. «Як там сотавы? Зарадзіўся?» У шалёным спадзеве пабачыць жаданы выклік з нетраў Ася кінулася да стала, дзе вяртаўся да жыцця пасаджаны на чорны шнур да разеткі мабільны тэлефон. Было толькі 2 прапушчаныя выклікі, абодва ад маці. «Паслухай, Арсенія», – няёмка пачаў Скрыніч,
Я некалькі разоў тэлефанаваў у Ройна. Ноччу экскаватар не працаваў, так што практычна нічога не змянілася. Хлопцы вельмі прасілі, каб я цябе тут хоць да вечара затрымаў. Прабач, ты іх нервуеш. Чым? Тым, што нагадваю, што Даніла не памёр? Асю пачало калаціць. У краіне столькі усялякай тэхнікі для капання зямлі, столькі выратавальнікаў, жаўнераў, міліцыянтаў. Чаму не прыгнаць адразу кучу? Няўжо немагчыма ўсё зрабіць хутка? Я павінна ехаць. Зразумей, кожная прыгаршча зямлі, якую я зніму з яго, мне залатае. Вячка падняўся, узяў дзяўчыну за плечы. Калі што, нам патэлефануюць. Давай пачакаем хоць да абеду. Ідзі памыйся, паеш як чалавек, тады можаш палазіць у інтэрнэце. Там-сям пра Кораб Варановіча згадваюць. На афіцыйных сайтах трагедыя ў Ройне не згадвалася. Толькі некалькі неафіцыйных напісалі, што з вядомым навукоўцам Данілам Кораб Варановічам адбыўся няшчасны выпадак падчас раскопак, але цела, зноў цела, пакуль не знойдзена. На форумах, вядома, людзі гулі, у жывым часопісе ўтварылася суполка, якая сачыла за падзеямі. Ася пабачыла, што там рабілі запісы добраахвотнікі, што раскопвалі царкву, і выклікаліся дапамагчы новыя. Арсенія і не ведала, што Кораб Варановіч быў аўтарам 20 манаграфій і зборнікаў артыкулаў, доктарам навук і чальцом немавет якіх міжнародных камітэтаў і грамадскіх арганізацый. Што ж, у Сокале Прынце ягоныя кніжкі не друкаваліся, на вечарыны памяці гістарычных асобаў, дзе Даніла мог прысутнічаць, Ася даўно не хадзіла. Відаць, нехта пасылаў інфармацыю на форум проста з Ройна, таму што апошнія звесткі пра падзеі былі 20-хвіліннай даўнасці. Экскаватар запрацаваў, але ўсё ускладняе моцны дождж, прыкметаў жыцця пад заваламі няма, да ніжняга слоя, дзе павінны быць парэшткі, дакопвацца яшчэ не адзін дзень. Парэшткі, самі вы парэшткі. А за акном сапраўды залева, ажно шыбы здаюцца перакрыўленымі ад струменяў, што па іх сцякаюць, і здаецца, што да іх з вуліцы прыціскаюцца белыя твары тапельцаў. Ася набрала ў пашукавіку імя свайго мужчыны. Трэба ж спасылак, як на класіка якога, фотаздымкі у Крэўскім замку, у Міры, у Празе, у Кліўлендзе, на канферэнцыях, круглых сталах, на раскопках. Манітор расплываўся ў вачах ад слёз. Нешта пляснула побач. Ася павярнулася. Гэта Вячка бразнуў аб стол сваю запаветную сінюю тэчку. Ягоны твар быў збялелы і таксама нейкі перакрыўлены. Каб я ведаў, чым гэтая гульня абернецца. Зараз нават у Гоголя толкам не сыграеш. Той мог эфектна спаліць у агні рукапіс, а зараз застаецца толькі файл з камп'ютара выдаліць. А які ж гэта жэст для вечнасці? Ніякай урачыстасці. Вячка правёў абедзвюма рукамі па зблажэлым твары, парослым чорнай шчэццю. Я ж дзеля чаго ўсё пачаў пісаць? Каб цябе залучыць, штучку такую ганарыстую. Марго казала, як ты нудзіся ў Сокале Прынце, як табе не хапае прыгод на ўласную галаву. Я пакорпаўся ў тваім радаводзе, і такі шыкоўны матэрыял падвярнуўся. Следчая справа твайго прадзеда, якая выцягнула на свет справу Кораб Варановіча. І пачалося. Я ж фанат. Я не лгаў. У мяне рэальнасць і ўяўленне нераздзельныя. Я сам часта не ведаю, чаму так ці іначай напісалася. За герояў жыву. Пра карціну з тваім двайніком я даўно ведаў і, шчыра кажучы, паспрыяў таму, каб менавіта яе сюды прывезлі. Так, я ведаю, што ты хочаш сказаць, падняў руку Скрыніч, што можна было куды прасцейшым шляхам звярнуць на сябе тваю ўвагу. Але проста мне было б нецікава. Я хацеў вялікай гульні. Ты была ідэальнай гераіняй. Рамантычная, закамплексаваная, самотная, непадобная да тых дзевак, што скакалі да мяне ў ложак і якіх так проста раскласці на элементы. Як тваю сястру, напрыклад. І ўсё з табой амаль жа атрымалася. Гэта было жахлівае адкрыццё, але цяпер Арсеній толькі трохі зрабілася брыдка ад здагадкі, што Марго ўсё-ткі атрымала славутага аднакласніка, калі не ў мужы, дык у часовыя каханкі. Вядома, недарэка Гоша ніяк не мог задаволіць ейныя амбіцыі. Вячка ўскочыў і захадзіў па пакоі. Я збіраў звесткі пра сваіх герояў, распісваў ролі. Выходзіла, што Кораб Варановіч, дзядзька ў гадах, жанаты, характар паскудны, агрэсіўны, фанабэрысты. Як яго лаялі чыноўнікі з аддзела культуры. Ну чаму я не ўлічыў, што 2 гісторыкі называлі яго дабрэннай душы чалавекам і сумленнем гістарычнай навукі, не праглядзеўся да тых кабетаў, якія, пачуўшы Даніла Романович Кораб Варанович, рамантычна ўздыхалі ці чырванелі. Яны ж не ўсе былі сталыя ды шэраговай знешнасці.
Я планаваў, што ён у табе адразу выкліча моцную антыпатыю, а значыць, па ўсіх законах псіхалогіі ты дапусціш мяне бліжэй. Хто мог падумаць, што між вамі такое здарыцца? Вячка ўчапіўся ў свае чорныя валасы. Гэта было нешта неверагоднае. Я ніколі не бачыў, каб людзей так цягнула адно да аднаго, з першага ж погляду. Вы яшчэ самі не разумелі, што з вамі адбываецца. Але ж я пісьменнік, я дэміург, лялькавод, рэжысёр, сцэнарыст. Я выдатна заўважаў, як між вамі аж паветра віравала ад напружання, ад узаемнай цікавасці. Тады у Аляўціны Пятроўны не вытрымаў, сарваўся. Сяджу, як на чужым вяселлі, на якое прыйшоў быў як жаніх. Ведаеш, момантамі падчас вашай бліскучай сваркі ў мяне было такое ўражанне, што вы проста ў мяне на вачах зараз кінецеся адно да аднаго, як галоднае да хлеба, і пачнеце цалавацца. Блін. Вячка рухнуў назад у крэсла. Ася агаломшана спрабавала асэнсаваць тое, што чула. А так жа і здарылася? Урэшце яны кінуліся адно да аднаго? Няўжо звонку гэта выглядала непазбежнасцю? Яна ж гісторыка цярпець не магла. І ён яе таксама. А Скрыніч шпурнуў свой рукапіс на падлогу, так што разляцеліся старонкі, падскочыў да Асі, падняў яе з крэсла як ляльку. Дарагая, мілая, зразумей, што гэта проста гульні псіхікі. Мне, Данілу Романовича, таксама страшэнна шкада, і я таксама ночы не сплю, і буду хоць рукамі разбіраць той кляты завал. Але не уяўляй таго, што няма і не магло быць. Ты не мела бацькі, сядзіць падсвядомыя патрэбы ў прысутнасці старэйшага мужчыны, каб насіў на ручках, ушчуваў, прабачаў, падказваў, а ён у дзяцінстве не атрымаў любові і цяпер прагне яе атрымліваць і дарыць, вечны недалюблены дзіцёнак. Сваіх дзяцей не зрабіў, родзічаў няма, а так хочацца пра кагосьці клапаціцца. Вось з гэтай вар'яткай важдаўся, і з табой, як з дзіцём, нянькацца пачаў. Надзень шапачку, не хадзі босая, паеш. Ён жа кантраляваў бы кожны твой крок. Дзе затрымалася? Чаму не вясёлая? Згадзіся, ты ўсё роўна такога б не сцярпела. Я разумею, першы ўдалы сексуальны досвед гэта зачароўвае. Але павер, ён не адзіны вопытны мужчына, з якім жанчыне можа быць добра. А я цябе кахаю, чуеш, кахаю. Вячка пачаў асыпаць яе пацалункамі, але Ася спакойна адсунулася, прамовіла з мяккім дакорам. Не трэба казаць пра яго ў мінулым часе. Даніла жывы, а выберацца я яму ўпраўлю комплексы на месца. А для бацькі ён занадта хуліганісты, часам як дзіцё горкае. Ад яе ціхай мройнай усмешкі Вячку проста затрэсла. Ён адпусціў Асю і зноў сеўся ў крэсла, мармычучы сам сабе. Ёлуб, знайшоў, калі ўсё сапсуў. Пачакаць трэба, проста пачакаць. Зазваніў тэлефон. Не мабільны, гарадскі. Але Арсенія кінулася здымаць трубку, ледзь усё на стале не перакуліла. «Асенька, дзе ты знікла? Трубку не бярэш і на працы кажаш, што цябе няма». «Бабуля, я звольнілася». На тым баку проваду на імгненне запанавала маўчанне. «Ну, можа, і да лепшага». Ася нават усміхнулася. Мілая бабуля, ідэалістка, якая выхавала ідэалістаў. Вечная галеча, затое ўзаемаразуменне і згода. 2 тыдні не паказваеш носу, між тым дакарала бабуля. Замуж выйдзеш, а мы і не даведаемся. А я табе цікавую сукенку пашыла, як ты і хацела, чорную, доўгую, з устаўкамі, з тафты. Як у цябе, дарэчы, са Славікам? З якім Славікам? Затармазіла Ася, не адразу зразумеўшы, што згаданая асоба сядзіць з ёй у адным пакоі і меланхалічна даядае тушонку з бляшанкі вытворчасці Г.П. Бяроза. Ну, з пісьменнікам, які з рытачкай вучыўся. Быў, памятаю, у школе здохлы, бледны, шкадлівы, а цяпер цікавы такі мужчына, разумны, вясёлы. Ён у мяне ў панядзелак 3 гадзіны прасядзеў. Пра мінулае распытываў, бабуля горка-горка ўздыхнула. Што ж, навошта мне ў магілу ўспаміны забіраць? А Славік, можа, нешта карыснае для людзей напіша. Ты глядзі, дзеўка, не ўпусці яго, ён жа за табой са школы ўпадаў. Арсенія разгублена зірнула на Вячку. Каго не паслухаць, усе за ёй упадалі. Ці яна дурнаватая, ці яны не туды падалі. Паколькі ва ўласным інтэлекце Арсеніі сумнявацца было крыўдна, выбрала другі варыянт. Пазнаватыя гэтыя ўпаданні выявіліся. Гора зноў сціснула сэрца кіпцюрыстай лапай. Яшчэ толькі 9 раніцы.
Яна абяцала патрываць да абеду, не ехаць у Ройна, а Даніла там, у сутарэннях, пад грудамі камянёў. Ася націснула зноў на кнопку сотавага, каб набраўся нумар Корб Варановіча. Апарат абанента знаходзіцца па-за зонай дзеяння сеціва. Аднак хопіць плачу. Сёння ёй яшчэ давядзецца ўсяляць надзею ў людзей, якія зняверліся. Вячка паныла паставіў каля клавіатуры пустую бляшанку. Ну вось, як знервуюся, ваўчыны апетыт прачынаецца. Табе застаўся батон і палова пачка масла. Здаецца, яшчэ яйкі ёсць. Можа, падсмажым? Ася паматала галавой, хаця паесці з меркаванняў самазахавання не перашкодзіла б. Ты чаго да маёй бабулі хадзіў? Вячка сумна усміхнуўся. Хочаш ведаць? Зараз пакажу. Лена ўстаў і пачаў перабіраць рассыпаныя па падлозе аркушы, як быццам шукаў залаты пярсцёнак пад восеньскім лісцем. Падабраў некалькі, склаў, працягнуў Асі. На, чытай. І яшчэ батон пажуе, а то зваліся. Пайду гарбату завару. А Даніла б зараз хуценька згатаваў амлет, адпускаючы здзеклівыя жартачкі пра няеглую гаспадыню, у якой у халадзільніку 3 хвосцікі ад каўбасы і 200 свежазамарожаных галодных паглядаў, і прымусіў бы паснедаць, а потым... Ася неверагодным намаганнем волі адагнала тугу і паглыбілася ў чарговы тэкст з вячкавага рамана. Хочаш пераканацца, што ты не самы няшчасны чалавек на свеце? Азірніся на бліжніх. А сорамна як? Яна ж нічога не ведала. У бабулі хворыя ногі, а як гэта сталася? Дзе магіла прадзеда, таксама Арсенію раней не цікавіла. Яны з Данілам павінны абавязкова схадзіць у Курапаты. Хаця Даніла, вядома ж, там бываў. Такі чалавек, як ён, не мог не наведаць месца, дзе закапаная частка крывавай беларускай гісторыі. І зноў віна перад скрынічам лягла на душу. Ён сапраўды талент. Не ён мусіць амлеты пячы, а яму павінны спунаваць, усе ўмовы ствараць, абы пісаў, а ён ёй гарбату вунь падае. Ты вялікі пісьменнік, ціха прамовіла Арсенія. Я ганаруся, што знаёмая з табою. Але ты мяне не кахаеш, змрочна сказаў, сцвердзіў Вячка. Арсенія разгублена паглядзела на яго. Так, геній эгацэнтрысты. Але няўжо ён не разумее? Табе не здаецца, што зараз не самы спрыяльны час высвятляць адносіны, калі мой дарагі мне чалавек, адзіны, магчыма, памірае. Што за сцэны рэўнасці да таго, хто 4 сутак камянямі засыпаны. Відзежа саснабачання паўстала перад вачыма. Дзяўчына ўскочыла, схапілася за галаву. Всё, не магу, паехалі. Вячка таксама ўскочыў, раз'юшаны і адчайны. Ды чым ён цябе так прываражыў? Мазгі зусім пераклініла. І з усяе эмоцый нянавісці ударыў па заплечніку Корб Варановіча, які сціпла стаяў прыхінуты да сцяны. Заплечнік з глухім шоргатам паваліўся, рэчы з яго пападалі на падлогу, упакоўка вільготных сурветак, распухлы ад запісаў нататніку з кураной вокладцы, патрапаны маленькі малітоўнічак, такі ж патрапаны агульны сшытак, цэлы пук асадак, якія раскаціліся, нібы ліцвіны з маскоўскага палону, рулетка, металёвы тэрмас, складны паляўнічы нож. Каб жа гэта Корб Варановіч прыхапіў з сабой у сутарэнне. Вячка падняў цяжкі скрутак, загорнуты ў цэлафанавы пакет. А гэта што? Гэта Даніла струны Юрыя Варановіча дастаў, успомніла Арсенія. Але сказаў, што толькі сам хоча прачытаць. Ды Вячка ўжо здзёр цэлафан і раскручваў каляную ад часу скуру. Унутры аказаўся футарал, як маленькі тубус, зверху абмазаны нечым брыдкім, падобным да застылага тлушчу. Скрыніч бесцырымонна абчысціў налёт нажом. Збліснуў метал. Зверху воск, унутры срэбра, няўважна патлумачыў ён Асі, узяўся за футарал абедзвюма рукамі, з сілай крутануў, той распаўся на 2 паловы, і на стол вываліўся шорсткі шчыльны ліст, спісаны выцвілым атрамантам. Пергамент адмыслова апрацаваны, разлічаны на доўгае захаванне, задумліва канстатаваў Скрыніч. Пачатак 16 стагоддзя. Яго не адзін раз разгортвалі, між іншым. Вось трэшчынкі. Я, вядома, не прафесійны палеограф, але чытаць такія дакументы насабачуся. Арсенія змрочна зазірнула ў ліст, не разабрала ані слова ў старажытнай вязі. Гэта была таксама частка Данілы, таямніца ягонага роду, якую ён так прагнуў адкрыць. Ці варта дазваляць Вячку соваць у яе свой драпежны нос? Ася зусім была ўжо сабралася выхапіць пергамент з рук Даміурга і спаслацца на тое, што Даніла вернецца сам пачытае, але раптам ёй прыйшло ў галаву, а што, калі словы далёкага продка дапамогуць вызваліць Данілу, дадуць невядомай звесткі пра падземную царкву? Чытай хутчэй,
хрыплым голасам прамовіла Ася, зірнуўшы яшчэ раз на свой сотавы, які маўчаў, як трыпутнік пад капытом. Вячка расклаў пергамент на камп'ютарным стале, адсунуўшы клавіатуру і манітор, прыціснуў жорсткія краі марскімі каменьчыкамі, якія Ася калісьці расклала па ўсёй кватэры ў перамешку з ракавінкамі, быццам імітуючы караблекрушэнне, запаліў настольную лямпу і нізка нагнуўся над тэкстам, адразу відаць спрактыкаваны, і пачаў чытаць, перакладаючы як мог на сучасную мову. «Я, раб Божий Іосіп Воронович, пакідаю запавет непарушны ўсім сваім нашчадкам, колькі б іх не было. І запавет той у труне павінен захоўвацца майго старэйшага брата, адзінароднага Юрыя Вороновича, які ў царкве святога Юры пахаваны. І кожны старэйшы ў родзе, няхай, калі ягоны старэйшы сын падрасце, адкрые яму шлях сюды, а той, прыйшоўшы і прачытаўшы запавет гэты, пакладзе яго на месца і воскам запячатае, каб ягоны старэйшы сын у свой час таксама прыйшоў і прачытаў. Няхай гісторыя нашага роду паслужыць спадчыннікам нашым у навучэнне і ва ўстрашэнне, чым абярнуцца можа здрада каралю і айчыне і безразважная жарсць, якая адольвае падобна хваробе. Змірайце ж свае сэрцы, якія ў Варановічаў палкія, як вагонь паганскага купалля, малітваю і пастом і суворай шляхецкай волею. У год ад нараджэння Хрыстова 1508 была злашчасная бітва на рацэ Вядроша. Разбілі маскоўцы, якіх было як жемяры войска кароннага гетмана Канстанціна Астроскага, так што вада ў рацэ чырвоная плыла, і пабралі ў палон усіх шляхціцаў. І пайшлі на гэтую бойку пад штандарам кароннага гетмана бацька мой Антоній Варанович і старэйшы брат мой Юрый Варанович, воін магутны як тур і бясстрашны як леў. Бацьку прывезлі верныя слугі параненага, а Юрыя не было сярод палонных і не было яго сярод тых, каму ўдалося вярнуцца. І прыйшла вестка, што ён мёртвы. Загінуў Юрый Варанович у сечы на Вядрошы. Так казаў я сваім дзецям, і так няхай кажуць мае дзеці сваім. А што адбылося насамрэч з братам маім Юрыем Варановичам, я зараз вам распавяду. Раздзел 15. Да сёмага калена і павек. Цёмна было, як у коміне, каб хто вытнуў, не ведаў бы з кім сварыцца. Ды і яшчэ дождж ліў. Сакавік у гэтым годзе быў увогуле халодны, як рыбіна, і дажджлівы, і неба здавалася мокрае анучай, якую дбайная гаспадыня старанна выціскала над зямлёй, замяшанай разам са снегам у агідную калатушу. З-пад капытоў коней выплюхваліся брудныя вадаспады, і хацелася аднаго у цёплы прытулак. Але часам цемра і холад падаюцца больш прывабнымі, чым яркае сонечнае святло, прынамсі для тых, хто хаваецца і ўцякае. Да Ройнаўскага палаца, які абазначаўся на фоне чорнага неба толькі ледзь бачным, трохі цямнейшым ад неба абрысам высокага даху, упрыгожанага па кутах вежачкамі, у якіх цьмяна свяціліся акенцы, пад'ехалі намётам двое вершнікаў. Адзін, вышэйшы і больш дужы, падтрымаў меншага, які зусім абсунуўся на спіну зняможанага коня, спешыўся і падышоў да брамы. Твар ягоны быў схаваны нізка насунутым коптурам, толькі відаць было па паставе, што нечаканы госць высокі, магутны як тур і не стары. На грук атазваўся суворы голас вартавога, у браме адчынілася закрытаванае акенца, і прыўзняты над агароджай ліхтар, у алеі якога канаў светлай смерцю тоўсты кнот, разагнаў цемру на адну валасіну. З двух бакоў паўзверх агароджы на прыхадняў наставілі рулі крэмніевых стрэльбаў, падобныя да жалеек смерці. У вялікім княстве неспрыяльны час для адчыненых брамаў і начных гасцяванняў. «Перадайце пану Язэпу Варановичу гэты сыгнет!» уладна пракрычаў вершнік і перакінуў цераз браму скрутак, у якім згаданы прадмет, відаць, і знаходзіўся. «Пабудзіце яго, калі спіць, бо гэта вельмі важна, і ваш пан дужа разлуецца, калі вы ўчыніце іначай». За брамай пачуліся галасы і крокі. Чалавек зноў ускочыў у сядло са звыклай лёгкасцю ваяра і цярпліва пачаў чакаць. Ягоны спадарожнік, таксама шчыльна захутаны ў плашч з коптурам, стуліўся ў сядле, нібыта птушка. Нарэшце загрукалі засовы, брама з тоўстых бярвёнаў адчынілася, і двое начных гасцей прыспешылі коней. Прыслужнікі скіравалі прыхадняў да чорнага ўвахода, як загадаў ім пан, і па ягонаму ж загаду разбегліся.
Падобна госці сапраўды прывезлі важныя звесткі, і гэтыя звесткі, гэтак жа як і абліччы гасцей, не прызначаліся для старонніх вушэй і вачэй. У палацы запанавала ціша. Ля ганка больш высокі госць спешыўся і дапамог сысці з каня другому, літаральна зняў, асцярожна паставіў на ногі, прытуліў да сябе. Дзверы грукнулі, выпусціўшы ў імжу і цемру слабое святло свечкі. Стары лёкай запрашальна махнуў рукой, і двое ўвайшлі. Старэча ў зялёным каптаніку з утэрфіну, не праяўляючы ані каліва цікаўнасці, не азіраючыся, ці ідуць за ім госці, ветліва абыякавы патомны прыслужнік правёў прыхадняў па калідоры, падняўся па вузкай вінтавой лесвіцы на другі паверх, адчыніў дзверы пакоя, нізка схіліўся, чакаўшы, пакуль двое зойдуць, і замёр ля дзвярэй. Калідор абудзілі хуткія гучныя крокі маладога мужчыны гадоў 23, са светла-русымі густымі хвалістымі валасамі і дагледжанымі доўгімі вусамі. У модным фалендышавым саяніку, такія пачала насіць шляхта пры двары Жыгімонта з падачай маладой каралевы італьянкі Боны, але пры баявым мячы на баку. Пан змрочна кіўнуў вернаму слузе. «Глядзі, каб пакуль ніхто сюды не набліжаўся і носу цікаўнага не высоўваў, бо засяку. І сам, каб не ўздумаў падслухоўваць, іначай сядзеш на палю. Ты мяне ведаеш, Гаўрыла». І зайшоў у пакой з таямнічымі прыхаднямі. Слуга падумаў быў, што госці надта важныя і небяспечныя, бо малады пан нават сярод ночы пабуджаны не паленаваўся ўскінуць на сябе саян з узорыстай парчы, відаць, каб выглядаць адмыслова важна, і ўзяў сваю улюбёную шаблю, не парадную, а вострую ды надзейную, напітую варожай крывёй. Але стары зараз жа адагнаў думкі, бо добраму слузе нельга разважаць пра панскія справы, і ён мусіць толькі выконваць загады. Тым болей Язэп Варановіч, пан акрутны і гарачы, як кіпень. Таму прыслужнік адышоўся далей ад лесвіцы, там, дзе гарэла ў жалезным абручы паходня, і прытуліўся да сценкі, гатовы прастаяць так хоць да раніцы. Пакой быў ярка асветлены свечкамі ў 2 срэбных кандэлябрах, зробленых у выглядзе аленяў з галінастымі рагамі. Гаспадар стаяў перад гасцямі, ганарыста адкінуўшы галаву. Вышэйшы госць зрабіў крок наперад і адкрыў твар, дужа падобны да твару гаспадара, толькі аброслы кароткай светлай бародкай. «Здароў будзь, браце Язэп». «І табе вітанне, брат Юры», – змрочна адказаў гаспадар. «Не думаў, што пабачу цябе жывога». «Не дужа рады ты мяне бачыць, Язэп», – з дакорам прагаварыў госць. «А мы ж 5 гадоў не бачыліся аж з Кракава. І не забывай, я старэйшы, і гэты палац, і ўвесь маястат мог быць маім». «І я б слова не сказаў, каб ён быў тваім», – са злой гарачнасцю прагаварыў Язэп Варановіч. «Тады я б не быў братам чалавека, якога бацька пазбавіў спадчыны, а кароль шляхецкай годнасці». «Годнасці шляхціца не можа пазбавіць ніхто. Ні кароль, ні людскі суд», – з гэткай жа гарачнасцю адказаў госць. «А перад Богам я адкажу, бо я не здрадзіў веры прадзедаў, не звязаўся з папістамі, як ты». Полымя свечак здрыганулася, другі госць, па-ранейшаму захутаны ў плашч, пахіснуўся. Абодва Варановічы маўчалі, такія падобныя, шыравокія, магутныя, намагаючыся ўтаймаваць ятрасць, якая ў абодвух падобна была спадчынай, а двубой між братамі грэх. Нарэшце, малодшы парушыў напружаную, як нацягнутая цеціва, цішу, кіўнуўшы ў бок другога госця. «Гэта яна?» «Так, гэта Алена, мая вянчаная жонка». Другі госць зрабіў крок наперад. Тонкія рукі адкінулі коптур. Дзявочы твар дзіўнай прыгажосці быў такі белы, быццам дзяўчына ніколі не бачыла сонца. Чорныя, як бяззорная ноч, доўгія валасы, выгінастыя бровы, вялізныя цёмныя вочы, абкружаныя ценямі, гожы рот з пульхнымі вуснамі. «Вось дзеля чаго ты загубіў сябе, браце», – горка прамовіў Язэп Варановіч. «Што ж, прызнаю, птушка такая рэдка ў село трапляецца». Госця апусціла галаву, і муж зараз жа абняў яе, прытуліў да сябе. «Не трэба вінаваціць ва ўсім яе. Дзеля адной гожасці жаночай я б не ўчыніў таго, што ўчыніў. Хіба толькі я перайшоў на службу да маскоўскага цара. Так зрабілі многія праваслаўныя. Няўжо ты не бачыш, як з Польшчы да нас лезуць папісты і ўсіх абярнуць у сваю веру хочуць? І хіба не праўда, што нашу каралеву Алену Рурыкаўну, дачку Івана III, змушалі да каталіцтва? Хто яе ў кляштар сілком валок? Ці не Осцік, з якім ты хаўрусаваўся?» Язэп Варановіч грэбліва скрывіў вусны.
Каралева не павінна быць прычынай вайны, не павінна дапускаць, каб на народ, якім яна кіруе, нападаў той народ, які яе ўзрасціў. Моцна ты змяніўся, браце, ад тых часоў, што мы бачыліся ў Кракаве. Калі хацеў лацвей Богу паслужыць, лепей бы вярнуўся, каб царкву ў імя свайго святога дабудаваць, а то грошы паслаў, запатрабаваў, каб ніхто да фундавання акрым цябе не датыкаўся, а як будоўлі ідзе, хоць раз пацікавіўся, што грошай не хапіла, сцены 2 разы рушыліся, так што ад зямлі іх не падняць, і людзі ўжо і дабудоўваць не хочуць, бо пайшлі благія чуткі пра месца, ведаеш? Малодшы Варановіч глыбока ўздыхнуў, відаць, каб канчаткова не сарвацца на крык, і працягваў больш разважна. Маскалям не вера, а зямля нашая патрэбная. А каталік Казімір, між іншым, пабудаваў у княстве 3 касцёлы і 5 цэркваў. А цяпер, з-за нападу маскоўцаў, палякі якраз і ўціснуць нашу веру. Да што я табе даказваю? Хіба гетман Астроскі, Рыгор Остік, Літавор Храптовіч, якія зараз у кайданах сядзяць у маскоўскім палоне, меней праваслаўныя за цябе? Калі ты такі вернік, што прысягай каралеўскай у імя веры пагарджаеш, чаму ж на адзінаверцаў руку падняў? Каб бацька табе пад руку патрапіўся і яго забіў бы? Каб я на вядрошы ваяваў, забіў бы і мяне? Бацьку на смерць паранілі твае новыя хаўруснікі. Праз год пад Смаленскам на мне 4 шнары пакінулі, цудам крывёй не сцёк, і на крыж мой не паглядзелі. Трэба было табе заставацца ў Маскоўшчыне, брат. Юрый Варановіч апусціў шэрыя вочы. У Маскоўшчыне? Там мала каштуе чалавечае жыццё. І следу нашай залатой вольнасці шляхецкай няма. Шляхціц там халоп цара, і можа без суда па адной царскай волі быць і пакараны. Ды ў нас нават лапцюжны шляхцюк не сцерпеў бы таго, што церпяць самыя радавітыя баяры. Там надта шмат ад ардынскіх парадкаў. Ну і ты ж ведаеш, мусіць, я ледзь не забіў шчэпу. Чуў, голас Язэпа Варановіча быў халодны, як вецер за акном. Што ты пабіўся з улюбёным царскім ваяводам, які пасек ліцвінскія войскі, толькі ухваляю, а вось што пабіўся не з-за айчыны, а з-за дзеўкі, ухваліць не магу. Яна ж у шчэпы не жонкай была, а звычайнай наложніцай, ды яшчэ паланянкай. Ну, адбіў, звёз. Нашто яшчэ трэба было з ёй жаніцца, псаваць кроў шляхецкага роду? «Алена высакароднейшая за нашых шляхцянак!» – выкрыкнуў Юры, кладучы руку на дзяржальна мяча. На пачатку яе і праўда падаслалі да мяне, каб быў больш прыхільны да пераходу пад штандар Івана, але потым ты не ведаеш, што такое каханне, брат. Калі шчэпа мяне ў поруб пасадзіў, яна мяне выцягнула, схавала і не прызналася дзе, нават калі дапытвалі. А потым дурнічка хацела мяне вызваліць ад сябе, з ракі яе даставаў. Юрый Варановіч прытуліў да сябе жонку і пяшчотна пацалаваў яе ў лоб, потым зірнуў на брата. Мне без яе не жыць, а яна чакае дзіця. Язэп змрочна памаўчаў, гледзячы на братавую. Ты хоць хрышчаная? Тая моўчкі кіўнула, не падымаючы вачэй. З якога народу? Хазарка мусіць? Яна праваслаўная, і яна Алена Варановіч, і яна народзіць спадчынніка роду, сказаў важка, як адрэзаў Юры. Твар малодшага брата пацямнеў ад гневу. Не быць вашаму сыну спадчыннікам роду. Ты забыўся, што ты нават не шляхціц. Ты пазбаўлены шляхецтва. Ты не маеш права насіць наша слаўнае прозвішча, валодаць нічым, што належыць Варановічам, у тым ліку са спадчыны нашай маці з роду Парэшкаў. Гэтак напісаў у тастаменце наш бацька, а ягоны тастамент зацвердзіў кароль. Твая здрада звяла бацьку ў магілу. З вядрошы яго прывезлі параненага, але ён адольваў і горшыя раны. Цэлы павет ведае, як ён кляў цябе і тваё семя да 7-га калена, нават на смяротным ложы. Ты ведаеш пра загад, каб такіх, як ты, што на вядрошы перайшлі на бок ворага, аддаць смерці? Цябе асудзілі па ўсіх правілах і законах, як дзяржаўнага злачынцу. Добра, што прыйшлі звесткі, нібыта цябе забілі твае ж маскоўцы, і бацька умаліў караля з гэтай нагоды, каб нашае імя не ганьбілася, калі загад чыталі на ўсіх пляцах кароны і княства. У маскоўскім княстве мяне таксама асудзілі на горла, халодна прамовіў Юрый Варановіч. За намі гналіся ад Смаленска. І ўдалы паляўнічы можа атрымаць узнагароду за нашыя галовы.
Як жа ўчыніш ты, Язэпе, з намі? Цяперашні гаспадар памаўчаў. Зялёная парча ягонага саета, расшытая перлінамі, паблісквала ў святле свечак, як скура змяінага караля. Я не выдам цябе, бо ты мой брат, але і прыняць цябе як брата, як Юрыя Варановіча, не магу. І жонку тваю прызнаць сваячкай нават не прасі. Жанчына павярнулася да старэйшага Варановіча. Любы, пайшлі адсюль. Я ж казала, не варта ехаць. Лепей у Чэхію ці ў інфлянты. Голас яе быў прыгожы, трошкі нізкаваты, з нязвыклым вымаўленнем. Ты не зможаш доўга ехаць, з жорсткасцю адчаю прамовіў мужчына. Загубіш дзіця, загубіш сябе. Нас будуць лавіць па ўсіх дарогах, і нават калі ўдасца прарвацца. Жыць на чужыне, сярод іншаверцаў? Што будзе з нашымі нашчадкамі? Лепей нарадзіме ім быць слугамі, чым дзесьці панамі перахрэстамі. І павярнуўся да брата. Я прыму тваю волю, Язэпе. Толькі дапамажы. Малодшы Варановіч задумаўся, яго твар рабіўся ўсё больш жорсткім і рашучым. Што ж, я дам табе магчымасць выкупіць сваю правіну, табе і тваім нашчадкам, быць ім слугамі маіх нашчадкаў да 7-га калена. Ты з'ехаў Кракаў 11 гадоў таму, яшчэ дзіцем, цябе тут ніхто не пазнае. Я скажу, што ты сын пакаёўкі Марыі Вяжэвіч, бацькавай каханкі, які выгадаваўся ў яе радзіны ў Камянцы. Няхай бацька прабачыць мне за гэтую ману ў імя Господа. Язэп перахрысціўся на абразы ў куце пакоя. Але ж Марыя Вяжэвіч і праўда неаднойчы сагравала ягонае ложа. Памерла яна даўно, сваякоў тут няма, ніхто не ўсумніцца. Нават братам маім пры гэтым застанешся. Пад яе прозвішчам і жыць вам. Нядаўна памёр мой ляснічы, можаш заняць ягонае месца. Ты ж выбітным быў паляўнічым, памятаю. Аддам вам дамок ля волатавага дуба, там усё патрэбнае для шляхецкага жыцця. Грошай вылучу дастаткова, каб ні ў чым не мелі недастачы. Адзіная умова – ніхто не павінен даведацца, хто ты. Юры Варановіч загінуў у сечы на вядрошы. Юры прагаварыў глухім голасам. А як жа дзеці? Дзеці вырастуць Вяжэвічамі, жорстка прамовіў Язэп Варановіч. Пакуль не зменіцца 7 пакаленняў, пакуль не сыдзе бацькоўскі праклён. Не бойся, я не дапушчу, каб твае праўнукі апусціліся да стану смуродных мужикоў, і іх секлі на стайне мае праўнукі. Я пакіну тастамент, каб кожны старэйшы ў родзе даведваўся, хто такія Вяжэвічы, і, не раскрываючы ім гэтага, даваў грошы на годнае жыццё, адукацыю для дзяцей, на шлюбы з добрымі сем'ямі і аберагаў ад прыніжэнняў і захоўваў у праваслаўнай веры. А нашчадку ў 8-м калене будзе ўсё раскрыта, і вернецца яму прозвішча і шляхецтва. Той, хто застанецца з роду Варановічаў, няхай пашлюбуецца з кімсьці з Вяжэвічаў і ўз'яднаецца братняя кроў у іх дзецях. Мая душа не супакоіцца, пакуль гэтага не здарыцца, ціха і горка прагаварыў Юры Варановіч. Вякі прамінуць, і ці застанецца хто жывы з роду. Але хай будзе, як ты вырашыў. Адзіная просьба мая, няхай пахаваны я буду пад сваім прозвішчам і згодна са сваім ранейшым званнем. Малодшы Варановіч задумаўся. Гэта павінна быць таемнае месца і асвячонае. Вось што. Тая царква святога Юрыя, якую ты не дабудаваў, няхай станецца тваёй усыпальніцай. А я пабудую іншую, святога Язэпа. Твая царква ўзведзеная на цалю над зямлёю. Яе можна схаваць пад дзірваном і зладзіць таемны ўваход туды праз новую царкву. Такі самы, як зрабіў наш бацька з маёнтка Вялынічы да кляштара. Там яшчэ камень паварочваўся адмысловым ключом. Майстар з Полацка, мусі быць, яшчэ жывы. Язэп Варановіч падышоў да камоды, што стаяла пад абразамі, адчыніў дзверцы, інкруставаныя дзівоснымі кветкамі. Збліснула срэбра. Памятаеш гэты кубак? Прамовіў Язэп. Яго падараваў нашаму бацьку за верную службу вялікі князь Казімір. З яго прыняў бацька сваё апошняе прычасце. Я думаў ахвяраваць у храм, каб надалей служыў пацірам. Але няхай станецца ён пячаткай нашай дамовы і ключом. Язэп паставіў кубак на маленькі стол, які стаяў ля акна, выхапіў меч, размахнуўся. Лязо з дамаскай сталі ўвайшло глыбока ў дрэва, кубак распаўся на 2 роўныя палавіны. Малодшы Варановіч працягнуў одну палавіну брату, другую ўзяў сабе.
Няхай перадаецца старэйшаму ў родзе. У тваю царкву нельга будзе ўвайсці, не склаўшы абедзвюх палавін, таму не перарвецца сувязь між Варановічамі і Вяжевічамі. Памолімся ж, каб не варагавалі нашыя нашчадкі і выканалі прадзедаву волю. Амін, прашептаў Юры Варановіч. І чорнавалосая жанчына з дзівосна прыгожым і спакутаваным тварам перахрысцілася таксама. Для тых, хто сышоў, усё адно, прамінаюць хвілі, гады альбо стагоддзі. Толькі для душы, яшчэ з'яднанай са сваім грэшным і балючым футаралам, час працякае, як пясок скрозь пальцы. Гэтыя пясчаныя струмені ўсё згусалі перад вачыма, так што нават святло свечак, запаленых па ўсім пакоі, заімглілася. Пан Астафій не памыліўся, гэта грамнічныя свечкі, значыць, надзеі няма. Толькі паспець выканаць тое, што запаведалі продкі. Як ён прыспешваў фурмана, які вёз яго дадому, ў Ройна, нягледзячы на тое, што кожны каменчык, які трапляўся пад колы карэты, вяртаў у раны боль ад вострага жалеза. Нездарма жонка, Аделіна Скорбутаў, папікала, што Варановічы ў гарачай вадзе купаныя, ў агні хрышчаныя. З усяго роду ён апошні застаўся, Астафій Варановіч. Калі не лічыць ягонага малога сынка, усе сваякі палеглі. Хто ў бойках са шведамі, расійцамі альбо казакамі, хто ў шляхецкім двубоі, ледь што за шаблю альбо шастапёр і справа гонару. Вось і ён. Але як было змаўчаць? Гэты нямы сойм і так уводзіў гісторыю як ганьба і вялікага княства і Рэчы Паспалітай. Прапілі сваю залатую шляхецкую вольнасць, прагулялі, прагарлалі ў бясконцых ліберум вета. Не маглі дамовіцца, хто ж сядзе на трон. Магнаты інтрыгавалі, змаўляліся, хто ж са шведскім каралём, хто з расійскім царом, нават з казацкімі правадырамі і татарамі. Шляхцюкі перабягалі з групоўкі ў групоўку, і ўсе ўрэшце скарыліся чужынцам. І вось расійскі цар Пётр дамаўляецца з саксонцам Аўгустам Моцным і вяртае таму польскі трон, з якога яго ўжо былі сагналі. Чужыя ўладары дамаўляюцца сачыць за парадкам у Рэчы Паспалітай. Ганьба! А цяпер збіраецца сойм, на якім прызнаюць, што ўся шляхта некаталіцкага веравызнання адгэтуль дысідэнты ўрэзаныя ў правах. А заадно, відаць, языкі ўсім урэзалі, бо, як распавялі Астафію, ніхто не запратэставаў, змірыліся. Усохлі, як вывешаныя на дроціку рыбіны, перад гэтым выпусціўшы ў Божы свет смурод гніення сваёй пыхі. Каб ён сам змог патрапіць на сойм, хоць адзін крык было б чуваць. Калі б толькі Корб Варановічы былі магнатамі, як Сапегі альбо Радзівілы, каб да яго, Астафія Корб Варановіча, далучаліся з боязі альбо ў спадзеве на багатую ўзнагароду. Але Варановічы шляхта сярэдняй рукі. А цяпер яшчэ і дысідэнты, якіх можна і на сойм не пусціць. Нечуванае парушэнне шляхецкіх правоў. Перастрэлі на вуліцы, зачапілі. А ён, некаб зразумець, што гэта змова, што імкнуцца не дапусціць у залю асабліва непакорлівых, кроў у галаву кінулася, ну і атрымалася тузаніна. Абражаныя павыхоплівалі зброю. Двубоямі нікога не здзівіш. Варановічы не трысцінкі, адзін у адзін волаты. Але саксонец, якога супраць яго выставілі, быў проста пачварай, створанай для забойстваў. Ягоныя рукі былі як сцёгны звычайнага чалавека, ды яшчэ імклівы, як вяпрук, пра што можна было здагадацца, толькі ўжо атрымаўшы лязо пад рэбры. Астафій не думаў, што вось так раптоўна адправіцца да прадзедаў на піва, хаця праўдзівы шляхціц мусіць быць падрыхтаваны да гэтага падарожжа штодня. Варановіч абвёў вачыма пакой, у якім рабілася ўсё цямней. Дзе Антось? Зараз яго прывядуць. Гэта жонка, Адэля. Ён не мог разгледзець праз смяротную імглу, але і так памятаў. Худы, бледны твар, строга падціснутыя тонкія вусны. Добра было б, каб сынок Антось удаўся не ў яе, а ў Варановічаў, але пакуль ад бацькі ў яго толькі шэрыя вочы. Эх, ну чаму даводзіцца выбіраць? Альбо нявеста добрая, альбо пасаг добры. Ды каб яшчэ сам выбіраў. Для ягоных бацькоў пасаг пераважыў нават тое, што нявеста рымскай веры, а яшчэ больш, чым пасаг, радавітасць нявесты, магчымасць атрымаць у карыстанне ейны герб Кораб, бо Адэля засталася таксама апошняй са свайго роду, і дадаць да свайго прозвішча гучны прыдомак Корб. Дзе пісар? Тут.
І пан Міхал, і пан Раман прыйшлі за сведкаў, і айцец Казімір. Можаш складаць свой новы тастамент. Голас Адэлі халодны, як імжа. Пакрыўдзілася, калі ён, толькі прынеслі параненым у дом, ледзь языком варочаў, абвясціў, што хоча скласці новы запавет. Баіцца, што яе абдзеляць ці нешта такое ўпіша супраць каталіцкай веры. І навошта прывалакла сюды свайго ксяндза, але няма сіл яго выганяць. Хоць бы хапіла распавесці тое, што павінен быў распавесці Антосю на паўналецце, як калісьці яму самому бацька. Астафі ніколі не забудзецца цяжар складзенага з 2 паловаў срэбнага кубка, змрочнае падарожжа праз сутарэнне, магілу забытага продка, шорсткі гук пергаменту, які разварочвалі ягоныя рукі, і страшны сэнс словаў. Потым ён павінен быў узяць з труны апошні з 7 скруткаў з залатымі манетамі, каб перадаць яго ляснічаму Вяжевічу, які чакаў ля ўвахода ў сутарэнне, і вярнуць яму ягоную палову срэбнага кубка. А на Астафію яшчэ і асаблівы кон. Прамінула ўжо 200 гадоў, як у дамку ля волатавага дуба пасяліліся Вяжевічы. І вось ужо 8-е пакаленне іх з'явілася там на свет Божы, у асобе чарнявенькай жвавай Вяжевічаўны, якой зараз годзікі 2. Вось і Антось, худенькі, у маці цемнавалосы, спалоханы. Сын, я павінен паспець сказаць, ты апошні з роду Варановічаў. На табе выканаць запавет прадзедаў. Вазьмі ў той шафе на сярэдняй паліцы палову срэбнага кубка. Астафію здавалася, што ён выказваецца зразумела і проста, але ягоныя загады чамусьці выконваліся страшэнна марудна. Ён хацеў, каб яго словы запісваліся, але не мог бачыць, ці так гэта. Тлумачыў пра Вяжевічаў, пра неабходнасць шлюбу. «Ты зробіш гэта, сыне!» – хапаўся рукой за худую хлапечую руку. Антосік спалохана ківаў, згаджаўся. «Іначай праклён продкаў на наш род ляжа», – шаптаў зняможаны Корб Варановіч. Сабраўшы апошнія сілы, ён прамовіў. «Запаведую таксама, каб сын мой Антон і дзеці ягоныя захоўваліся ў праваслаўнай веры». У пакоі стала цёмна, а пасля успыхнула сляпуча яркае святло, якое не апаляла і не змушала прыжмурвацца, бо было не ад зямнога сонца. «Тэстамент гатовы, пане», – прамовіў пісар, сагнуты крукам худы шляхцюк, які даўно адвучыўся здзіўляцца тым жарсцям і паскудствам, якія творацца вакол ложа паміраючых. Адэліна абвяла вачыма прысутных. «Мой муж памёр. Перад смерцю небарака трызніў, вы ўсе сведкі». «Вядома, які там шлюб спадчынніка Корб Варановічаў з дачкой ляснічага», – паслужліва падтакнуў шляхцюк у пашарпаным камзоле. «Трызніў, бедны пан». «Не дзіўна, амаль крывёй сцёк, пакуль давезлі», – пацвердзіў другі сведка, шляхціц, падобны да аблыселага ката. Адэліна нахіліла галаву, правяла даланёй па сухіх вачах. «Пані маці, а што хацеў мне запаведаць пан бацька? Што я мушу зрабіць з гэтым кубкам?» – дрыжачым голасам папытаўся Антось, трымаючы абедзвюма рукамі старажытнае срэбра. Маці падышла, паклала руку на цемнавалосую галаву. «Гэта рэліквія роду Корб Варановічаў. Ты павінен захоўваць яе і перадаць старэйшаму сыну, а той свайму старэйшаму сыну. Проста беражы гэты кубак як памяць пра слаўных продкаў». Ксёндз устаўляў складзеныя на грудзях рукі нябожчыка тонкую свечку, а яна ўсё валілася. «Пані маці, а што ён казаў пра Вяжевічаў? Я павінен з кімсьці ажаніцца?» Адэліна Корб Варановіч паглядзела сыну ў шэрыя вочы. «Вядома, ты калісьці ажэнішся. Выбераш сабе самую радавітую, самую лепшую нявесту. А пра Вяжевічаў бацька хацеў нагадаць, што яны рабілі важныя паслугі вашым продкам, таму мы павінны іх сям'ю таксама дарыць сваёй міласцю. Зразумеў?» Антось хітнуў галавой. Больш за ўсё на свеце яму хацелася ўцячы з гэтага страшнага пакоя, дзе немагчыма дыхаць ад смуроду свячнога дыму, крыві і нянавісці, дзе бацька ляжыць з гэткім пажаўцелым, незнаёмым тварам, а побач нешта шэпча айцец Казімір. «Ідзі, сын, і скажы, каб цябе апранулі ў жалобу. Цяпер ты старэйшы ў родзе». Хлопчык з палёгкай сышоў, ледзь стрымліваючыся, каб не бегчы, а пані падышла да мёртвага цела, перахрысцілася, пацалавала нябожчыка ў лоб. «Небарака так і памёр схізматыкам». «Мы не ведаем межаў міласэрнасці Божае», – дакорліва прагаварыў ксёндз.
Усё ў ягонай волі. Вы, пані, можаце адмаліць душу свайго мужа ахвярамі на храмы, праведным жыццём і выхаваннем сына ў сапраўднай веры. Амін, прагаварыла пані Адэліна і перахрысцілася. Тое ж зрабілі і сведкі. Наперадзе ўсіх чакалі доўгія дні памінання і хаўтураў. У вялікім княстве, нягледзячы на войны і пошасць, не забыліся на дзядоўскія звычаі, і за чарай медавухі не адзін шляхцюк, выціраючы мокрыя вусы, сказаў: «Добры быў ваяр пан Астафій, супакой Господзе душу яго». Усім слугам далі падарункі, каб памянулі памерлага. Ляснічым Вяжевічам дастаўся тузін срэбных лыжак, інкруставаных перлінамі, у пасах маленькай Вяжевічаўні. Лістота прасявала зорнае святло, і ўсё навокал, залітае таямнічым блакітам, здавалася прывідным, і шаты дрэваў, і шчодрыя чэрвеньскія травы, і абліччы людзей. Ну што, прынесла? Так, Любы. Стройная, як трыснёк дзяўчына, разгарнула скрутак ільняной тканіны, і ў месяцовым святле збліснула старое срэбра. Высокі плячысты мужчына ў інсургенцкім мундзіры ўзяў у рукі палову срэбнага кубка, пакруціў у руках, дастаў са скураной паляўнічай торбы, што вісела на плячы, такую самую палову кубка, прыклаў іх адна да адной. Трэба ж, не манілі легенды. Цэлы кубак. Калі ён яшчэ і дзверы нам адчыніць, пастаўлю па свечцы ўсім продкам. Бацька не заўважыў? Дзяўчына нахіліла галаву. Не, іначай ён бы гэтага хутчэй знішчыў, чым дапусціў, каб ты трымаў у руках. А мяне проста забіў бы. Кажа, вы бунтаўшчыкі, каталікі, якія хочуць аддаць нас пад уладу Польшчы, зруйнаваць цэрквы і ўсіх зноў парабіць кметамі, халопамі. Ён Корб Варановіч увогуле не любіць, хаця й служыць ім. У бацькі зараз у гасцях царскі афіцэр, сітаў, п'юць разам. Мужчына пагарліва фыркнуў. Ну як жа, правадыр атрада карнікаў, прысланых па нашай душы. Не вер нікому, Ганна, хто гаворыць, што ў нас адзіны шлях быць часткай імперыі, вечным малодшым братам. Я ж табе даваў чытаць мужыцкую праўду. Мы беларусы, наш шлях не з маскоўскімі гаспадарамі і не з польскімі панамі. Проста пакуль што нам з палякамі па адной дарозе, супраць царызму, за нашу і вашую волю. І мой бацька тое самае гаворыць, што ў нас мусіць быць свой шлях, нясмела запярэчыла Ганна. Але кажа, што лягчэй пакуль дамовіцца з адзінаверцамі, бо палякі ўжо давялі, як яны суседзяў шануюць. Пападзём пад іх, праз пару пакаленняў усе стануць палякамі, усходнімі крэсамі. Нашыя ж продкі праваслаўнымі былі ад пачатку, іх гвалтам у унію папераводзілі. Ну, а пакуль што мы, заходнія губерні, сапсаваныя рускія, якіх трэба выправіць на славянскі капыл, таксама гвалтам. Паўстанец схаваў абедзве паловы кубка ў скронную торбу, прыўзняў твар дзяўчыны за падбароддзе. Дзякуй, Ганна, і пацалаваў яе ў вусны. Дзяўчына палка адказала на пацалунак, прыхінулася да мужчыны, учапілася ў яго тонкімі рукамі, нібы шукала абароны. Ноч пазірала тысячамі вачэй, але ў іх не было цікаўнасці, чаго толькі не адбывалася пад святлом зораў цягам незлічоных стагоддзяў. Андрусь, Любы, ты жыццё маё, я пайду за табой паўсюль, прагаварыла дзяўчына, хаваючы твар у яго на грудзях. Мужчына асцярожна адсланіўся. Зараз у мяне іншая спадарожніца, смерць. Калі нам не ўдасца знайсці таемны прытулак, канец усяму. Абклалі з усіх бакоў, як дзікіх звяроў. Ведаеш, мой брат Павал паранены. Голас Корб Варановіча здрыгануўся. Падобна, у яго пачаўся Антонаў агонь. Стары Каргут прыкладае цестам, але ці дапаможа. Атрад Снядэцкага разбіты, 10 чалавек павесілі проста на месцы без суда. Ганна горда ўскінула галаву. Я не баюся смерці, бо ганьба страшней, а я пайшла на ганьбу. Здрадзіла бацьку, згубіла цноту, зараз збіраюся апаганіць нечыя магілы. Гэта магілы Корб Варановічаў, маіх продкаў, Ганна, сурова прамовіў мужчына. Думаю, яны самі паўсталі б, каб маглі, каб абараніць сваіх нашчадкаў. Што ж, тады пайшлі, цвёрда прамовіла дзяўчына. Я ўзяла ліхтар, свечкі і крэсіва. Толькі кажу, я не маю пэўнасці, што тая легенда, якая перадаецца ў маім родзе, праўдзівая. Мала што пра прадзеду прымроілася. Твой продак мог прынесці золата з сабою, а не спускацца за ім у сутарэнне, у таемны ход пад царквою.
Храм узвышаў свае востраверхія купалы на фоне цёмна-сіняга аксаміту неба. Здавалася, што перад табой стромая гара, на вершаліне якой пачынаецца лесвіца ў свет святла і любасці. Але тут, унізе, гэтая гара здавалася пагрознай. Прынамсі, пакуль бразгаў засоў, здымаліся цяжкія замкі, дзяўчына ўся дрыжэла, нібыта чакала нябеснай кары. Запалі свечку ў ліхтары, Ганна. Гэта быў апошні шанец. А калі людзямі валодае такі адчай, страх у душы памірае, як агонь свечкі на занадта моцным ветры, і нечакана ўсё ўдаецца. Яны стаялі пад зводамі падземнага храма, дзе ўжо 1,5 стагоддзі ніхто з жывых не быў. Цёмныя зводы навісалі, як вечка каменнай труны над тымі, што насмеліліся парушыць спакой гэтай прасторы. «Выдатнае месца», – узрушана прагаварыў Андрэй Корб-Варановіч, і ягонае захапленне старонняму назіральніку падалося б недарэчным у прытулку шматвекавой цемры і тла. «Вось і магіла майго продка, Юры Корб-Варановіч. Трэба ж, а мы гадалі, дзе ён пахаваны. Юры загінуў у бойцы з маскоўцамі, 3,5 стагоддзі ўжо прамінула. Я пастараюся, каб ягоны спакой не быў парушаны. У гэты кут мы нават заходзіць не будзем». Андрэй Корб-Варановіч перахрысціўся, потым агледзеўся, уздыхнуў. Адзіная нязручнасць уваход праз царкву. Давядзецца карыстацца ім толькі вось так, начамі, але ж затое ніхто не надумаецца шукаць тут. «Дзякуй, Ганна». Мужчына пацалаваў дзяўчыну ў шчаку. Тая горка ўздыхнула. «Ты цяпер не такі палкі, як калісьці. Калі год таму на купале ты змусіў мяне скакаць з табой праз агонь, а пасля мы заблукалі ў лесе. Яшчэ трошкі, і я паверу ў плёткі, якія звязваюць з тваім імем імя панны Людвікі. Вядома, яна шляхцянка, а я з роду прыслугі». «Кінь дурное, Ганна», – раздражнёна адказаў мужчына. «Я наведваў Снядэцкіх, бо яны нашыя паплечнікі, бо бацька і браты панны Людвікі загінулі, ёй пагражае канфіскацыя маёмасці і, магчыма, высылка. А яна, нягледзячы на небяспеку, рыхтуе для нас лекі і перадае зброю. Я захапляюся ёю, але не больш. І яна да мяне абыякавая, зусім абыякавая». У апошніх словах быў ледзь прыкметны дамешак горычы. Андрусь памаўчаў. «Так што табе няма пра што хвалявацца. Хіба я мог бы так даверыцца жанчыне, якую не кахаю? А я у тваіх руках, гэтак жа, як жыццё маіх братоў і маіх людзей». «Праўда, ты ў маіх руках», – ціха прамовіла дзяўчына. «Але ж і я ў тваіх. Без твайго кахання я памру. Таму прашу цябе, не хадзі да Снядэцкіх. Пасылай каго другога». Мужчына памаўчаў. «Добра, болей не пайду». Інсургентаў не маглі злавіць вось ужо каторы месяц. Як скрозь зямлю праваліліся. Урадавыя войскі абшуквалі ўсе лясы і дамы, зазіралі на млыны і ў леснічоўкі. Шукалі і сяляне, бо за выкрыццё бунтаўшчыкоў была абяцана нечуваная ўзнагарода. Уся маёмасць злачынцы мусіла адысці тым, хто яго злавіў. Няўлоўнасць злыдняў спараджала чуткі пра чарадзейства. Восеньская ноч пахла прысакам і трывогай. У дзверы дома ляснічага пагрукалі. Ягоная дачка вызірнула ў акно і памчала адчыняць. Некалькі чалавек у форме расійскіх жаўнераў занеслі на плашчы ў дом цела. На падлозе ўтварылася дарожка з цёмных кропляў. «Тата, што з ім?» Дачка ляснічага, прыгажуня Ганна, цемнавокая і гнуткая, калацілася ад роспачы. Вяжэвіча паклалі на ложак, але ён нават не расплюшчыў вачэй. На яго правым баку, на шэрым сурдуце, ўсё пашыралася цёмная пляма. З-пад крыса сурдута тырчэла ануча, якой, відаць, закрылі рану. Тканіна захоўвала лапікі сляпуча-белага толькі па краях, уся набрынялая і цяжкая ад крыві. Ганна апусцілася на калені і дрыжачымі пальцамі пагладзіла бацькаву руку. Яна была халоднай, як мармур. «Бунтаўшчыка высачылі, а ён навалач адстрэльвацца пачаў», – змрочна прагаварыў адзін з вайскоўцаў, капітан, халёна небяспечны, як пародзісты хорт. «Не пераймайцеся, спадарыня, мы ўжо паслалі па лекара. Толькі самі не чапайце, тут нічым не дапаможаш». «Якога бунтаўніка? Дзе?» – збялелымі вуснамі прагаварыла паненка, не адводзячы вачэй ад выснажанага твару бацькі, які моўчкі ляжаў з заплюшчанымі вачыма, сцяўшы сківіцы, толькі кроплі поту праступалі на ягоным высокім лбе. «Да ў Снядэцкіх засоку зрабілі. Туды ваш граф панадзіўся хадзіць штоноч. Галоўны бунтаўнік», – патлумачыў капітан. «Андрэй Корб-Варановіч? Да Снядэцкіх?»
мёртвым голасам прагаварыла дзяўчына, якая стаяла на каленях над ложкам параненага бацькі. «Ну, самы ён, да паненкі, відаць, шастаў», прамовіў гучным басам шыракатвары жаўнер з вусамі і брывамі такімі чорнымі, быццам выпацкаў іх у сажы. «Кабяліна ваш граф, здаровы такі шустры, а тая таксама сучка гарыць на ёй усё. Прабачце, паненка, за грубасць. Ваш бацька малайчына, высачыў, але ж вось». «Значыць, гэта граф яго параніў?» дзіўным голасам спытала сцвердзіла Ганна Вяжевіч. Ляснічы захрыпеў, на вуснах ягоных паказалася чырвоная пена. «Ганна, кубак нашчадкам перадавай!» «Адыходзіць», прашептаў нехта. Ляснік захрыпеў і сціх. Чуваць было толькі сутаргавае дыханне ягонай дачкі. Прысутныя пасцягвалі шапкі, захрысціліся. А вось паненка не стала плакаць, нават слязы не ўраніла. Яна паднялася, і яе цёмныя вочы гарэлі, як у шалёнай. «Вы хочаце яго злавіць, графа Андрэя? Я магу дапамагчы». Бунтаўнікоў удалося злавіць. Іх перахапілі ля суседняй вёскі, яны ехалі лагчынай, дзе ніхто б і не надумаў шукаць, калі б не дачка забітага ляснічага. На гэты раз жаўнераў было дастаткова, каб заліць свінцовым дажджом усю лагчыну. Некалькіх злачынцаў нават удалося затрымаць жывымі, у тым ліку Андрэя Корбварановіча, які страціў прытомнасць ад ран. Панна Людвіка Снядэцкая, вось нечаканасць, абвясціла, што яна таемная жонка графа. Вядома, людзі пачалі гаварыць, што гэта мана, што злоўленыя злачынцы часта прыкідваюцца жанатымі, каб мець магчымасць спатканняў з фальшывымі жонкамі, але паненка на сваім настояла і нават здабыла пасведчанне аб шлюбе, заверанае ксяндзом. Паколькі двое братоў Корбварановіча ў бойцы загінулі, апошняму з роду з улікам бесперастанных просьбаў наваяўленай жонкі было дараванае жыццё і вечная катарга. Хадзілі чуткі, што гэтаму паспрыяла і міласэрнасць Вяжевічаўны, якая даравала злачынцу смерць бацькі і таксама прасіла за яго. Да таго ж Ганна Вяжевіч адмовілася ад узнагароды за гэткую важную паслугу дзяржаве з дзіўнымі словамі, што таму, хто памёр, нічога не трэба, а яна ўжо памерлая. Запатрабавала толькі, каб арыштаваны інсургент вярнуў ёй палову срэбнага кубка, якая, па яе словах, была скрадзеная з іх дома. Як выявілася, сямейная рэліквія знаходзілася ў панны Людвікі Снядэцкай. Яна і перадала яе Вяжевічаўне. Дзе ўвесь гэты час хаваліся злачынцы, засталося невядомым. Маёнтак у Ройне быў аддадзены капітану Івану Сітаву, які непасрэдна кіраваў уціхамірваннем бунту ў павеце. Раздзел 16. З адной крыві чатырох рук. У замку каля Львова цікаўным турыстам паказваюць камяні тампліераў. На адным таямнічыя знакі і літары, на другім выбіты вянок, падобны да лаўровага, і глыбокая вузкая дзірка, немавед для чаго. Зразумела, спрактыкаваныя экскурсаводы прыстасавалі камень з дзіркай для таго ж, для чаго іх калегі па ўсім свеце іншыя рэчы, ад пляцоўкі на стале да старога куфра ў сутарэнні, для гульні «Загадай жаданне». Прынамсі, у замку каля Львова не патрабавалася класці на камень грошы, а ўсяго толькі засунуць у дзірку вялікі палец і пастарацца, не дастаючы яго, павярнуцца вакол сябе, вядома, па сонцы. Ну і што пры гэтым загадаеш, абавязкова збудзецца. У такіх справах галоўнае верыць. Тады і цыдулка, сунутая ў стары збан, і манета, кінутая ў фантан, непазбежна арганізуюць табе шчаслівы шлюб, паступленне ва ўніверсітэт, спрыянне шэфа і гэтак далей. Калі ж не, веры ў браце мала. Гадоў 5 таму Ася стара накруцілася ля каменя тампліераў, ледзь не вывіхваючы палец, і прамаўляла пра сябе палкае жаданне аб палкім каханні. А аб чым яшчэ можа марыць студэнтачка журфака, якая жыве ў прахадным пакоі хрушчоўкі з маці і бабуляй, а ў другім высвятляюць адносіны сястра з мужам. Цяпер усё спраўджвалася ў адваротным парадку. Палкае каханне ўжо было, і належала знайсці камень з дзіркай, які мог бы гэтае каханне выратаваць. Ася больш не насмельвалася прыспешваць вячку, які кіраваў машынай, бо той толькі злосна сычэў пра патэнцыйныя 2 трупы ў чужым разбітым на лузгу Рено. А яны абавязкова павінны даехаць, як хутчэй.
Ася выратоўвалася ад нястерпнай спешкі тым, што чытала малітоўнічак, аднойдзены ў Данілавым заплечніку. «Пакінуў цябе, не пакінь жа мяне, пакінуў цябе, не пакінь жа мяне». Гэтыя словы проста крычалі ў галаве. Арсенія праклінала сябе, што за ўвесь гэты час не наважылася паглядзець змесціва заплечніка, не прачытала тастамент Язэпа Варановіча, каб жа раней даведацца, дзе ўваход у падземную царкву. Можна было падразу паспрабаваць дабрацца да Данілы праз яго. Якая яна неуважлівая. Трэба было хаця б адсачыць тую дэталь, што Апанас Варановіч столькі, што абвенчанай жонкай праседзелі ноч у сутарэннях царквы святога Язэпа. Быў час агледзецца, выпадкова адшукаць у якой-небудзь каменнай пліце адтуліну складанай формы, якая нагадала спадару лінгвісту пра сямейную рэліквію. Чорныя дрэвы мільгалі за вокнамі машыны, як быццам уцякалі ў краіну восеньскіх ценяў ад немінучай зімы. Вячка лаяўся ўжо не скрозь зубы, а ўслых, не саромеючыся, на бязмозглых ёлупняў, якія купляюць правы і не ўмеюць ездзіць, займаюць паласу, не даюць абагнаць, хаця самім ужо так пільна патрэбна завесці скрыню піва Балтыка на лецішча. Цікава, як за рулём змяняюцца людзі, нават самыя ціхмяныя могуць падацца монстрамі. Напэўна, Даніла з ягоным выбуховым характарам лаяўся б яшчэ апантаней. Не, лепей далей ад граху, не трэба ім з Данілам набываць машыну, калі, вядома, ім надарыцца магчымасць рабіць такі выбар. Ася зноў пачала паўтараць, як заклён, як малітву. «Не памірай, толькі не памірай». Яна не надзела ніводнага свайго пярсцёнка з каменьчыкамі-талісманамі, і не таму, што спяшалася, а таму, што само слова «камень» выклікала ў яе цяпер жах. Даройна яны заехалі ўсяго за паўгадзіны. Добра, ужо калі пад'язджалі, Арсенія датумкала патэлефанаваць археолагам, каб хоць хтосьці прыйшоў сюды з інструментам. За столькі гадоў выкарыстання таго, што засталося ад царквы святога Язэпа ў якасці бульбасховішча, таемныя дзверы ў падземны ход, хутчэй за ўсё заваленыя, засыпаныя, ды і невядома, ці не абваліўся за столькі гадоў сам ход. Як адчыняць тыя дзверы, Ася пакуль не турбавалася. Абышоў жа умову з наяўнасцю цэлага кубка Апанас Іванович Корб-Варанович. Значыць, можна нешта прыдумаць, змайстраваць ключ па памеры падстаўкі ад кубка, якая і абмераная і замаляваная. Невядома, ці цалкам паверыў спадар Калюшка сатаварыша істэрычным крыкам нявесты загінулага доктара навук пра нейкія катакомбы, але калі дапусціў, што дзеўка ад гора розумам паехала, расхваляваўся і запэўніў, што ўжо бягуць да парэшткаў царквы. Праўда, калі машына з Мінска падруліла туды, ніхто яшчэ не падыходзіў. Вось знаёмы хмызняк, за ім вымалёўваюцца сціплыя дамкі Ройна, а вось аўтобусны прыпынак, пусты, як сцэна летняга тэатра ў залеву, за ім недарэчнае збудаванне, падобнае да бамбасховішча ці закапанага ў зямлю па самы дах кароўніка. Бляшаны дах, здаецца, стаіць проста на зямлі. У каменным фасадзе зеўруюць прагалы замест дзвярэй. Учарашняе залева ператварыла глебу ў балота. Вячка рэзка тармазнуў, пусціўшы з-пад колаў няшчаснага рыно ніягары бруднай вады. Пасажырка выскачыла з машыны, як верабей з падпаленай адрыны, і панеслася да былой царквы, расплюхваючы цяжкімі камелотамі гразь. Смурод пад бляшаным дахам стаяў неверагодны, нібыта там захоўвалі не бульбу, а гной. І цёмна зусім. Пад нагамі хрумсцелі аскалёпкі бутэлек. Пустая яміна, апрацаваная па баках цэментам, зеўрала пасярэдзіне, а з краёў яшчэ заставалася пляцоўка метры 3, якая з таго моманту, як бульбу перасталі сюды засыпаць, працвітала як клуб мясцовых алканаўтаў і заклапочаных падлеткаў. Калісьці ўніз вёў з'езд для грузавікоў, але ад яго засталося толькі 2 ржавыя сагнутыя рэйкі, насціл увесь згніў. Цікава, няшчасных выпадкаў тут не здаралася? Ніхто не ўвальваўся ў яміну, наколькі там глыбока. Ася захісталася на краі каменнай кладкі, углядаючыся ў прорву. Нехта моцна тузануў яе назад за куртку. «Зусім здурэла? Зноў хочаш упасці? Мала нам няшчасцяў?» Вячка запаліў ліхтар, пасвяціў вакол. Да дна было метры 4, там царавала цемра. Можна было разгледзець толькі бляск лужынаў, горы смецця і усялякае ламачча ад старых унітазаў да выкарыстаных шын. А ўніз, як жа спусціцца? Ася гатовая была хоць скокнуць. Скрыніч цярпліва пайшоў па перыметры яміны, падсвечваючы ліхтарыкам. Дзесьці павінна ж быць лесвіца. Сапраўды, злева выявіліся жалезныя скобкі, увагнаныя ў камень, абмазаны цэментам.
Арсенія адштурхнула вячку і пачала жвава спускацца ўніз, як праўдзівая спартоўка, хаця насамрэч вышэй тройкі па фізкультуры атрымаць была няздольная. Вячка, лаючыся, падсвечваў ёй ліхтарыкам. Пару разоў нага саслізнула, напэўна, і пальцы паабдзірала. Пляваць, не да таго. Пад нагамі хлюпнула твань, смурод забіў горла слізкім камяком. Яшчэ на ваніты час траціць. Не, ўжо. Не да сантыментаў, як сказаў праглынуты акулай стары пірат, калі ўспорваў ножом жывот беднай рыбіне, занесеную чырвоную кнігу. Пакуль вячка спускаўся з ліхтаром, Арсенія дадумалася ўключыць свой мабільнік на рэжым падсветкі. Агледзелася, безнадзейнасць скруціла на імгненне душу. Ды ў гэтай сметніцы за год нічога не адшукаеш. Значыць, няма чаго марудзіць. І зараз жа ледзь не на каленях пачала аглядаць падлогу з каменных плітаў, адкідываючы нагамі смецце. Вячка саскочыў з лесвіцы ціха, як рысь, вылаяўся і таксама пачаў абшукаваць былое сутарэнне царквы. У сценах віднеліся нішы, закладзеныя цэглай. Падобна, там знаходзіліся пахаванні Корба-Варановічаў, пакуль рабоча-сялянская ўлада не вычысціла парэшткі эксплуататараў з патрэбнага ў гаспадарцы памяшкання. Не хацелася думаць пра лёс тых парэшткаў. Ася шчыра спадзявалася, што іх хаця б закапалі ў зямлю, а не ўчынілі, як са свінцовай труной пані Ядвігі Любанскай з капліцы Лошадскага парку, пусцілі на пераплаўку для вырабу дэталяў для электрастанцыі. Над нішамі па ўсёй сцяне красаваліся ржавыя краты, якія прыкрывалі круглыя адтуліны памерам з кулак, магчыма, сярэднявечныя галаснікі, якія спрыялі акустыцы. Але думкі пра гэта віліся побач са свядомасцю, як леныя восеньскія мухі. У свядомасці было іншае. Пайшлі 5-е суткі, як Даніла апынуўся пад завалам. 100 з лішнім гадзінаў. Пачуўся грукат, нешта павалілася, разбілася, пакацілася. Ася нават трохі адарвалася ад пошукаў, каб азірнуцца. Вячка, не цырымонячыся, расчышчаў падлогу ад непатрэбшчыны, падфутбольваў, пхаў. Падобна, тут каналізацыя блізка праходзіць. Як пісаў Максім Гарэцкі пра няздольнасць тубыльцаў пакласці праз гной кладку, так і цяпер актуальна. Свінні! Ася ліхаманкава абмацвала кожную пліту падлогі, на якіх калісьці стаялі на каленях вернікі. Ва ўяўленні яна проста бачыла, як наяве патрэбную выбоіну. Господі, ну падкажы, ну скіруй, куды належыць. Наперадзе ў куце пачуўся ціхі шоргат. Вячка быў у другім баку, таму ясна, што шаргаталі самыя натуральныя жыхары падобнага месца. Пацукі, у лепшым выпадку каты. Ася з боязю угледзелася ў той бок, дзе шаргатала, падсвечваючы ліхтарыкам. Здаецца, нічога, але намечаны ёй маршрут расчысткі вёў менавіта туды, абмінаючы вялікія завалы, якія Асі было не адолець. Ага, зараз яна спалохаецца пацукоў, завішчыць, усё кіне, збочыць, размарыліся. Злосна адказала Ася ў думках невядомаму апаненту і рушыла наперад, рассоўваючы бруд дошкай, прыстасаванай замест шуфліка. Зноў нешта валяецца наперадзе, куча смецця, шыны, нешта ў гэтым завале паварушылася. Ася на нягнуткіх нагах наблізілася. Кроў запульсавала ў скронях. Адна з каменных плітаў у самым куце была ссунута, там зеўрала акуратная прастакутная прорва, а на яе краі ляжаў. З чалавекам падабенства было аддаленае, істота спрэс у гліне і глеі ў мокрых лахманах і смярдзіць нялітасціва. Хто гэта, Асі не трэба было здагадвацца, бо сусвет звузіўся да маленькай кропкі. Дзяўчына ўпала на калені, спрабуючы перавярнуць цяжкое цела. Здаецца, нешта крычала. Твар аднойдзенага быў увесь у гразі, у прыцемку сутарэння проста чорны. Жывы? Ён жывы? Анёлы Божыя, зрабіце так, каб ён быў жывы. Ася гладзіла ўпэцканае аблічча, адціраючы бруд, вызваляючы знаёмыя рысы, спрабавала расчуць, ці б'ецца сэрца, прыкладаючыся да грудзей, але ў вушу толькі шалёна шумела яе ўласная кроў. Зрабілася светла, нехта скіроўваў сюды промні адразу некалькіх ліхтарыкаў. Раптам на брудным да непазнавальнасці твары расплюшчыліся такія знаёмыя шэрыя вочы. Даніла Романович, як вы? Нехта з археолагаў, якія паспелі сюды спусціцца, вядома, не мог прыдумаць больш разумнага пытання. А хрыплы глухі голас прыхадня з таго свету прамовіў амаль мройна. Ну што вам адказаць, калега? Женеманч па амаль сіжур, як сцвярджаў кіса Вараб'янінаў. І дадаў з адценнем фірмовай графскай фанаберы. А ўласна кажучы, з чаго б то столькі панікі? Пасля некаторага анямення вакол загулі галасы,
Замітусіліся людзі, пачалі назвоніваць мабільнікі наконт хуткай дапамогі і матэрыялізоўвацца тэрмасы з гарбатай і нечым яшчэ, што, як вынікала з кароткіх энергічных дыскусіяў, можна спажываць пасля доўгай галадоўкі. А Арсенія, як шалёная, заліваючыся слязьмі, быццам кандовая гераіня мыльнай оперы, цалавала свайго мужчыну, які адмыслова дзеля яе вярнуўся з Аіду, які дзеля яе прабіўся скрозь каменне, зямлю і ваду, неверагодна бруднага, смярдзючага, згаладалага, зняможанага і каханага. Калі пасыпалася каменне са столі, раздумваць асабліва не было як. Тут толькі па звярынаму інстынкты ды цягліцы. У мяне ў руках быў кубак, злева знаходзіліся каменныя дзверы. Там не круціць трэба было, а добра націснуць. Ну і націснуў, мабыць, як след. Старажытныя механізмы, яны ж на стагоддзі былі разлічаныя, не тое, што сёння. Кніга максімум праз 70 гадоў спарахне, мэбля з ДСП праз паўстагоддзя рассыпляцца. Замкі кітайскія з металёвага прасаванага друзу кожны год мяняй. А тут каменная пліта раз і сама ў бок пайшла, як у ліфце. Толькі выскачыў падземны ход, за маёй спінай усё і абвалілася. І галоўная пліта тая пахілілася, за яе камяні пакаціліся. Ну і ўсё, назад, значыць, ніяк. Корб Варановіч ляжаў на бальнічным ложку у свойскім бэжавым махровым халаце, прывезеным Асей з ягонай кватэры. Ад левай рукі цягнулася празрыстая таненькая трубачка ад кропельніцы. У правай руцэ быў свойскі ж парцалянавы кубак, распісаны японскімі іерогліфамі. У кубку выпраменьваў вогкую пару прынесены Асей курыны бульон. Ася ў казённым белым халаціку сядзела побач, на зэдліку. І выгляд у графа быў такі самазадаволены і элеганскі, нібыта ён у графскім сваім палацы літасціва прымаў просьбітаў. Нават абсунуўся неасабліва, толькі што здрапаны ўвесь, ды ў сіняках, рукі збітыя зусім, але ні пераломаў, ні сур'ёзных ран, толькі знясільванне, і драпіна на рэбрах зацягнулася. Ася шчасліва ўсхліпнула. Як добра, што ў палаце другі ложак пакуль пусты, можна спакойна пагаварыць. Божа, колькі я камення перацягаў за гэтыя дні, працягваў сібарыцкім тонам Корб Варановіч, папіваючы бульон. На ўсё жыццё нацягаўся. Калі мяне цяпер у якое сутарэнне пасадзіць, як графа Монте-Крыста, нараз падкоп змайстрачу. Толькі б ліхтарык з сабой быў. Без сотавага мне цяжка давялося б. А так хапіла сілкавання амаль да канца, вядома, ашчаджаў, адключаў. Вось улучыў я ліхтарык, агледзеўся. Падземны ход продкі будавалі дыхтоўны. Карэта б не праехала, а вось маленькі вазок цалкам магчыма. І самае галоўнае, там была вентыляцыя. Падобна каменная труба, умураваная зверху ў кладку з адтулінамі праз роўныя прамежкі. Каб не гэты павеў, подых волі, няхай смярдзючы, дык не ведаю, ці выжыў бы. А так зразумеў, што ёсць шанец. Недзе ж гэтая вентыляцыя выходзіць на паверхню. Цяпер можна здагадацца, памятаеш, у бульбасховішчы па перыметры сценаў круглыя ржавыя краты. І каб уся гэтая раскоша, якую я апісаў, захоўвалася ў тым стане, у якім была пару стагоддзяў таму, я б, можа, хвілінаў праз 10 пабачыў неба, але прабегчыся, як па брукаванцы, не атрымалася. Корб Варановіч цяжка ўздыхнуў і пацягнуўся паставіць пусты кубак на тумбачку. Ася перахапіла яго, паставіла сама. А што ж, трэба, каб і цябе самастойны наш нехта паабслугоўваў, а то вечна незадаволена фыркае на любую дапамогу. Бульон сама варыла. Арсеній дужа хацелася зманіць, але хіба яму зманіш? Не, бабуля. Дзякуй Богу. А то я быў падумаў, што перастаў разбірацца ў людзях, і мая нявеста ноччу згатавала сабе чароўнае зелле, выпіла і навучылася гаспадарыць. Даніла адкінуўся на падушкі, узяў Асіну руку ў сваю і, лёгка пагладжваючы яе пальцамі, працягнуў расповед уцекача з таго свету. Да, дык вось. Калі я агледзеўся, мне зрабілася трохі няўтульна, як мядзведзю, які зразумеў, што ў Смаргонскай акадэміі яго стануць вучыць не мёд з вулля даставаць, а на ланцугу танчыць, ды яшчэ навучанне будзе адбывацца з дапамогай распаленай рашоткі. Звод так абрушыўся, што не бачна было праходу, нават пралазу. Пасля такіх завалаў я сустрэў яшчэ штук 8. Каб пра іх ведаў, можа, не хапіла б духу разбіраць і першы. А так, ну што ж, пачаў працярэблівацца як крот.
Тым болей прыпасы выявіліся, у кішэні курткі завалялася упакоўка лядзенчыкаў ад кашлю Холс, 10 штук. Так што вячэры, сняданкі, абеды былі забяспечаныя на 3 дні. Ды і зубы можна было не чысціць, ментолавы пах. Яшчэ бонус – вада, яе было досыць. Дажджы лілі кожны дзень, і на мяне цякло з усіх расколінаў. Нават шыкоўны посуд меўся, срэбны кубак. Адну палову я выкарыстоўваў як шуфлік, у другую збіраў ваду. Вось так цягаў ды раскопваў. Корп Варановіч аж застагнаў, успомніўшы сваю працоўную эпапею. «Калі звод абрынуўся, можа, дзесь утварылася дзірка на паверхню?» – умяшалася Ася. Я спадзяваўся, што так і ёсць, але гэта было б занадта проста для майго квесту. Толькі праз адну гару пракапаюся, прайду 50 метраў, зноў завал. Як жук у слоіку, якога злы школьнік ганяе праз штучныя перашкоды. Арсенія адразу успомніла Вячку з ягонымі эксперыментамі як над жамярой, так і над людзямі. І зласліва падумала, цікава, ён прадугледжваў хэпі-энд у сваім рамане. А апошнія 200 метраў зусім пачаўся сюррэалізм, паморшчыўся Корп Варановіч. Мясцовая каналізацыя там прарвалася ў падземны ход, і я ішоў па пояс у лайне. Іду і думаю, вось каб я гэта прысніў, дык грошай перапала б куча. Прыкмета такая ёсць, ведаеш. А так, наяве, ды яшчэ спатыкнуцца баюся. Ногі ўжо не надта трымаюць, а нырца ў гэта дабро даваць не хочацца. Пад самы канец выбраўся на прыступкі. Здагадаўся, што ля выхаду знаходжуся. Ліхтарык ужо не свяціў, таму намацваў адтуліну ў дзвярах рукамі, а дзвер ж над галавой. Даволі доўга намацваў. Звязаў 2 паловы кубка разам, як было, і ўстаўляць баюся. А што калі не адчыніцца? Калі над плітой зямля ці ўвогуле якое збудаванне? Крацей, натузаўся я з гэтымі дзвярыма так, што не памятаю, як выпаўз. Ну і на свежым паветры адключыўся. Апрытомніў нада мной дзявочая істэрыка. Апошняя фраза прагучала гэтак самазадаволена, што Арсенія проста павінна была абурыцца, але яе адразу ж пацягнулі за руку, і вось яна ўжо цалуецца з прычынай абурэння. Ад гісторыка прыемна пахла шампунем для мужчын Даф, і Ася з іроніяй успомніла, як адчайна граф адмываўся ад набытага ў сутарэннях водару і умудрыўся скарыстаць зараз 3 бутэлечкі гэтага шампуню. «Чакай!» Ася вызвалілася і палезла ў сумку. «Мне сказалі, што цябе нельга хваляваць, але я ведаю, што ты мне не даруеш, калі я не дам табе адразу ж пачытаць». І працягнула пергамент з тэстаментам. Даніла Романович, прымацаваны да кропельніцы, заварушыўся ў ложку, спрабуючы зручней уладкавацца, каб прытрымліваць шорсткі ліст. Ася дапамагла. Ён чытаў старажытную вязь, вядома, хутчэй, чым Вячка. Прачытаў і адкінуўся на падушку, заплюшчыўшы вочы. Пергамент з ціхім шоргатам згарнуўся ў трубку, як змяя, якая укусіла ахвяру, і лена скручваецца ў кольцы. Ася маўчала, даючы магчымасць нашчадку Корп Варановічаў асэнсаваць і перажыць прачытанае. «Братняя кроў», – прашаптаў Даніла, не адплюшчваючы вочы. «Божа мой, колькі мы адзін аднаму пралілі тае братняй крыві. Уся Беларусь залітая. Колькі маны, колькі дарэмнай нянавісці, здрады, дурасці». Ён паглядзеў у шэрыя вочы Вяжэвічаўны сваімі шэрымі вачыма, у якіх пульсаваў боль. «Ты казала, я завернуты на чысціні крыві. Толькі для мяне гэта значыць зусім не тое, што для дбайцаў пра арыйскую расу. У нас жа і ўва мне, і ў табе столькі ўсяго, напэўна, намяшана за стагоддзі. І габрэйскага, і рускага, і украінскага, і польскага, і татарскага. Якая розніца? Не гэта вызначае прыналежнасць да роду, да зямлі, а толькі любоў да гэтай зямлі і гонар за свой род. Вось усё». Корп Варановіч правёў здрапанай рукой па арыстакратычным твары, які яшчэ нядаўна знаходзіўся ў ганебнай блізкасці да натуральнага дзярма. Што з таго, што Калантай беларус па нараджэнні? Яму тут усё чужое, усё малацікавае і недаразвітае. Ён адчувае сябе на маргіналіях, правінцыялам вялікай імперыі, цэнтры якой не тут. А мой сябар Алесь, археолог са смілавіцкіх татар, калі да бацькоў у Смілавічы прыязджае, у мячэць ходзіць. І ён галаву скласці гатовы, калі спатрэбіцца, каб адратаваць якую старажытную царкву ад разбурэння. Вочы сапсаваў начамі, разбіраючы старасвецкія хронікі, абы белай плямай у нашай абылганай гісторыі стала меней.
У яго не толькі дзеці, але і ўнукі на чысцюткай беларускай мове паўсюль размаўляюць. Мы з ім таксама адной крыві. Аляўсіна Пятроўна з Роіна, з патомных сялянаў. Але яна ведае свой род да 8-га калена, пра кожнага з продкаў адсачыла звесткі. І яна больш радавітая, чым які-небудзь прамы нашчадак князя, якому пляваць на ўвесь гэты продкаў ланцуг. І добра, калі дзеда ўласнага памятае, і жыве ён толькі тут і цяпер. Ведаць свой род – гэта яшчэ і мець адказнасць перад сваёй зямлёй. Разумееш, малая? Корп Варановіч трымаў Арсенію за руку, і яна адчувала, што да яго вяртаецца ранейшая моц, небяспечная і надзейная, і пачуццё гумару чорнага, як ройнаўскія сутарэнні. А ты ўсё-ткі арыстакратка, Арсенія Варановіч. Ах, як шкада! А я ўжо склаў у галаве сюжэт кшталту беднай Лізы. Я ўвесь такі радавіты, адорваю сваёй міласцю сціплую пейзанку. А пейзанка ўся такая сарамлівая, каханка па начах кіпцюрамі не драпае. Мерзотнік, я цябе ненавіджу! Арсенію ажно затрэсла ад абурэння, а яна і забылася за апошнія дні, як яе можа злаваць гэты... Узаемна, расплыўся ва ўсмешцы Корп Варановіч. Раптам павярнуўся да сваёй правай рукі, падключанай да кропельніцы. Твар у яго зрабіўся знаёма шалёны. А пайшло яно! І рашуча пацягнуў з вены голку. «Што ты робіш? Ненармальны, асцярожна!» – заверашчала Ася. Але Даніл ужо грэбліва адкінуў катэтар, які абурана загайдаўся па кроплі, губляючы гаючую вадкасць. Граф схапіў Асю за руку, змусіў упасці на вузкі ложак побач з сабою, нахіліўся над ёю на адлегласць апошняй пяшчоты, прашаптаў: «Я здагадаўся пра сакральны кубак, напоўнены змяшанай братняй крывёю, які трэба паставіць на алтар. Ён у нас народзіцца месяцаў праз 9. Мы панясём хрысціць, а паколькі ён хлопчык, яго абнясуць вакол алтара, уводзячы ў храм». Ася неёмка закруцілася на ложку, а раптам зойдзе хто. І ўвогуле, па-першае, чаму хлопчык? Па-другое, я яшчэ не згадзілася на шлюб. Па-трэцяе, ты мне яшчэ ні разу не сказаў, што кахаеш. Даніл крануў вуснамі яе шчаку, зашаптаў на вуха, казычучы цёплым подыхам. Па-першае, мне папраўдзе ўсё роўна, хлопчык ці дзяўчынка. Па-другое, інтэлігентная гарадская паненка, аматарка кавы латы і срэбных пярсцёнкаў, якая абцалоўвае мужчыну, які толькі што вылез з каналізацыі, альбо вычварэнка, альбо сапраўды яго кахае. І па-трэцяе, хіба я выбраўся з-пад усіх гэтых завалаў, каб не кахаў цябе? І нахіліўся яшчэ бліжэй, амаль наваліўся, і яна абхапіла яго, і вусны яе цяпер сустрэлі зусім не пустэчу. «Хворы Варановіч! Як вам не сорамна, чым вы займаецеся?» Медсястра, маладая і сімпатычная, як тэлевядучая, чырванела ад абурэння. «Кропельніцу знялі! Гэта парушэнне рэжыму! Вы забыліся, што вы не дома, а ў бальніцы! Дзяўчына, пакіньце палату!» Ася паспрабавала ускочыць з ложка, але Даніла магутнай рукой затрымаў яе, прыціснуў да сябе, нязмушана разваліўшыся. «Дзяўчына застанецца колькі захоча, таму што яна мая невеста, і мы занадта доўга не бачыліся. Таму давайце мяне выпішам з бальніцы за парушэнне рэжыму. Я ж зусім здаровы, самі бачыце. Гэта галоўны ўрач будзе вырашаць, каго калі выпісваць, а мы толькі супакаяльнае можам укалоць. Ачысціце палату ад старонніх». «Моя невеста не сторонняя». Медсястра раззлавалася на ўсур'ёз, неяк аж занадта ўсхадзілася. Ася ўспомніла, што калі першы раз яе пабачыла і папрасілася ў палату да Данілы, тая неяк асабліва пазмрачнела. Да, а ў Данілы яшчэ і студэнткі ёсць, і супрацоўніцы маладыя. Трэба адразу ж выкінуць ружовыя пантофлікі з ягонай кватэры на сметніцу. Крык стаяў на ўсю бальніцу, як на ракаўскім кірмашы, што, падобна графу, прыносіла шчырае задавальненне. Хіба ён і праўда спланаваў, каб яго зараз адсюль выкінулі са скандалам? «Усім добры дзень! Што за бітва на сіняй вадзе, а татараў не відаць?» Гэта ў палату заваліў Вячка Скрыніч, вясёлы, іранічны, імклівы. Праўда, убачыўшы Асю пры баку Данілы, таксама на імгненне пазмрачнеў. Але тут жа з уласцівым яму імпэтам і хітраванскай дыпламатыяй пачаў улагоджваць медсястру, вывеў яе ў калідор, прыабняўшы, нешта інтымна нашэптаваў. Арсенія прыслухоўвалася да дыялогу ў калідоры, але перашкаджаў Даніла, бо калі ён да яе дакранаўся, свядомасць неяк імглілася.
Нарэшце паслядоўніца Флорэнс Найтынгейл, заснавальніца медсястрынскага руху, гучна сказаўшы на астачу нешта кшталту «зусім сумленне страцілі», але ўжо без ранейшай злосці змоўкла і сышла. Па калідоры гучна прастукалі яе абцасікі. Вячка вярнуўся ў палату. Арсенія ўсё-ткі выслізнула з абдоймаў графа і уселася на зэдлік, прыгладжваючы валасы. Скрыніч ужо не усміхаўся. Ён апусціўся на акуратна засланы пусты ложак і кінуў каля сябе на падлогу заплечнік. Пастарайцеся да раніцы не патрапіць у псіхушку, і тады, магчыма, заўтра вас выпішуць. Корб Варановіч незадаволена паморшчыўся. Мне тут пюрэ даюць, а я хачу адбіўную, з кетчупам. Адбіўную табе пакуль нельга. Ну што ты, як малое дзіця, нервова азвалася Арсенія, якой было страшэнна няёмка перад аўтарам культавага фэнтэзі, за сваё шчасце, за тое, што яна і сама марыць проста зараз збегчы з Данілам да хаты. Просьбу выканаў, вашу спявачку наведаў, змрочна працягваў Скрыніч адчытвацца перад недысцыплінаваным пацыентам. У хаце, здаецца, экзатычных гасцей няма, занёс хлеб, малако, яек, сасісак, сасіскі яна ж можа зварыць. Выслухаў 2 арыі, паабяцаў букет белых ружаў. Даніла пасур'ёзніў. Дзякуй вялікі, а то ейныя сябры, што цягаюцца выпіць ды пагудзець, і не падумаюць нешта ёй прынесці з прадуктаў. А яна забываецца на такія грубыя матэрыяльныя рэчы, як абед. Праз пару тыдняў яе зноў у навінкі кладуць. Вячка запытальна зірнуў на Арсенію, як яна ставіцца да падобных клопатаў. Ася нязмушана вытрымала ягоны позірк. Кепска было б, каб гісторык у сувязі з аднойдзеным маладзенькім шчасцем забыўся на старое сваё няшчасце. І няхай жыве бедная вар'ятка, як атрымліваецца. А ягоны альтруізм Ася як-небудзь перажыве. Скрыніч апусціў вочы, палез у заплечнік і дастаў запаветную сінюю тэчку, распухлую ад аркушаў. Беражліва ўзважыў. Наўрад ездзіў збіраць старонкі з падлогі Асінай кватэры. Пэўна ж, усё вывеў наноў. Ну вось, практычна закончыў. Корб Варановіч зацікаўлена прысеў на ложку. Ну і як атрымалася? Скрыніч сумна усміхнуўся. Здаецца, не кепска. Гэткая кальцавая кампазіцыя. Пачалося ў шпіталі, заканчваецца ў шпіталі. Не хвалюйцеся, я не садыст, прозвішчы ў рамане трохі змяніў. Арсеній нерашуча спытала, па-ранейшаму адчуваючы віну. А як з ролевай гульнёй? Ты пражыў свой раман, як хацеў? Пражыў, халера. Вячка кінуў рукапіс побач з сабой на ложак. Уражанняў атрымаў з накрыўкай. Суперрэалістычна, асабліва апошні тыдзень. Раманіст правёў рукой па худым твары. І вось што цікава, спадарства. Я часта ўжываю ў раманах і аповесцях такую схему. Галоўная гераіня, побач 2 героі. Адзін, асноўны, каханне да якога ў гераіні выспявае паступова, супроць ейнай волі, і дадатковы герой, уведзены ў тэкст проста для таго, каб паненцы было з каго выбіраць. Бо я ж загадзя ведаю, што яму нічога не свеціць, і лёс ягоны да апошняга тупіць і не верыць у сваё фіаска. Таму гэты герой выпісваецца больш блякла і інертна, толькі надзелены некалькімі характэрнымі рысамі для запамінальнасці, ну і каб гераіню нечым адштурхнуць. І вось я апынаюся ў ролі гэтага дадатковага героя. Проста ўлёт. Вячка істэрычна зарагатаў, але рэзка абарваў смех. Памаўчаў, утаропіўшыся ў падлогу, пакрытую выцертым зялёным лінолеумам. Так што я вам удзячны. Вы свае ролі выканалі. Корб Варановіч зірнуў на Арсенію, якая пунсавела ад няёмкасці, падняўся, стаў над Вячкам, як ганаровая варта. Вы не можаце быць дадатковым героем, спадар Скрыніч. Вы аўтар, і гэта мы вам удзячныя. Без вашага ўмяшальніцтва мы б не сустрэліся з Арсеніяй. Не адкрылася б таямніца нашага роду, не выканаўся запавет продкаў, не з'явіўся б ваш выдатны твор. І фіг з ім, каб не з'явіўся, прабурчаў Вячка без былой крыўды і затое з ранейшай мізантропіяй. Усё роўна чытач наш на адной канапе змяшчаецца. Усе вялікія справы пачыналіся з кола аднадумцаў, якія змяшчаліся на адной канапе, усміхнуўся Даніла. І толькі што на прыкладзе Вяжевічаў і Корб Варановічаў вы самі давялі, чаго варты ўсе варагаванні беларусаў і іх схільнасць падзяляцца на групоўкі. Скрыніч тужліва ўздыхнуў, зірнуў у шэрыя вочы графа, устаў і працягнуў яму руку. Спадзяюся, мне не давядзецца перапісваць шчаслівую канцоўку. Пра тое, як нарэшце і навякі
з'яднаўся срэбны кубак. Не давядзецца, цвёрда прамовіў гісторык, паціснуў пісьменніцкую руку і азірнуўся на Арсенію. Тая, як прыцягнутая нябачнай вяроўкай, стала побач і адразу ж яе праабняў той, з кім можа разлучыць толькі смерць. А дарэчы, дзе ён, той кубак, пацікавіўся Вячка. Гэта ж якая рэліквія, увесь раман вакол яго лёсу фактычна. У ройне царкву амаль раскапалі, зараз да магілы продка Асі дабяруцца. Можа, і кубак можна знайсці? Корб Варановіч спахмурнеў. Не чапаў бы я магілы Юрыя Варановіча. Ён і так пры жыцці пекла зведаў, і пасля смерці спакою няма. А кубак тым болей шукаць не стану. Няхай сімвал раз'яднання родных братоў застаецца там, дзе зараз знаходзіцца. Лепей паставіць помнік па Алесю Вяжэвічу і Апанасу Корб Варановічу. Хаця б крыж які. Месца прыблізна ведаем. У калідоры загрукатала каталка, пачуліся сярдзітыя галасы санітараў. Ася зразумела, што зараз у палату прывязуць яшчэ аднаго хворага. Вячка схаваў рукапіс у заплечнік, закінуў яго за спіну, выпрастаўся, іранічны, шалёна вясёлы, адчайны беларускі пісьменнік, непатрэбны масаваму чытачу. Ну, чым жа завяршыць нашу эпапею, падумаў. Вось што, скажыце мне, спадар Даніла, як у рамане Булгакова гаворыць майстар Понцію Пілату, свабодны. Корб Варановіч сур'ёзна паглядзеў на аўтара і без ценю іроніі прамовіў адведзеную рэпліку. Свабодны. І вы таксама. Жыве Беларусь. Раманіст падняў руку ў развітальным жэсце і выскачыў за дзверы палаты нумар 6, паспеўшы ў апошні момант размінуцца з каталкай, на якой везлі чарговага скалечнага незалежным жыццём беларускага індывіда ў абдоймы самай бясплатнай у свеце медыцыны. 2009-2010 гады напісання.